Максим Гарэцкі. Две душы. Аповесць. Частка першая. Памешчык сярэдняй заможнасці пан Абдзіраловіч заўдавеў у 1890 годзе дужа трагічна. У адну душную цёмную летнюю ноч варочаўся ён з жонкаю дамоў з балю, на якім гуляла шляхецтва з усяго павета. Баляванне было вялікае. Шампанскае лілося як рака, клум, гоман, грыменне прывезенага зэн-аркестра далёка нясліся з ярка асветленага панскага палаца па старыннаму заглохламу парку, насаджанаму рукамі падданых за каралём панятоўскім, пераляталі заплытае возера з шумячым чаротам і трапетна шэпчучым уночы трысніком каціліся, засмутнела слабнучы цераз сонны фруктовы сад і каналі на дварох спячай вёскі. Сярод агульнай несудзержнай весялосці і скокаў, пад налезаннем начы і музыкі, маладою нервовую паню зняцейку агарнуў нез'яснімы сум, і яна вельмі напужала мужа, настойліва бажала зараз ехаць дамоў, дзе астаўся іх першачок, 3 месяцаў Ігналік. Але ж дуўся, уставаў з-за картэўнага століка, прабаваў рассеяць прадчуцце аб няшчасцю агорчаны пан муж. Яшчэ гэтак рана, усё спакойна, у нас знайшлася добрая партыя. Паня раптам уся задрыжэла, слёзы пырснулі з воч і абпяклі яго руку. Ігналік мой, Ігналік, барзджэй дамоў да яго. Дзіўной трывозе і клопату маладой жонкі баляваннікі надта не падзівілі і без думак гулялі аж да шэрай гадзіны рання, калі мужыкі, схапіўшы косы, беглі ў макраватай імгле золаку на сенажаць і прыкра чулі на хаду слабнучыя гукі панскай гульні. А наканованае прадчуццё не ашукала яе. Сярод чорнай цямноты ў чартовым барку, а поўначы на іх без меры смела напалі імслівыя людзі і без следу ўцяклі. Коні паціху асцярожна пераступалі па дарожнаму лесавому карчэўю, вадзілі вушмі і чуючы пырскалі. Фаэтон гоцаў і гутаўся, у няцямлівай дрыготцы прытулілася да мужа паня. Нешта крэхнула, штосьці зашумела. І блізюхтенька ў лесе каля дарогі дзіка гэйкнулі, схапілі коні за паводдзя і першы раз дзіўна і голасна вухнулі ў лесавой нямой цішы калом па будцы фаэтона, прабілі яе. Другі раз меркавалі пану і далі ў вісок яго жонцы. Коні рвануліся на дыбкі і быццам шалёныя паляцелі. Жудасна, як звер, роў здурнелы пан, сціскаў ліпкімі ад крыві пальцамі халадзеючы бязвольны труп. Хурман знямеў ад страху і сударажна ўпінаўся нагамі, намагаўся, каб не зваліцца з казлоў, не адарваць абкручаных вошкамі рук. Сонныя птушкі неспакойна, нездаволена трапыхалі крыллем у макушках сярод нявіданага ў чарноце вецця. Ігналік астаўся нядужы сірацінка. Пан Абдзіраловіч атупеў з горай злабы на падазраваных забойцаў з вакалічных сялян, забіўся пасля хаўтур у габінет з каньяком і цагарамі, здаецца, зусім забыўся аб быццю дзіцёнка. Верныя слугі ўзялі ў панскі двор мамку з далёкай вёсачкі, а з ёю і яе дзіцёнка хлопчыка, панічовага блізка што аднадзённічка. У дзяціным пакойчыку паставілі яшчэ адну калыску, наспех збітую дваровым сталяром і надта непрыгодную побач з прыгожанькай люлечкай паніча. Але ж абодва дзіцянёткі былі амаль неадзначныя і абодва ў поўным загадзе мамкі. «Еш, пі, ні аб чым не клапаціся», – сказаў неяк раз пан мамцы. «Толькі аднай прашу ласкі ў цябе. Не рабі няроўнасці ў дзяцёх, калі будзеш карміць і даглядаць». Сказаў і зноў забіўся ў габінет. Маланне была ціхая, маўклівая, але разумная і рахманая баба, жонка здадзенага ў салдат і ў скорым часе памёршага там мужыка, і прыйшлася якраз
да новага жыцця. Добра гадаваліся хлопчыкі. Ігналік падымаўся на ногі дужым і хорошым мальцом, трошку слабейшы і цішэйшы быў Маланнін Васілёк. Дзеці дружылі, бавіліся разам, гулялі, як браткі, слухалі Маланніны казкі і не хацелі спакідацца, калі прывязлі ў двор паважнага настаўніка ў даўгім чорным сурдуце і акулярах, каб вучыў паніча пісьменству. Нянька любіла свайго павічочка незвычайна. Здавалася, яна любіць яго болей, чымсь роднага сына. І дзіўныя чуткі папаўзлі былі ў далёкай вёсцы, але добра да пана ніякае дзейканне адтуль не дахадзіла. І ён гардзіўся Ігнасём, чуў у ім сваю белую костку і сінюю кроў, сваю пароду. Толькі адзін раз, адзін нядобры момент быў, здалося Маланні, як быццам пан занадта доўга і пільна углядаецца ў Ігналіка і на вялікую карціну на сцяне, дзе быў намалёваны сам з нябожчыцаю жонкаю. Васілёк, каб хацеў, мог бы выйсці на панскага лакея, кухара ці нават аканома. Адэлі матка, як слова наўмысля выдаляла яго ад сябе, і як дайшоў 7 гадкоў, хлопчык бегаў пад паскам у старога Яромы, пасвіў авечкі. Яна давала яму, сустрэўшыся, смачныя гасцінцы з панскага ўжывання, але была строткая. Яна не любіла, калі ён вельмі часта залучаў панскі дом і ўважала бачыць яго ў людской хаце або ў будцы ў дзеда Яромы за фруктовым садам на папасе. Частка 2. Поезд прыйшоў у Маскву са спазненнем, і прапаршчык Абдзіраловіч быў задаволены, што прыехаў уранні, а не ўночы. Нават шкадаваў спакідаць зацішнае купэ. Ноч мінулася так добра. Ехалі яны толькі ўдвох, у купэ першае клясы, куды і яму дазволілі сесці як хвораму. Унізе грэбліва маўклівы панскае пароды гвардзейскі афіцэр, а на спальнай паліцы ён, прапаршчык армейскі. Шпарка імчаўся поезд сярод ціхой ліпнёвай начы. У расчыненае вакно блішчэлі далёкія, рэдкія зорачкі з чорнага густога і цёплага бяздоння. Унізе за вакном хапаліся ўцячы назад курганкі і лагчыны з паснулымі кустамі, прыніклым нанач да зямлі жытам і араматнаю травою. Сунуліся, аставаўшыся цёмныя стаўбы з дратамі, што плывуць патроху ўгару. То раптам скідаюцца ўніз і ўзноў то паволі, то баржджэй усплываюць з мёртвым блісканнем ад святла ў вакне. Некампанейскі пакутнік Абдзіраловіча паважна зняў з сеткі падарожную лазобачку, звонка адамкнуў яе, дастаў пакуначкі з ядою, расклаў на століку, выцягнуў бутэльку і чарачку, не ўважаў на троху нясціплы погляд суседа з паліцы і пачаў апетытна са смакам есці вялікі кавалак пражонага парасяці, хрупаў зарумяненай скурачкай, потым нейкую дзічыну, тварожнічкі, піражкі, доўга абчышчаў жоўтую прыгожую надта вялікую грушу і чмокаў, аб'ядаў буйныя сакавыя кускі. Абдзіраловіч пашуршэў газетаю, которая тхнула свежую друкарскую фарбаю, зморана паляжаў нейкі час у нерухомых моўчках з выцягнутымі ўздоўж цела рукамі і неадназначнаю думкаю. Гвардзеец выцер чырвоны, мяккі, губасты рот, на верхняй голенай губе збоку чорная барадавачка салфеткаю з вялізнымі на ёй ініцыяламі пад каронаю, потым ручніком пульхлыя холеныя рукі і пачаў усё класці назад у лазобачку. Абдзіраловіч меў ваўчыны апетыт за ўвесь час лепшання пасля хваробы і цяпер надарма з ім змагаўся, глытаў слюню, чуў нейкую знелюбеласць да гвардзейца, што сам не можа гэтак пад'есці. Закурыў папіроску і высунуўся ў вакно пад прыемны халадок лёгкага дзьмухання ночы. Пасля месяца цяжкой хваробы ў дывізійным лазарэце, пасля мучэнняў і турбот на пазіцыі, дзе быццам у захвіцэнню быў даўнейшы, маладых лецяў, дух яго, пасля прыкра недакучлівай маруднасці на пунктах і вакзалах, доктарскіх камісіях,
Ён з радасцю і бесклапотным чуццём лёгкасці і спакою у ачунялым целе углядаўся ў соннае поле і дыхаў араматам сена і красак. Яму здавалася, што ізноў адраджаецца да жыцця. Зварочаліся ўспаміны аб далёкіх гадах маленства, калі аднойчы ўцёк з двара ў поле, глядзеў, як косяць сена, абедаў з касцамі і качаўся на свежым пахучым сене, бегаў басанож па колкай сенажаць. Ах, як гэтыя думкі і гэтая прынадная ноч сярод палёў у грымячым поезду на мяккіх, зыбкіх падушках, ах, як ізноў захвалявалі яны сэрца, што ўзята ад зямлі і вечна туды, да яе цягнецца, ёю вабіцца і да яе гукае сярод чужога і непрыемнага. Гвардзеец выняў коўдрачку, падушачку, пазваніў правадніку і з яго памаганнем асцярожна здзеў бліскучыя кволыя боцікі, потым, адпусціўшы яго, раздзеўся, склаў сцеражліва фрэнч, скінуў з яго пухавінку, лёг, увінуўся і заснуў з маленькім свістаннем у носе. З грыменнем налятаў поезд на масты, паціху сіпеў пад гару, лёгка імчаўся па роўні, дзе сярод чорных кучак хат і садоў, дзе там, а там блішчэлі жоўценькімі ціхім вясковым святлом вакенцы, а далёка ў розных канцох чуваць было, гаўкалі сабакі ў невядомым рускім сяле. Летуцелася аб працы ў вольнай старонцы, аб дзеяльнасці. Усё здавалася цяпер харошым, ясным і духоўна, нез'ясніма на словах зразумелым. Нават абраз грознага, няправеднага бацькі, который адрокся ад нарадалюбца і апрашчоніка і быў рад, што яго выкінулі з універсітэта, нават ён не быў цяпер балючым яму зданнём. І гледзячы на гэтага сытага, крывістага гвардзейца, ён з сумнымі думкамі нагадаў баявы ўчастак свае роты ў Палессю, у лесе і балоце. Рота таяла, цынга і крываўка адменілі яе склад так скора. І ах, тыя часы, калі велікароссы пабілі капітана Н, украінскага самасційніка, і ах, калі мусіў з фальшам на душы умаляць людзей, каб цярпліва знасілі гэтае абрыдлае жыццё. Ён пачуў прыкрасць, і што чырванее, адылі зараз уздыхнуў лёгка і спакойна. «Лепшаю», — сказаў ён сам сабе, адхіляючыся ад вакна і кладучы замест падушкі шэрую, шорсткую, але якуюсь люба блізкую шинель. «Лепшаю». Уранні пад Масквою прачнуўся ціхамірны і здаволены ўсім наўкола і сваёю долею. А па небе хадзілі хмары, ужо курыўся ля закапцелых фабрычных комінаў дробны дожджык і часам гусцеў і буйнеў. У дождж прыехаў, шчасце, думаў сабе. Калі злазіў па сходнях на перон, заўважыў і пачуў, што дужэй ступаюць ногі, што не дрыжаць так, як там, палохаючы, дзе падсаджвалі яго ў вагон санітары Чырвонага крыжа. Абдаўся вакзальным клумам і сумятлівасцю. Беглі нашэльнікі, важка пхнулі вялізазны воз скрынак, вузлоў і кошыкаў. Дробненька стукалі ножкамі даўно нябачаныя гарадзянкі. Ціхамірны, здаволены сабою, пазіраў на іх, уцяшаўся, што не чуе таго даўнейшага, што пачынаецца так салодка і прыгожа, а мае па сабе нуду і пусткі. У буфеце праштурхаўся сярод падарожнікаў і груду рэчаў да стала і прасіў чорнай крэпкай кавы. Белы тварык з бліскучымі чорнымі вачмі і пасмачкамі заўважыў напроці сябе і спакойна і лёгка адхіліў вочы, збялелы, лёгкі і шчыры пасля хваробы, і пачуваў яшчэ на сабе той радасна вясёлы, ціхі смех бліскучых дзявоцкіх вачэй. А не глядзеў і ўцяшаўся, што зрабіўся новым, другім. На галоснай макраватай клумнай і сумятлівай вуліцы доўга-доўга дарма чакаў сярод сярдуючых і раздражнёных людзей, прапусціў некалькі паўнюхтанькіх вагонаў трамвая, быў, аднак, цярпліва спакойны і з цікавасцю прыглядаўся, ці няма чаго новага цяпер у часе волі на гарадской вуліцы. І нічога, заміляўся зусім,
Хаця ж вознік быў не па кішэні, хаця ж грошы было надта мала, і яго, зведаўшага ўсю салодкасць пралетарскага быцця, калі пагневаўся з бацькам, цяпер у шынэлі афіцэра, хаця і не лічаць, можа быць, за ворага, але не прыймаюць і за свайго брата. Частка 3. Блізка 2 месяцы прайшло ў Маскве ў лазарэце ў прыкрым чаканні, калі пашлюць лячыцца на Каўказ. Афіцэры безмальна ўсе мелі радню ў горадзе, безмальна ўсе былі болей-меней здаровыя, яго такога, як быў вольнаапрадзяляючымся, зараз пагналі на фронт. Блізка што не жылі ў лазарэце, прыходзілі толькі абедаць, вячэраць і зрэдку пад ранне на начлег, калі ён, устаўшы, пазіраў у акно на пустую вуліцу, на дворніку ў белым хвартуху з мятлой у руках і на рэдкіх, марудна паўзучых дамоў змораных начавых вознікаў. І гэта адзінота была яму даспадобы. Толькі дужа не давалі спакою мухі, і Абдзіраловіч выходзіў у садок у будачку, абвітую дзікім вінаградам, ці чытаў кніжку, ці проста сядзеў на сонейку. Хворае цела перашкаджала думаць, і было толькі адно троху многа рэльефнае чуццё. Бурлячая рэвалюцыя праходзе вось міма. А ўжо значна ачуняў, ужо не мучыўся на жывот, не млеў, і было досыць добра. Ужо іншы раз увечары ішоў слухаць музыку ці сядзеў у скверу, хадзіў сярод людзей і ўсё уцяшаўся ў свае вольнасці і незалежнасці. А час ішоў, і рабілася не дужа цёпла, нават у горад убіваліся гукі і фарбы недалёчкай восені. Паменшала мух, але ж кусаліся яны вельмі балюча і ліплі, як смала. Чарод адпраўкі не падхадзіў, і тонкая, маўляў, джгала вужакі нуда на незлавімае мгненне датыкалася да сэрца і надта пужала. За сталом афіцэры гаманілі аб хамстве народа, пад маскаю прылікі, але са злосцю ў душы, як быццам жартліва, спіраліся аб палітыцы з таварышам няняю, што насіла стравы на стол, ці вылічалі волю пакарнейшаму і найцішэйшаму бежанцу, таварышу санітару, который не разумеў, аднак, за якую волю ён знелюбіў ім. Можна было ізноў распусціцца з нервамі. Трэба барзджэй выязджаць, думаў Абдзіраловіч, седзячы ў скверу і гледзячы на гуляннікаў. Нейкі работнік у сіняй замасленай блюзе пад выпетранай шынелькою без пагонаў ішоў, хапаўся. Ён пацягнуў за сабою пагляд сваім, здаецца, надта знаёмым абліччам. «Васіль!» – гукнуў сняцейку для сябе Абдзіраловіч, і работнік прыстояў, пазнаючы яго. «Ігнат Восіпавіч?» – з нясмелаю радасцей прамовіў ён. Не ведаў, парукацца яму ці не. А я, любы Васілёк, я самы! Як жа рад нечаканай сустрэчы з табою ў чужой Маскве!» І абшчапіў яго шчыра і проста. Пацалаваліся. «Васілёк, як быццам мяне чаго саромішся», – сказаў Абдзіраловіч. «Ты што, голубец? Прысядзь, родненькі, пагамонім. Цяпер аджа не тая пара. Памятаеш, як цябе ніжняга чына не пусцілі са мною ў залю першыя клясы ў Смаленску?» «Так», – ціха адказаў Васіль, марудна трапляючы на патрэбны тон. А быў і ён здаволены. «Ці ж ты не салдат ужо?» – спытаў Абдзіраловіч. «Не, мяне выпісалі шчасце, і я працую на фабрыцы. Жыву з маткаю». «Што? І мамка тут?» – крыкнуў той, не ведаў, як сказаць аб ёй, а казаць, як калісь маланка, саромеўся. «Ай, як добра з ёю пабачыцца! А што, здарова, тупаеце, як тады?» «Ат, якое там здароўе, Ігнат Восіпавіч! А злашчы пры гэткай дарагоўлі, каб хаця страваванне лепшае». Яны троху памаўчалі. «Калі не пагрэбуеце», – невясёла і нясмела усміхаўшыся, сказаў Васіль, «пойдзем, старая будзе надта ж рада, успамінае вас штодзённа. Адрас вельмі старалася даведацца. Клапаціла, ці не забіты вы. А я няўстыдны і не пісаў ніколі сваёй мамцы. Пойдзем. Ах, як добра. Дай веры, Васіль, рад табе, як роднаму брату. З бацькам я блізка, што нічога супольнага не маю, ты, напэўна, ведаеш. І нікагенька ж няма ў мяне. Сустрачаўся, праўда, з рознымі людзьмі.
Успамінаць не хочацца. Вось і зноў адзін. Яны ўсталі і пайшлі на трамвай. Былі абодва радыя. У непарадку казалі адзін аднаму аб сваіх падзеях апошніх гадоў, і прапаршчык не пазнаваў даўнейшага Васіля, неклапатлівага, вясёлага, няўважнага пастуха, потым работніка ў прудзе, млыну. У яго вачах быў сур'ёзны, удумлівы, крышачку хмарны работнік, который найлепей разважаў аб значэнні падзей і быў гарачы паклоннік недалёчкай сацыяльнай рэвалюцыі. Той афіцэр нават некалькі разоў счырванеў за сваё няведанне і збочнае сугляданне крывавага змагання. Ехалі амаль не цэлую гадзіну ў незнаёмы край горада. Яшчэ доўга ішлі па нячыстых вуліцах, загароджаных велізарнымі непрыгожымі дамамі сярод фабрычных комінаў і каля высачэннага плота. Мне добра, блізка да фабрыкі, хваліўся Васіль. Збочылі ў вузенькі завулак, узышлі на грамадны панадворак з некалькімі павароткамі, са смуродам ад дзёгцю і вапны, з-пад абыяк збітых дашчаных патрэбных каморак і ўрэшце апынуліся каля нізенька ў увойсці ў падвал. Васіль пастукаў. «Наш палац», — сказаў ён. «Хто там? Ты, Васілька?» — пачуўся Абдзіраловічу знаёмы голас нянькі. «Я, мама, я. З госцем, адчыні». Аббітыя калматаю рагожкаю дзверы скрыгнулі, і тады на парозе паказалася яна, без пары, вельмі старая, з абгаркам свечачкі ў руцэ. «Зробце ласку», — пусціў Васіль гасця наперад. «Нічога, смеленька, панок», — з пытаннем у вачах запрашала і яна, устаўляла абгарак у адбітае дно бутэлькі з папераю. «Не прызнаешся, мамка?» — працягнуў Абдзіраловіч рукі. «А хто ж вы, панок?» І трошку памаўчала і паўзіралася. Раптам неяк пісклява айкнула яна і кінулася да яго. «Панічочак наш! Ігналік, ах, Ігналік!» І схапіла яго за рукаў. Слёзы папаўзлі ў яе па зморшчынах. Яна згубілася ў парадку. «Здароў табе, мамка!» — паспеў ён прытуліць яе з прыкрай, аднак трывогай, каб яна цмокнула ў руку, як гэта было зазвычайна ў іх у дварэ, і пацалаваўся з ёю. «Ах, панічок, Ігналік! Даруйце ўжо мне, буду гукаць Ігналікам, як маленькага. Воля цяпер!» — сарамліва дадала яна і зусім згубілася ў парадку, не ведала, як прыняць, куды пасадзіць яго. «А як жа? Можаш, мамка, нават за вуха падраць і сказаць: ах, ты, нягоднік, Ігналік не пісаў, але дай веры, мамка, жыццё так выпадала, і адрасу не ведаў». Васіль маўкліва барабаніў трубою самавара і з чорным ад вугалля кошыкам у руцэ шмыкнуў некуды за дзверы. «А я вагарую тутака. На крылліку, здаецца, вылецела б. Адылі ўсё мадзею з Васільком». Яна агледзелася. «Ай, божухна, як жа гэта я на самавар-дакі забылася, не паставіла», — думала Васіль у камітэтах сваіх заначуе. «Бальшавік жа ён у мяне. Ай, бальшавік. І Бог святы ведае, да чаго яны дойдзець усё гэта. Пэўне, да Карпавіча па вугалля пайшоў. Той таксама за бальшавікоў цягнець, яшчэ злей, збівае з розуму і нашага мальца. Заўсёды гамоняць, ды шашакаюцца». Пакой быў досыць вялікі, але гнёў сваімі гмурымі сцюдзёнымі сценамі і нізка навіслаю аблупленую каменнаю столлю. За паркалёвай фіранкаю стаяў адзін ложак, ля печы другі. На стале ў сіняй паперцы ляжаў селядзец. На паліцы каля высокага за кратаю вакна ляжала некалькі нумароў газеты, брашур і тоўстая кніжка ў добрай вокладцы. Нахіліўшы галаву, Абдзіраловіч прачытаў цісненне. «Капітал». «Няўжо Васіль чытае Маркса?» — падумаў ён пра сябе. Тым часам прыйшоў і ён з вугаллем. Старая забегала з селядцом і ўсё пыталася. «А вохці, божачка наш, бацюхна», — сказала яна, «каторы год свет увесь круціцца. Воля прыйшла, а ўсё канца няма. Карпавіч наш яшчэ злейшы цяперацька. Толькі і ведае хлопца баламуціць. Ай, каб не дарагоўля, памякчэў бы народ.
Калі елі селядца і пілі гарбату з брушнічным экстрактам, у дзверы нехта пастукаўся. «Васілёк, Васілёк!» – пачуўся грубы, але прыемны мужчынскі голас. «Адчыні, браток! Іду на гасця вашага падзівіцца!» «А каб яго качкі знайшоў, калі час!» – нездаволена шапарнула старая. «Завядзе цяпер сваю дуду!» Увайшоў нізенькі з сівымі кучаравымі валасамі дзядок у шырокім пільчаку зверху палатнянай вышыванай кашулі, у апорках. Царамонна пакланіўся і працягнуў Абдзіраловічу руку. «Іван Карпавіч Гаршчок», – сказаў ён. «Васілёў таварыш, работнік па металу». «Прапаршчык Абдзіраловіч», – адказаў той. Дзядок чуў сябе вольны і гаварыў з пэўнасцю і плаўнасцю. Падзякаваў гаспадыні за гарбату і зараз запытаўся ў афіцэра, разглядаючы на грудзях значок з вучылішча. «А якіх вы, так сказаць, паглядаў на палітыку ўжываеце?» «А вось пакуль што яшчэ самаазначаюся. А на фронце гэта мала карцела», – жартліва адказаў Абдзіраловіч. Ігнат Восіпавіч бліжэй за ўсё падыходзіць, пэўне, да сацыялістаў-рэвалюцыянераў, дзялова заўважыў Васіль. Ці мала яму, галубчыку, і без таго клопату было, быццам заступалася старая. Зазнаў горада волі. Можа, бачыў троху добра, як дзіцёнкам у дварэ жыў. У навуку рана пайшоў, потым з татулькам нешта пасварыўся, потым вайна. Як выхвараў, збялеў. Усё гэта недарэчы, сербануў гарбаты, перабундаваў яе гутарку Карпавіч і дастаў пушачку з махоркаю. «Дазваляеце, цётка?» – звярнуўся да яе і потым ветліва падставіў афіцэру. «Не пагрэбуйце, што душа мае, тым і прымае». «Яно добра», – казаў ён далей, – «значыцца, калі чалавек гора зазнаў. Баржджэй працоўнага чалавека абстоіць, толькі з самаазначэннем бавіцца не выпадае, каб нойды не спазніцца», – зірнуў ён на Васіля. «Мне малец казаў троху чаго аб вас. А аб бацьку вашым казаў?» «Значыцца, вы за народ, калі з ім за нашага брата пасварыліся. Ну, скажыце мне па шчырасці, каб давялося нам з панамі падужацца, на чый бок станеце вы? З кім яшчэ дужацца хочаце? Ад не мае, стары, лепшай гутаркі», – замінала матка. «Ці мальска крыві хрысціянскай прылілося? Бывала толькі «ай, каб зямелькі, ай, каб зямелькі», а цяпер і зямля будзе, так яшчэ мала, здаецца, немаведама чаго хочацца». «О, не, цётачка, гэта пахнець старыною. Недаволі мы ў іхнія рукі нацалаваліся», – раптам разгневаўся Карпавіч. «Сячы трэба да карэння. Шкадаваць іх? Як нашы гальшанскія князі. Старэйшы сялян у пятлі давіць, а маладзейшы тут у камітэтах бегае, за народ быццам. Не». Познаю начою варочаўся Абдзіраловіч у лазарэт. Васіль праводзіў яго да вялікай вуліцы, крэпка жмаў яму руку і прасіў не браць у крыўду словы Карпавіча, бо і Карпавіч добры чалавек і аб ім нічога благога не думае і ведае, што ён афіцэр, а стаіць за народ. Частка 4. Белы тварык з бліскучымі чорнымі вачмі і пасмачкамі, а ў тых вачох радасна вясёлы ціхі смех. Вось гэткая Аля Макасеева, старэйшая дачушка энскага дамаўласніка, што нажыў за вайну вялікія мільёны. Апошнія 2 гады Макасеі з пачатку вясны да астатніх дзён сезону жылі на каўказскіх курортах, а з прыгоды рэвалюцыі і голаду УН стары Макасей, хаця ж сам бавіў найболей УН, надумаўся купіць у Пяцігорску ці Кіславодску дом і пакінуць там сваю сям'ю на ўсю зіму. Пад канец сезону курорт быў бязлюдны, і ў небыццё свайго старога мадам Макасеева ад нуды ахвотна запрашала да сябе афіцэраў, што лячыліся там. Не бачыла яна ў тых знаёмствах нічога асаблівага і старалася толькі бавіць сябе і сваю капрызную супярэчніцу Алечку. Часам пісала ў лазарэт пісульку, рыхтавала стол з фруктамі, віном і папіросамі, і моладзь з'яўлялася скакаць і весяліцца, піць і есці.
Алечка летуцела быць балерынаю, танцавала многа і з вялікай прыемнасцю, а матулька бавіла час на балконе ў гутарках з князем Галынанскім, который не любіў сябраваць з афіцэрамі простага роду, дзеля таго, што яны зазвычай нядобра ўзгадованы. І чорная маленькая меценка, падобная да барадаўкі на верхняй губе, збоку не магла змякчыць яго грэблівай замкнутасці, а давала нават часам выгляд дурнаватай здаволенай пышнасці. Князь не хаваўся, што не люб яму Абдзіраловіч, другі паўсёдны гасцяваннік Макасеевскага дому. А той чуў да князя тое самае. Памятаў ліпнёвую ноч у купе, як князь еў парасёнка. І калі ў прысутнасці князя маці дражніла Алечку Абдзіраловічам, казала, што дзяўчына трызніць яму ва сне і ўяве і клоніцца яму быццам Богу, гвардзеец быў маўклівы, уважаў, што за нудою і так ужо вельмі рызыкоўна бярэць у абшар сваіх знаёмых нежаданы элемент. Але яшчэ ніколі, бадай, не кахала і не ведала, ці так наагул кахаюць, як яна Абдзіраловіча. У парку зрання сцярог ён, калі ці скора пакажацца яе лёгкая фігурка з курчаваю, без хусткі чорнай галоўкай сярод грудка маленькіх браткоў і сястрыц. І быў несказана як рад, калі яны ўсёй вятачкай валілі клавацца, дзе сядзеў ён, хлопчыкі па-салдацку казыралі, а дзяўчынкі прысядалі, вітаючы, і потым лезлі яму на плечы. Яна ж ведала, што яму салодка карціць адысціся з ёю двох у глыб парку ці лезці на гару і бавіцца там. Яны часта ўздумвалі на сваю першую сустрэчу ў Маскве на вакзале, калі яна усміхнулася яму, а ён адхіліў свае вочы. Яны даўно сказалі сабе, што любяцца, і згаварыліся чакаць да налецця. Яна ж спадзявалася, што незабавам прыедзе бацька, вельмі хацелася паведаць старому радасную тайну сваю і пахваліцца ігналікам. Болей нікому не імела яна веры. Ігналік павінен быў спадабацца Міколу Мартынавічу, яна была ў гэтым пэўна. Аднойчы Абдзіраловіч распачаў гутарку аб яе паглядах на паходжанне з роду, багацце і як уважае палітычныя пытанні. Але яна, відаць, зразумела так, што каханак бяднейшы за яе і зажмала яму рот бусямі, прасіла, каб болей не казаў аб палітыцы. Ён пачуў прыкрасць і боль. Адылі супакоіў сябе, што вінават гэта буржуазны лад жыцця, а яна не вінавата. І зараз на тое забыўшыся здзівіўся, што гэта ў душы яго з якоюсь прыкрасцю дваілася. Тым часам князь, як слова наўмысля, выдумляў паездкі вярхом у горы ці ў экіпажах у італьянскую калонію, есці мёд і купляць віно. І Абдзіраловіч мусіў сачыняць у галаве розныя добрыя прыгоды, каб адмовіцца, бо не меў на тое кампанейства грошай. Цалюткі дзень меўся ён тагды ў парку з яе браткамі і сястрыцамі, і яны пыталіся, што яму, што ён гэтак засмуціўся, і з дзяцінай простасцю пацяшалі, што Аля ўвечары прыедзе. Іногды чакаў бясплодна аж да паўночы і раздзіраўся балючаю бязверыцаю, разважаў, ці ж яна кахае, калі шукаюць прыемнасці без яго, пакідаюць яго аднаго так лёгка і мець веры, што ў яго галава баліць, калі трэба ехаць. Ці ж янаткі кахаюць. Аднойчы ўранні хтосьці прынёс і вывесіў у лазарэце абвестку, што ў той жа дзень у Пяцігорску ў Лермантаўскай галерэі адбудзецца першы арганізацыйны сход грамадзян беларусаў, которые закінуты долею на каўказскія мінеральныя воды. Згукае ініцыятыўная група. І Абдзіраловіч з недаўменнасцю прачытаў сярод другіх салдацкіх афіцэрскіх подпісаў «Князь Гальшанскі». «Таксама, значыцца, беларус», – падумаў ён, – «забаўная штука». А быў сам несвядомы і хоць горача любіў бацькаўшчыну, але з якоюсь недавернасцю думаў аб руху адраджэння, аб якім некалі чуў краем вуха. Калі ён прыехаў на сход, то пераверыўся, што князь, который непрыхільна кіўнуў яму галавою, нават кіруе ўсім карагодам, стоячы сярод груду сабраных на сцэне хлапцоў і дзяўчат, салдатаў і нейкіх, відаць, вучыцялёў-бежанцаў. Збіраліся беларусы надта ж неакуратна і марудна.
А ўрэшце панайшло дужа многа украінцаў, а потым прынырнуў вялікі натоўп бежанцаў Горадзенскай губерні, старых і дзяцей, дзяўчат і баб. З першаю прамоваю па-руску выступіў князь Гальшанскі. Ён салідна казаў аб тым, што ён любіць і што ўсім трэба любіць забытую, акінутую намі няшчасную матку Белую Русь, бо цяпер уже самаазначаюцца, запрашаў да працы і еднасці, каб забыліся на ўзаемныя крыўды з боку паноў і мужикоў. Няможна было зразумець, які чарвяк тут найпільней яго точыць. Але нічога. Выступалі хворыя салдаты і нясмелыя, але заядлыя вучыцялі. Гарачых слоў было сказана шмат. «У нас, беларусов, нет классовой борьбы», смачным, зычным голосом проголошал князь у закончальной промове. «Нет, ее не должно быть и не будет. Мы все от пана до Степана, как говорится, будем стоять заодно. Тесный союз с Россией и законное наделение малоземельных крестьян землею». Так казаў князь, а ніхто з прысутных, ахвяруючы во імя бацькаўшчыны, не пярэчыў яму, калі быў і нязгодны. Абдзіраловіч чуў, што сэрца ў яго тыхаець, як молат. І раптам штось падхапіла яго і занясло на трыбуну. Абурлівым, гняўлівым голасам, надаючы шмат страснай шчырасці, гледзячы ў бок убогай бежанскай масы, казаў ён у яе роднай мове, на якую не паспеў яшчэ забыцца, казаў усё страшней і страшней. «Вашых бацькоў паны забівалі бізунамі і мянялі на заморскіх сучак і прадавалі як быдла. Вашых матак гвалтавалі панічы. З вас самых высмакталі кроў. За бярозавую хлабасцінку з панскага лесу вас гнаілі ў турмах». Князь старшыня патроху бялеў. Заля знямела і занзіла ў прамоўцу тысячы бліскучых вачэй. «І цяпер вам кажуць, у вас няма змагання клясаў перад агульным ворагам». «О, не! Яно ёсць!» Высокай хваравітай звінячай нотаю крыкнуў ён. Бачыў, як з туману выходзіць абраз Алі, яна едзе ў горы з маткаю і князем, пакідаюць яго. «Яно ёсць гэтае змаганне! Яно павінна быць. Хто яго не прызнае, той не ведае холаду, голаду. А вы, падзівуйцеся на сябе, уздумайце, што было. Вы, бедны, убогі, дзеці вашыя галодны і няшчасны, і тысячы крыжоў капалі па дарозе, уцякаючы з бацькаўшчыны». Ён чуў, што кажа зусім не тое, што меўся казаць, што словы рвуцца без парадку, без яго поўнай волі, а гаварыў доўга. Адылі быў гром воплескаў, галасы, плак нейкай бабулькі. Прамова перарвалася. Салдаты пакінулі князя і абгуртавалі яго, быццам абіралі так на свайго глаўнага. Князь збялелы, як папера, але замкнуты і маўклівы, горды, нервова барабаніў па стале пальцамі. Сход гудам гудзеў. Частка 5. На другі дзень ён сустрэўся з Аляю. Яна паехала з маткаю на станцыю мінеральныя воды. Чакалі, што прыедзе Мікола Мартынавіч. У парку Абдзіраловіч знайшоў макасееўскую няньку з дзяцьмі і нейкі час пабыў з імі. Малодшы хлопчык паміж гутаркі аб прыязджанню татулькі сказаў: «А наш татулька вельмі не любіць таварышаў. І князь кажа, што яны хуліганы. Калі падрасцеш і пачнеш цяміць усё сам, дык пабачыш, Валя, што гэта можа быць не зусім так». «А чаму вы іх абараняеце? Князь казаў, што яны жалаванне ў афіцэру адбяруць, а вы іх бароніце». Дзіцёнак памаўчаў. Відаць, он меркаваў нейкае пытанне і не важыўся папытацца. «А вы любіце мужикоў?» «Люблю. А я не. Яны ўсе вельмі дурныя». «Неправда, Валя. А князь казаў, што праўда. Ён казаў, што за мужикоў толькі тыя афіцэры, которые самі з мужикоў». «Дык ты, Валя, думаеш, што і я з мужикоў, так? Ты хацеў спытацца ў мяне?» Хлопчык пачырванеў і ўтупіў вочы.
Я не ведаю, шапарнуў ён. А Мікола Мартынович не прыехаў, і матка з Аляю зрабілі на другі дзень невялічкую вечарынку. Пры сустрэчы паміж слоў запрасілі Абдзіраловіча, але ён пасля вячэры забавіўся ў лазарэце. У страўні да яго падсеў вайсковы чыноўнік, вядомы латышскі актор-мастак, хворы на сухоты, звычайна негаварлівы надта чалавек. Ён пачаў распытвацца аб учорашнім сходзе беларусаў, запрасіў прапаршчыка да сябе ў палату, частаваў кавуном і вінаградам і даткнуўся яго палітычных паглядаў. «Вы з пэўнасцю спачуваеце бальшавікам?» – спытаўся ён. «Не», – адказаў Абдзіраловіч па шчырасці, «мне не имецца веры ў магчымасць існавання самастойнай улады радаў нашага пралетарыяту і наагул камуністычнага ладу жыцця. Гэта пакуль утопія». У таго пайшлі па правай шчацэ плямкі, і ён раптам змяніў голас. «А, так», – працягнуў ён, «значыцца, я вас нядобра зразумеў. Мне пераказвалі з прыгоды вашага выступу на сходзе зусім што іншае. Значыцца, вы за хаўру з такімі ягамосцямі, як нашае сіятельства, которое, колькі мне ведама, не дужа, аднак шануе вашу асобу і не адмовіцца бадай паставіць нам ножку хаця б у інтымных справах». Латыш нерваваўся. Абдзіраловіча кальнула. «Гэта другое пытанне. Але палітыку ўрада ў цяперашнім складзе я лічу справядлівай і буду ў разе патрэбы бараніць яе так, як належыцца салдату і проці ўсякага ворага». Так, і зноў працягнуў той на сілу, а наўмысле усміхнуўся. «Ну, ведама, проці ўсякага ворага. Балазе ў радах гэтых ворагаў няма роднага або блізкага чалавека. Балазе і самі ж вы, мяркуючы, так сказаць, па адзнаках звонку белая костка». Каб не пасварыцца, Абдзіраловіч хацеў ужо ўцячы ад сухотніка, добра пастукалі. «Зробце ласку!» – крыкнуў латыш. «Адчыніце дзверы!» І дзяўчына-казачка, дагляданніца хворых, падала прапаршчыку сэкрэтку. «Вам пасланец пісулечку прынёс», – ласкава прамовіла і прыхільна паглядзела яна. «Ігналік, прыходзьце зараз, чакаю, Аля!» З радасным тамаваннем у сэрцы прачытаў ён і пачуў ізноў прыязнасць да раздражнёнага актора і трошку нейкую вінаватасць перад ім. «Даруйце, як ласка, прашу прабачэння. Пайду», – з яснеючай усмешкай жмаў ён яго руку. Так, нічога, не марнуйце часу, вам, здаецца, некалі безуважна і сцюдзёна адказаў хворы. Абдзіраловіч ляцеў на крыллі да Макасею, аднак жа спазніўся. Тут ужо было многа каго, у той лічбе і князь. Ён сядзеў з гаспадыняй каля самавара і з паважным выглядам аб нечым гаманіў з ёю. Прапаршчык Кунст іграў на гітары, Аля і дзве малыя сястрычкі вярцеліся ў вальцу з афіцэрамі. Пакуль Абдзіраловіч падышоў да столу, князь паспеў адысці ў вугол, дзе быццам надта цікавіўся нейкаю гравюраю. Гаспадыня сянне высакарэдна падставіла Абдзіраловічу руку і не сустрэла паўсёднымі жартамі, як ён дружыць з Алечкаю і запрашаннямі пачаставацца. Толькі Аля, як скончыўся танец, угледзеўшы, скоранька падбегла да яго. Чорныя вочкі блішчэлі і казалі тое, што толькі ён і яна разумелі. Дзяўчынка з пяшчотаю шлёпала яго па руцэ, кажучы: «Нядобры, не можна так пазніцца. Мы з мамаю учора бачылі вас у Пяцігорску 2 разы, а вы ніводнага разу не мелі ласкі заўважыць нас. Спачатку вы ехалі ў трамваі, потым ішлі з нейкімі таварышамі. Мама вельмі здзівілася. А мне ўсё роўна, толькі не можна было падысці, шкода». І потым дадала, заглядаючы знізу ў глыб яго вачэй: «Сэкрэтачку атрымалі?» «Ага», – адказаў ён нутраным з дрыжачымі ноткамі голасам і глядзеў на чорна-бліскучыя курчавыя пасмачкі і незвычайна ясна зразумеў, якая ж дзяўчына яму блізкая і як яна люба яму. Князь рана пайшоў, ён гэта прыкмеціў. Матка Алі быццам і не змяніла ласку, хоць і была якась ужо не ранейшая. Абдзіраловіч прагуляў вечар шчасліва і як ніколі. Скакаў з дзяўчынкамі, Алінымі сястрычкамі, сыграў для іх штосьці на гітары з асаблівым мастацкім захапленнем,
астаўся залечкаю на балконе, глядзеў на ясныя зорачкі на далёкім небе за чорную спячую аграмадзіную Бештау. Апавядаў некалькі падзей з свайго жыцця, намаляваў ёй абраз свайго дзяцінства і маленства, развіваў планы на будучыню. Яна далікатненькая і кволая, са збялелым у цямноце тварыкам, з любасцю слухала яго, паклаўшы яму на плечы свае рукі. Спачатку матка прыслала сястру з хвусткаю, а потым, каб гукнуць іх у пакоі, каб не застудзіліся. Частка 6. І пачаліся дні балючай рэўнасці, адчаю і смяротнай тугі. Але як быццам зусім забылася на яго. Яна бавіла ўвесь час у паездках з маткаю і князем то ў Кіславодск, то ў горы, то ў італьянскую калонію. Яго месца каля Алі забраў сабе князь, гэта было ясна. І нават няня Макасея ў парку, калі дзеці хацелі гуляць каля лавачкі, дзе сядзеў Абдзіраловіч, вінаватая вела іх да яго. На другую за той вечарынку ён не быў запрошаны. І бесклапотныя прапаршчыкі, што хадзілі туды наядацца і піць віно, ласкава і па-прасцецку казалі яму: «Эй, кіньце, прапаршчык Абдзіраловіч, ці ж вы гэта запраўды? Бо яна ж яшчэ зялёная дзяўчынка, ветрык. І ведаеце, надта спатворная, як яна выказуецца. Курыць, п'ець віно, троху чаго ані прычым цалуецца з князем і з кім пападзя. Нават князю сорамна». Абдзіраловіч хацеў быў забіць іх за гэткія прыкрыя гутаркі аб яго ідэалу, але толькі наўмысле усміхаўся і пільнаваў, каб як уцячы ад усіх іх і быць аднаму. І буркаў толькі ў адказ ім: «Ну, вось яшчэ любіце плесці неведама што, не варта слухаць». Аднак яны ведалі, што ён мучаецца, вельмі тым уражаліся і ніякай рады даць не маглі. Аднойчы ўранні і надта рана, калі ён змучаны бяссоннаю начою туляўся ў пустым парку і бязмэтна трапіў на вакзал якраз к адходу першага ранняга поезда, яго вочы сутыкнуліся там ля касы з няняю Макасею з кошыкам у руках. Дзяўчына кінула спуджаным вокам у бок і прамовіла: «Мы паедзем на станцыю Бештау па пірог. Валя сянне імяніннік». Ён нічога не адказаў і паспяшыў да вагона, дзе стаяла Аля і махала новенькім гнуткім стэкам. З весялосцю, як быццам нічога не здарылася. Усё добра. Прывіталася яна з Абдзіраловічам і пачала апавядаць, як цікаўна з'ездзілі яны ўчора. Аля у трывозе і запыхаўся і хапаўся скарэй сказаць усё, і дрыжачым голасам прамовіў ён: «Скажыце мне, Аля, што гэта ёсць? Няўжо ўсё скончана? Вы задаліся мэтаю папсаваць мне настрой? Хоць некалькі дзён не бачылі мяне. Слухайце, Ігналік, мне ж не выпадае бегаць за вамі. Што могуць усе падумаць? Ці я вінавата, што вы нейкі...» Яна памаўчала. «Самотны нейкі, уважаеце ўхіляцца ад паязджання з намі?» Сэрца яго балюча зазнебела. «Чаму ж вы не адказвалі на мае пісьмы? Ай, ну вось! Вы ўсім вінаваціце толькі мяне. Я не пісала таму, што спадзявалася сустрэцца з вамі, спадзявалася кожнага дня і не беглі адзін за адным. Падумайце», без абыякога звязку перапыхнула яна з радасным смехам, «падумайце, князь рыхтуецца прыйсці да мяне ў сваты. Чакай толькі татусю. Ах, што за дурны чалавек, як усе мужчыны. Хоць, ведаеце, запраўды, ён паважна гэта робіць. Гэткі знелюбелы. Ну, што я адкажу яму? Падараваў мне стэк. Гляньце, срэбная мышачка і якая прынадная манаграмка. Бываеце здаровы, Аля? Так? Апаўшым голасам, абезнадзеюўшы, спытаўся ён. Слухайце, Ігналік, калі не хочаце пасварыцца канец з канцом, дык пакіньце сваю драматычнасць і злуванне. Чуеце? Паравоз запыхкаў і дзьмухнуў белаю параю. Сірена чыстым, звонкім і зычным голасам прапела ў свежым горным паветры. Яны рассталіся. Доўга стаяў Абдзіраловіч і глядзеў туды, дзе ў лесе хаваўся за дрэвы і кусты, уцякаючы поезд. Яна некалькі разоў, жадаючы пацешыць яго, махнула ручкаю, але скарэй, чымсьці ён усё яшчэ спадзяваўся, схавалася за дзвярмі.
Милостливый пане гаспадару, прошу адкінуць усякія думкі аб маей дачцэ. І гэтае маё жаданне зусім натуральнае пры поўным з майго боку няведанні аб тым, хто вы і што вы ў вашым грамадскім стане па-за вайсковаю службаю. Маю надзею, будзе вамі, як афіцэрам, добра споўнена. Макасеева, прачытаў ён у прынесеным пасля снедання пісьме і зняможна лёг на канапку. Князь прадыктаваў. Аб яго залатой торбе яна добра ведае, скрыгнуў ён зубамі, а ты, Аля, Аля, ах, навошта ўсё гэта было? І цяжкі гнёт наваліўся на яго, апанаваў яго. Белы тварык з чорнымі бліскучымі вачмі і курчавымі пасмачкамі, дзявоцкі смех і жарты — гэта быў боль і мука без паратунку. Душа дваілася. Адна палова несказанна плакала і жалілася на другую, нашто яна мучыць яе падманкамі, і калі ён троху выстагнаўся, сказала: «Уцячы, уцячы». Частка 7. Тая смутна ціхая пара, которую так любіў і которая стаяла ўваччу, калі думкі ляцелі да хатак Беларусі, яна ўжо даўно мінулася, калі ён прыехаў. Ужо даўным-даўно перайшлі тыя дні, калі слабнучая сонейка яшчэ прыпякала, а селянін першы раз сёлета паліў пад асеццю. Дым шэра-палавою стружкаю віўся па-над вільчыкам страхі і плыў угару чуць віднымі фарботамі. Цягнулася белая ніцявінка павучыння. Вераб'іная стая дружна хуркала з-пад плота на канаплянішча, і хлопчык бег па высокай і вузкай нязручнай мяжы сярод зялёных густых канапель зганяць іх, а яны хурр паляцелі ў поле на снапы жоўтай пшанічкі ці ў лес. Ёмка кідаў ён шубнем і думаў з прыкрасцю, што ах, колькі канапелек збіта, і з уцехаю, што нічога, заўтра яго возьмуць ляшыць жыта і паднасіць сяўню. Перайшлі тыя дні. Перайшлі ў яго там, дзе было прыгожае сонечнае ранне. Курортны поезд бег ад мінеральных водаў пад Пяцігорскам. Над таранам морыць сон. Пасажыры дрэмлюць. Усходзіць сонца. Далякосці абгорнуты посіне-залатою імглою, яна пачынае таяць, і там, аж тут касулькі бліскуча-радаснага святла граюць ужо на кізілавых кустах і на тэлеграфным дроце, і на полі. Дзе ж горы? Мясціна то ўжо гарыстая, то скідаецца тэрасамі ў шырокі бясконцы дол, то карагодзіцца круглымі ад кустоўя курганкамі ў перамешку з роўнымі кароткімі шнурочкамі чорнай, як сажа раллі. З левага боку ў другое вакно сунецца з туману якаясь цёмная грамада. Крутая паваротка дарогі, загрукатаў паравоз у правы бок, і горы блізка-блізка, як на далоні, як на карцінцы або ў біноклю. Там голая скаліна, там зялёныя грудочкі кустоўя. Здаецца, не надта вялікая гара стаіць на самоце, адна, як курган. Адылі бягуць мінуты, далёка забег поезд, яна ўсё ж такая блізкая, а вёрстаў 20 будзе да яе адгэтуль, а можа і болей. І горны лес, што ўкрыў яе, рысуецца зялёнымі плямамі кустоў ці травы і моху. Гэта гара Волат Бештау. Як сон прайшла тая пара. І светлы, залаты, і чорны, цяжкі сон. Сядзіць ля вакна. Адзін. Мікола пайшоў у другую палову, дзе кляс. Па небе шпарка ляцяць цёмныя воблакі. Распаўзаюцца, чапаюцца, збіраюцца ў адзін груд і засціць неба. Смоўжам звілася над зямелькаю брудна-шэрая грамадная пялёнка, яна хавае сонца. Пачырванелі дробныя ручачкі ў хлопчыка і дзяўчынак, што з кніжнымі торбачкамі цераз плячо бягуць па апусцеламу шляху, абсаджанаму з двух бакоў чарадою смутных бяроз. Сцюдзёна,
з неба белым курам пыляцца сняжынкі, сіродкамі сыплюцца знеткуль з гары, з няяснасці. Выплываюць і мякка кладуцца на зямлю, на суччо бяроз, на убогую вопратачку дзяцей, на зімовыя шапачкі і хвустачкі. Няможна трываць, як цяжка. Газет няма трэці дзень. У сяле ходзяць нейкія дурныя чуткі, быццам у Расіі будуць забіваць усіх чыста паноў, быццам панскія двары сахою ўзаруць. І выплываюць абразы. Князь белая крэйда кажа з трыбуны, што на Беларусі няма клясавага змагання. Вялікі груд бежанцаў, старыя, дзеці, бабы раптам шалёна кідаецца на яго. Растоў-ля-Дона, станцыя. Каўказскі і маскоўскі сустрэчныя паязды стаяць побач цэлую гадзіну ці блізка таго. Клумлівая куламеса людзей, там усе нацыі, клясы, бітма набіла перон. Малады чарнявы прапаршчык з глыбокім смуткам у карых прыгожых вачох, гэта ён сам, ідзе ў залю першага кляса, дзе па застоллях сядзіць новая і даўнейшая публіка, паны і мужыкі ў салдацкіх шынелях. Вунь там за асобным столікам у вугле селі ўдвух чорны лысенькі разумны армянін і кастамары сур'ёзны пан з калматымі чорнымі бровамі пры сівеючых валасох, з троткім паглядам. Нешта ўздумваецца. Ах, ды гэта ж яна казала, што такі яе бацька. Во, душа, Мікола Мартынавіч, дагуляліся вы, радыкалы, на Каўказ захацелі, на самоту? А трэба даведацца сям'і, хмура кажа той. Подаўга маўчыць. Мы работалі, мы працавалі, з нічога стварылі многа, скажу я вам, вядзе ён гутарку далей, так быццам адказвае на свае думкі. І каб гэткіх, як я, як мы, болей, а болей, Расія была б слаўна, заможна і магутна. Ды ці мы ж вінаваты, што ідуць зладзеі, гультаі і лезуць на месца, здабытае намі? Яны абодва злёгку аглядаюцца на яго і гамоняць паніжонымі галасамі. А не думае Мікола Мартынавіч, што побач сядзіць той, который любіў Алю, яго папсаваную багаццем дачушку? Не, ён яму не паможа. Апошняя надзея праходзіць міма. І клумлівая куламеса людзей з перона раптам шалёна кідаецца на яго і лысенькага армяніна. І душа дваіцца. Дзве душы. Тая, што плакала і жалілася на другую, што яна мучыць яе падманкамі, цяпер цвярдзець, але робіцца нядобраю, набірае ўсё болей калянасці і нават жорсткасці. Няхай сабе тая плача па нейкай паненцы, ёй не шкода. І яна не здрыгнецца, калі дзікая людская куламеса пашарпае на шматкі князя і макасея мільёншчыка і разумца армяніна. Ёй не шкода. А тая другая падумала і здрыгнулася. Плывуць абразы. Бывае так, што сярод холаду, шэрасці, пустэльнасці і нуды асенняй прыроды, сярод прыкрага надвор'я самай позняй восені на небе неяк неўпрыцем прагаліцца маленькі сіненькі лапечак, адзін, другі, трэці. Вось ужо немалая частка неба вызваляецца з-за хмар, сіняя, радасная, яшчэ лёгка плывуць па яе берагах прыгожыя фарботы цёмных пасяродку і белых наўкол болачак. Яшчэ вісіць чорная, палавая туча далёка-далёка над лесам, як слова яна там дужа добра ўчапілася. А зірніце скрэй, як там вонь шпарка перасунулася астатняя срэбная хмарка цераз сонца, бліснуў з неба першы сноп светлага калосся на крыллі пруда ветрака, убачыўшы сонца і мякчэйшай хоча быць мёрзлая груда пад нагамі дзяўчыны, што схапіла вёдры, бяжыць вады, бяжыць і нечага смяецца, а сонейка забылася, забавілася, любуецца на дзявоцкае прыгаство. Бывае так, а там ізноў шэрая нуда. Белы тварык з чорнымі бліскучымі вачмі і пасмачкамі, а ў тых вачох радасна вясёлы ціхі смех. Стаіць Аля ў сонечным арэоле і ўсё весялеець, робіцца прыгожым. Аля, Аля, ах,
Аднойчы распачаў гутарку аб яе паглядах на паходжанне з роду, багацці, як уважае палітычныя пытанні, але яна, відаць, зразумела так, што ён бяднейшы за яе і зажмала яму рот бусем і прасіла, каб болей не казаў о палітыцы. А можа, і тады нават думала, што ўсё роўна у іх нічога не выйдзе. Дык, можа, няма аб чым гаварыць, няма на што супакойваць яго. А можа, яшчэ гарэй зразумела яна. Напэўна, яна думала, што на яе багацце галяцца. Бывае так. І тады шэрая нуда. Так, бывае. Кінуўся ад вакна. Што ты крычыш тут адзін? Уваходзіць Мікола, добры, слаўны Мікола. Кажу, бывае, ўсё бывае. Вось уздумаў на аднаго знаёмага. Міколу Мартынавіча, цёзку, бач твайго. Ніколі не бачыў яго, а як жывы стаіць мне ўваччу. Ну так, бывае, не зразумеў Мікола. А ведаеш, кажа ён наўмысле дужа звычайным голасам, навіну пачуў ад дзяцей. Крупкі учора таксама, ведаеш, разбіты мужикамі. Дом, ведаеш, братка, спалілі. Нічога, бацька паспеў уцячы ў Магілёў. Ездзілі нашы на станцыю, даведаліся. Дык вось, ведаеш, цябе тут ніхто не знае, не думай. А бацька, аднак, паспеў жа уцячы. Ах так, крупкі. Дзе я радзіўся, дзе рос. Дзе вісеў партрэт надменнай прыгажуні Полькі, што людзі казалі, твая матка. Яна памёрла, як ты радзіўся. Забілі мужыкі, даведаўся я. Крупкі, касавіца, снежань, маленства, а ну, чорт і з ім, ці не ўсё роўна. Так, ці не ўсё роўна. Дачка ляснічага Іра кахала мяне, а не прызналася, бо не мела веры, каб я, багатыр, узяў яе мяшчанку без пасагі. Я люблю Алю. Я павінен даць дарогу князю. Якая дурната, і чорт з ім зусім. Чорт з ім, мармочыць ён, палохае Міколу. Што ты кажаш? А, бацька ўцёк? Чорт з ім. З кім? Зусім не разумее Мікола свайго Ігнася і зноў пытаецца, з кім? Так, зусім, не шкода. Бібліятэка, братка, згарэла. Ат, няхай сабе, яны створаць сабе, калі ім будзе ў тым патрэба. Хто яны? Людзі аднай з табой косці, аднагой табою цела. Браце Мікола, але з духам, не папсаваным цывілізацыяй, як у цябе. Аб іх кажу. Ну і што? Што? Нашы дзяды мардавалі вашых, а даўгі спаганяюць, бач, унукі з унукаў. Браце Ігнась, мне цяпер не имецца веры ў цалебнасць каўказскіх мінеральных водаў, з натугаю жартуе сціплы друг, каб скіраваць думкі з прыкрай нейкай дурной сцежкі. Так, яны атручаны. Мікола, згубіўшыся ў парадку, пабегаў па пакоі. Вось што, Ігнат, буду прасіць цябе. Пасядзі ў класе, пакуль я збегаю на сяло. Дзядулька там адзін памірае, прыслаў па мяне. Нешта хоча, ведаеш, сказаць перад смерцей. Добра, зроб ласку. Даведаюся якраз, якія навіны ёсць. У Маскве быццам салдаты б'юцца з юнкерамі і афіцэрамі. Нешта, ведаеш, незразумелае. Не іму веры, пакуль не прыйдуць газеты. Трэці дзень няма іх. Пайшоў Мікола. Кляс быў даволі раскошны. Ціха сядзелі дзеці і ўкрадня, а пільна прыглядаліся да чужога, маўклівага, новага. Абдзіраловіч сеў за стол, пісаў, сажмаў галаву. Прайшоўся па клясу раз, другі. Дзеці прызвычаіліся і пачынаюць патроху шумець. За печкаю ў куточку, дзе ў пагодлівыя дні можа добра прыгрэць сонейка, сядзіць дробненькі хлопчык з мізэрным, хударлявенькім цельцам і вялікаю галавою з валасамі ёжыкам. Спачатку ён кідае зладзейскім вокам на гэтага злога пана, але бачыць, не глядзіць той на яго ані-ні, і хлопчык захапляецца нейкай вельмі пацешнай гульнёю. Пад партаю, прыставіўшы да яе пакладзены на калені буквар, ён ставіць у парадку панскія партрэцікі, што прынеслі людзі з панскага двара, калі хадзілі разбіваць яго. Ставіць іх і з рознымі хітрыкамі і кпінкамі, з пануючай радасцю даюць ім кукішы. Абдзіраловіч нарэшце заўважае, што хлопчык вырабляецца.
Што ты робіш? Нічога, вось, я жа Богу нічогенька. Картачкі валяцца на зямлю. Хлопчык утупіў вочы. Абдзіраловіч падняў і надта ўразіўся. Пабачыў сябе маленькім хлопчыкам, пабачыў таго, што людзі казалі «твой бацька». Пабачыў яшчэ некалькі далёкіх знаёмых, што часам гасцявалі ў бацькі. На вечную памятку аб шчаснай пары, прагасцёванай у мілых прынадных крупках у нашага каханага, прачытаў ён на адвароце. «Таўкач паноў дражніць», — сказалі наперабой дзеці. «Яго бацька прыгожую кніжку з людзьмі прынёс сабе, як панскі будынак згарэў». Разнародныя пачуцці збунтаваліся ў ім і пакаціліся вялікім непрыемным клубком. Адна душа казала «мне ўсё роўна, мне ўсё роўна», а другая прыкра балела і маўчала. Частка 8. На паўдарозе да станцыі ёсць невялічкія высілкі. Яны прытуліліся з боку шляху пад узгоркам і жывуць сваім асобным жыццём, у якім няма нічога супольнага з тым, што ў балагольскіх будках едуць на шляху з Н на станцыю ці з поезду ў Н. З тым у чорным, што ўночы кураць папіросы, бліскаючы жоўтымі аганькамі, гамоняць то паціху, то голасна, смеючыся і пытаючы з будкі. «Што, коні паіць будзем?» А ўранні дрэмлюць, жмураць вочы ў халаднаватым паветры рання і няўважна кінуць вокам раз-другі на зялёныя ад моху і пырніку стрэхі высялкоўскіх хат і едуць сабе далей, і дрэмлюць сабе далей аж да самага Н. Ніхто не з'язджае ў высілкі, бо і коні там паіць нязручна, калодзеж дрэнны, вада гніллём тхнець, вядро не скора знайдзецца. Заязджаюць у высілкі хіба падводнікі сяляне, асабліва з белага боку, у якім людзі яшчэ і дагэтуль носяць белыя жупаны на вілачках і белыя маргеркі. А ў высілках таксама жывуць белыя беларусы. Ціха заўсёды на шляху каля высілак. Улетку толькі часам гуляюць пад старой каравай бярозаю дзеці з беленькімі ці жоўценькімі альнянымі валасамі, а ў даўгіх да пят белых кашулях ды туляецца гультай сабака з калматым хвастом і калматымі звіслымі вушамі. Поле высялкоўскае за балотам, за хвайняком, па той бок ад высілак, і са шляху яго не відаць. А людзюхны улетку на полі. А ўвосень яшчэ смутней на высілках. Жывой душы не відаць ад шляху на бруднай і шэрай вуліцы. Дзе ж іхныя хлопцы і дзеўкі, которым належыцца весяліць усе высілкі? Багавіца іх ведае. Глухая старана, глухі народ. Такімі якраз адбіліся высілкі ў памяці Абдзіраловіча, і надта быў ён здзіўлены, што парушаецца чарада яго сумных думак нейкім рухам на шляху і ў высілках, што ў аднастайнасць маркоты ўбіваюцца звонку негарманічныя для цішы ўспамінаў звонкія гукі. Паміж шляхамі высілкамі стаяла старэнькая каплічка на крутым курганку пры вузенькай дарозе. Размывалася дарога, спаўзала чырвоная гліна і не давалі рады пакутныя вербы. А блізка шляху і каплічкі, каб ніхто не ездзіў па руні, добры селянін згарадзіў плот. Стаялі пад каплічкаю, сядзелі на плоце, на карчох вярбін і нават на тым курганку пры дарозе, спусціўшы ногі на чырвоную размытую гліну весялкоўцы, і слухалі аратара, але не ўсе ўважна. Апазіцыя ці што галдзела. А гэты аратар, малады яшчэ хлапец, вучань гарэцкага каморна-агранаміцкага вучылішча, калі пад'ехалі калёсы з Абдзіраловічам, аратар гэты, стоячы на плоце, абшчапіўшы адной рукой кол, другою змёрзлую, грубую, чырвоную, быццам тая карэлая гліна, махаў у рытм прастуднага, сіплага, але маладога і дужага голасу. «Браты сяляне, браты беларусы! Значыцца, будзем галасаваць за свой спісак, за беларускі спісак. Спісак нумар 8, памятаеце?» І ўсё махаў рукою, як слова бласлаўляў, як поп сваіх слухачоў. Старэйшыя людзі, дзядзькі і цёткі, ветліва і ўважна слухалі хлапца.
Таксама і частка моладзі, а невялічкі гурток хлапцоў наўмысля рагатаў, каб збянтэжыць аратара. Падбіваў іх кучаравы дзядок у гарадскім адзенні, который не пазнаў у лабяной дажджавой накідцы Абдзіраловіча, а той пасля толькі пазнаў, што гэта Карпавіч. Усім трэба ісці курным і ўкідаць свае білецікі. Хоць адзін дзень аджалееце ўжо, не працуйце, ідзіце. Няхай ідуць не толькі мужчыны, але ўсе, і вы, цёткі, блаславіў вучань кіўком рукі бабскі грудок. Тыя ані плюснулі і добра слухалі далей. І вы, дзевачкі, кіўнуў ён у дзявоцкі бок. Дзяўчаты пачалі сарамліва аглядацца па бакох і пільнавацца па важнасці. З гэтага ўзрос клум і наперадак. Павялічаны дзяцьвішчы ў капліцы хлапецкімі жартамі, ненаўмысле і Карпавічам, і 2-3 наўмысля. «Брахня, пора канчаць!» — крикнуў адзін з гэтых 2-3, нейкі абшарпаннік, не то згалелы весялкоўскі гаспадар, не то п'янюга каменацёс Сэн або са станцыі. Крикнуў ён і азірнуўся на Карпавіча. «Маўчы, Калістрат, я цябе знаю з горак!» — злосна блаславіў крыкуна вучань-аратар і зноў гаварыў далей. А Карпавіч прабіваўся наперад, каб гаварыць за бальшавікоў. Абдзіраловіч зразумеў, што гэта выбары ў устаноўчы сойм і захацеў пабыць да канца. Падводнік яго апусціў каню падпінак і адкінуў яму жмуток сена. Сход болей ужо зварочваў увагі на калёсы. А надвор'е было імгліва-халадковае, нуднае, і лепей бы сядзець у такую пару ў хаце. Старэйшыя, слабейшыя дзяды і бабы так і зрабілі. Патроху расхадзіліся да хат. Гэткім чынам беларуская старана, што была за вучня, аслабела, і Карпавіч узлез на прасла і абшчапіў другі кол. Вучань пачуў небяспеку, яшчэ больш напружыўшы свой сіплы голас, скрычаў: «Браты, беларусы, браты сяляне, дзядзькі і цёткі, і вы, маладзейшыя, значыцца, будзем! Таварышы, таварышы сяляне!» — зазвенеў у перабой яму высокім галаском Карпавіч. «Послухайте ко мне, коли хочете, каб быў вам мир и земля. Послухайте ко мне, я вам кажу самую лепшую праграму, каб быў ужо адразу і мир, і панская земля. Послухайте, таварышы, праграму бальшавіцкую, каб было вам усяго як найболей». І да Карпавіча пасунуліся ўсе, хто быў у салдацкіх шынелях, і Калістрат, і нямала яшчэ каго, нават і дзеўкі ўслед за хлопцамі. Вучань спазніўся ў пару змоўкнуць і гаварыў далей, хоць і слабеў ад прыкрасці, што Карпавічу голас так звініць. «Гей, паніч, кінеш ты, ай не?» — схапіў яго за падол шынелі Калістрат. «Усё ж роўна не аддадзім табе галасоў». «Мы доўга слухалі паніча, і хоць ён казаў, што належыць да сацыял-рэвалюцыянераў», вымаўляў акуратна па складох 2 астатнія словы Карпавіч, «і належыць нават да нейкіх беларускіх рэвалюцыянераў, быццам то самых наскіх, але ці пачулі мы ад яго, калі ж будзем дзяліць панскае дабро? Чаму не можам цяпер падзяліць? Ці чулі мы ад яго, чаму не можам зараз жа скончыць імперыялістычную вайну? Ці чулі мы ад яго, што гэта за людзі ідуць па беларускаму спіску нумар 8? Не чулі. А там ідуць, напэўна, адны паны, якія кіруюцца, каб як лаўчэй абдурыць мужика. «Так, справядліва!» — крыкнуў Калістрат. «Але ж гэта спісак беларускі, наш родны!» — крыкнуў вучань і блаславіў слухачоў, зусім крыва губячы настрой. «Не трэба нам панскай радні!» — звінеў Карпавіч з заядласцю. «Не трэба, не трэба!» — падхапіў Калістрат і хлопцы ў шынелях. Дзяўчаты троху палахліва, троху сарамліва адсунуліся яшчэ далей ад вучня, пачалі канфузіцца і дзядзькі. «Не трэба нам, паніч, твая праграма, ну!» — крыкнуў Калістрат і пацягнуў яго, спрабуючы далоў за хвост шынелі. Вучань скокнуў з плота на зямлю. Быў ён нязграбны, касалапы, у вялікіх ботах
і захлюпаныя разрэзы шынелю з жоўтымі гузікамі і зялёным кантам цялёпалі па шырокіх халявах, калі ён ішоў. «Вы едзеце на станцыю?» – запытаўся ён у прапаршчыка. «Можа, падвязлі б мяне троху?» «Добра, будзе весялей, сядайце». Яны паехалі. Сход слухаў Карпавіча, і толькі мала хто з болей з дзяўчат правадзіў іх пад воду маўклівым паглядам. І зноў пачалася імгліва халадкаватая нуда ў апусцелым полі. «Чаму ж вы не давялі змагання да канца?» – запытаў Абдзіраловіч. Вучань памаўчаў, пакрактаў, пахухаў па пальцы. «Усё роўна», – сказаў ён. «Чаму?» «Так. Няхай гэты дзядок бальшавік выедзе ў Маскву, тады да галасавання можна будзе яшчэ падысці сюды, ці я, ці хто з іншых паспее. А цяпер трэба агітаваць у эскай воласці. А тут нічога не выйдзе, бо селяніну бліжэй знаямей цяпер пытанне аб міры і зямлі, чымся аб беларускім адраджэнні. Дзядок карыстае». «І многа вас вучняў ходзіць так?» «Даволі». «Ад партыі ці як?» «Не, мы так, самі па сабе». Абдзіраловіч усё больш дзівіўся і цікавіўся. «Адкуль жа у вас такая стараннасць?» Не мог ён прыдумаць далікатнейшае пытанне і збоку ўзіраўся на просты, сялянскі, тыпічна беларускі твар хлопца. «Адкуль?» – весялей пачаў казаць хлопец, гледзячы проста перад сабою. «Ці вы не беларус, што пытаецеся?» «Беларус», – адказаў Абдзіраловіч роўна і проста, але з дробачкай спагаднага смеху. «А калі беларус, дык скажыце ж вы мне, што вы робіце, каб адрадзіць нашу няшчасную бацькаўшчыну?» Абдзіраловіч няўмысле усміхнуўся, але здзержаўся і спытаў у вучня. «Вы кажаце ўжо каторы раз аб адраджэнню. Што гэта вы хочаце тым словам сказаць?» «Аб ім вы лепей даведаецеся з беларускай літаратуры, чымся ад мяне», – сказаў хлопец непрыхільна. «Думаю ўжо, што перад ім вораг. А вы мне, аднак жа, адкажыце, што вы робіце для бацькаўшчыны, для маткі Беларусі?» Абдзіраловіч зноў няўмысле, але дужэй засмяяўся і не мог здзержыцца, хоць пасля і ўцяміў, што пакрыўдзіць хлапца, і несур'ёзна, як ужо пайшло адразу, смеючыся дадаў. «Бацькаўшчына, матка Беларусь? Выбачайце, паночку, але моя бацькаўшчына ўся Расія». «А, так?» – раптам выскачыў хлапец з калёс. «Ну, дык мне не па дарозе з рэнегатам», – сказаў і, глянуўшы назад, пайшоў пехатою па сцежачцы з боку дарогі, пад бярозамі. «Паночку, што вы, пажартавалі ці што? Сядайце, паедзем шыбчэй», – не ведаў, што сказаць, бо не разумеў хлапца Абдзіраловіч. «Які я вам, чорта, паночку?» – зусім злой і ўзноў не паглядзеўшы, адгукнуўся хлапец. «Я мужик беларус і пасылаю да ўсіх чартоў замаскаленых паноў рэнегатаў. Да ўсіх чартоў, чуеце?» – са злосцю крыкнуў ён і вярнуўся на ўбочную вузенькую дарожку. Пайшоў і пайшоў у імгліва халаднаватую, нудную восенную далячыню. «Стой!» – крыкнуў злаваны Абдзіраловіч свайму хурману і схапіўся за вожкі. Меўся ўжо бегчы за хлапцом. Чаго ён і як ён паважыўся лаяцца? «Ай, едь!» – пусціў, падумаўшы вожкі з рук. «Дурны нейкі, ці што?» – казаў быццам сабе, быццам падводніку, і пачаў супакойвацца. Яшчэ ён і лаецца. «Ось дурань!» «Дурань нейкі!» – згодзіўся і маўклівы падводнік і перасунуў белую маргелку з лба на зморшчаную старую патыліцу. А той пайшоў і пайшоў у сваіх вялікіх ботах. Частка 9. Іншыя натуры, каб жыць далей і мець нейкі спакой, чуюць пільную патрэбу ў яснасці і добрай цямнасці ва ўсім, што ёсць навокал. І таксама ў сваім жыцці за астатні, пасля такога ж уразумення час. Гэтакіх натур найболей сярод славянаў і народаў усходу. Яны патрабуюць нейкага здавальнення і спакою духу ў адносінах да ўсяго, што ёсць і што дзеецца на свеце. Час да часу проста карціць ім упарадкаваць думкі свае. Гэта азначае, хоць і не развязаць спрадвечнага пытання, адкуль усё і што яно, дык хоць супакоіць сябе, падумаўшы,
палетуцеўшы і ізноў набраўшыся яснасці ў паглядах на спрадвечна няяснае. З аднаго боку гэта выглядае патрэбным чалавеку падрахункам, а з другога боку непатрэбнай і шкоднай штукай у такую пару, калі грошы час. Найбольш яснасці маюць людзі ў саўсім маладым ці саўсім старым веку. А людзі веку сярэдняга не маюць на тое часу сярод клопата і клуму жыцця. Дзе ж, калі тут падумаць і ўцяміць аб сабе і аб свеце, калі навокал усё круціцца, казаў той у скоках, раз навокал усё гручыць, як грузавы аўтамабіль па каменні. Цямнасць тую часам неспадзеўкі знаходзяць, аднак, і яны на глухой прасёлкавай дарозе, праехаўшы па ёй колькі дзесят вёрст. Ціхая бязлюдная дарожка сярод жыта ці сярод сумнай імглы восені, ці нават узімку сярод белага скутага сцюжаю поля, даецца патрэбны спакой і родзіць у душы патрэбную, хаця ж не вясёлую, але ціхамірную яснасць. Залежыць тое ад спосабу язды. Патрошку цюхціў карый конь, бразгаючы банячкаю на дузе. Ён паддаваў шпаркасці там, дзе дарога роўная, а яшчэ з невялічкай горкі, але найчасцей выпадала ісці з тупою, то з крутой гары, то па грэблі, то ізноў пад вялікую гару, а роўнасці на дарозе мала. Калі патроху забылася прыкрасць з вучням-агітатарам, калі сумная і родная імгла восені ізноў патрошкі ахоплівала сэрца, Абдзіраловіч пачаў набірацца тыя яснасці. І як маўклівасць белабрысага з чырвонай зморшчанай шыі падводніка ў белым жупане і белай маргелцы, і як аднатоннасць дарогі, і як хваравітая прыемнасць ад мулкасці на нядрохкіх калёсах, што з'явіліся неўпрыцям намест мяккасці пасцеленага сена і пераходзіць неўзнанку ў нейкую анямеласць, калі праехаў, не вылазячы 20, а можа і 30 вёрст, як самая дарога, так цягнулася і такою была чарада яго думак, у канцы каторай павінна была наступіць яснасць, як станцыя ў канцы дарогі, хоць і тысячы станцый, апрача гэтай ёсць яшчэ на свеце, хоць і шмат іх яшчэ давядзецца праехаць за ўсё жыццё. Але якая ж яснасць? Няма яснасці. Ёсць тое, што ён не ведаў, як назваць, але прадставіў вялікая мутная лужына, ці нейкія паводкі, ці поўная дажджавой вады канава, а ў ёй паволі плывець шчэпінка, то плывець, то прыстоіць, то паціху перакруціцца там, дзе была. Няма яснасці, бо няма галоўнага. І куды цяпер паплывець тая шчэпінка? Ці ж ён ведае? Няма глаўнага. Аля? Не, яна не глаўная, што было перагарэла. Каханне да яе сціхла, прытулілася ў куточку. А можа, зусім яго не было і зусім яго няма. І цяпер, можа, нават і блізкасць дзяўчыны не змагла б яго настрою, які ёсць цяпер, які быў у Маскве на вакзале, калі белы тварык з бліскучымі чорнымі вачмі і пасмачкамі заўважыў наўпроці сябе і спакойна і лёгка адхіліў вочы, збялелы, лёгкі і шчыры пасля хваробы. І пачуваў яшчэ на сабе той радасна вясёлы, ціхі смех бліскучых дзявоцкіх вачэй. А не глядзеў і ўцешаўся, што зрабіўся новым, другім. Дык што ж глаўнае? Курчавы дзядок, што паднасіў яму махорку ў пушачцы, казаў, што душа мае, тым і трымае. І што крычаў, шчапіўшы кол у перабой вучню: таварышы, сяляне, паслухайце ка мяне, найлепшая праграма. Гэты дзядок мае глаўнае — змаганне з панскай няпраўдай. А яму гэта не глаўнае. Калі адзін голас кажа «ідзі ў партыю», другі голас насмяхаецца на сваёю ж палавінкую і быццам з нейкаю цехаю шэпча «няма табе партыі». А вы мне, аднак жа, адкажыце, што вы робіце для бацькаўшчыны, для маткі Беларусі? Пытаецца касалапы хлапец-аратар. Што раблю, што раблю? Чакайце, аб чым гэта я думаю, апроч таго? Ага. Вучань надта добра вымаўляе па-беларуску, а я гарэй. Мне мала і слоў, асабліва на даўлячоныя паняцці.
А на што мне, на што мне? Моя ж бацькаўшчына Расія. Апанавала дрымота сярод сумнай імглы восені на дрохкіх калёсах з нейкай прыемнай, нямеючай мулкасцю боку і нагам. Да універсітэта гаварыў найбольш па-беларуску і думаў па-беларуску. Не, школа навчыла думаць па-руску, ці ж праўда? І лавіў сябе, як думае, па-беларуску ці па-маскоўску. І не мог злавіць. А вы, аднак, адкажыце мне. Ён нічога не мог адказаць. Ён нават не можа адчуць усяе глыбі гора і няшчасця гэтай старонкі, што цяпер усцяж укрыта акопамі, крыжамі і магілкамі. І тады хочацца адарвацца ад прыемнай мулкасці калёс і бегчы па дарозе. Частка 10. Іван Кірпячонак-Гаршчок, або Карпавіч, так звалі яго ўсе, калі пабыў у свеце, належаў да той даўняй і немалой чарады выхаджэнцаў з беларускай вёскі, которая чакаюць яшчэ ў літаратуры свайго пісьменніка. Чарада гэта маюць свой пачынак у дужа далёкай мінуўшчыне, калі прадзеды нашыя, то той, то гэты не прыкутыя да свайго загона, як цяпер унукі, абы якой культураю, раптам кідалі грэчкасейства і беглі ва ўвесь белы Божы свет шукаць волі, ці тое гамаваць свае атавістычныя пачуцці. Чарада гэта праходзіла таксама скрозь тыя слёзныя часы, калі дзяды нашы, то той, то гэты, і найбольш, як той казаў, з ганарыстых, уцякалі ад жорсткіх паноў сваіх, бадзяліся па чужой тугою аранай старане, туляліся ў розных глухіх кутках, канчае век свой ці ў цёмных лясох, ці ўзімку на бязлюдных дарогах, на беленькай снегавой посцілцы, ці ў гарадах, на каменні, пад плотам, калі яшчэ раней таго не накладалі галоўкаю за скрынку пушнога старасветскага хлебца. Цягнецца яна даўно з трупехлымі крыжамі і касцьмі ды згладжанымі ад доўгага часу могільнымі курганкамі, і ў тыя жалобы ціхія гадзіны, калі беларус у белай кашулі здабываў царом сярэднюю Азію і ішоў на вечныя часы за сваю веру ў Сібір і вызваляў балканскіх браткоў з турэцкай няволі і насыпаў чыгункі па ўсяму ўсходу Еўропы, і дзе толькі, апроч хіба свае бацькоўшчыны, не капаў у горах руду, не спушчаў ваду з гнілых балот. Губіць свой стройны парадак і буяець ува ўсе бакі чарада ў астатнія колькі дзесят гадоў, калі нарадзіўся людзей вялікіх шмат, а зямля не вырасла, а ўсохла да вузенькіх, што і курыца пераскочыць, шнурочкаў. Пацягнуўся тады з вёскі народ куламессю, і хто куды, у Петербург і Маскву, Рыгу і Адэсу, Тыфліс і Варшаву, і ў далёкую заморскую Амерыку, дзе ёсць дзіўны горад Нью-Йорк, дзе ёсць глухія, а багатыя фермы ў немцаў і расійскіх духабораў, і дзе можна зарабіць добрую капейку, хаця ж і надта цяжкаю працаю. Губіць свой стройны парадак чарада ў гэную пару, бо хлопцы з беларускай вёскі пачалі выхадзіць цяпер не толькі ў свет, а далі ў людзі. Школы адчыняліся, і можна было вучыцца на пісара і на вучыцеля, на чыноўніка, а то дык яшчэ вышэй, ксяндзы, папы і нават афіцэры пачалі выхадзіць з-пад мужыцкіх стрэх. Што ж, як таму таланіла, Мікола Мартынёнак-Макасей пехатою і басанож уэн прыйшоў, бо ў дарозе лапці стаптаў, але пашчасціла хлопцу. Цяпер ён Мікола Мартынавіч, і вялікія імёны маюць. Іван Гаршчок ці тое Карпавіч па чыгунцы прыехаў у Маскву, і дай жа ў ботах, што дзед перад смерцю адказаў, а не меў ён гэткай удачы, хоць і нішто сабе ў манахах жыў. Дужа псуець сабе кар'еру мужыцкі сын, калі няскора забываецца на хату бацькіну. Тушнуюць тады немаведама чаго. У горадзе ходзіць, але непрыкаяны, а дамоў прыедзе, да працы ахвоты не маюць. Так і прамарудзіць задарма жыццё сваё. Ні Богу свечка,
ані чорту чапяла, ні пан, ні нашчанец, мужицкі брат. Іван Гаршчок быў хлопец удалы, змалку на ўсё здатны і здольны. Змалку ж ён і чытанню, пісанню добра няўся. Як скончыў ён царкоўную школу, пасадзіў яго бацюшка ў школцы граматы вучителем. А Гаршчок, калі за што браўся, дык браўся шчыра, замучыў дзяцей малітвамі, а баб і мужчын, чытаючы ім душеспасительны лісток з дужа страшнымі малюнкамі. У п'янюгі з рота лезець вужака, пляткарка ліжаць языком гарачае зялеза, ну і так далей. І сасніў аднойчы Гаршчок, што ён вялікі нейкі праведнік ці манах, і пачуў голас ува сне, што павінен ісці ў манастыр, у манахі. І пайшоў, папоўніў чараду. Быў ён з маладосці прыгожы, вочы зоркія, спрытныя, валасы кучаравыя, від да ўсяго чалавека спагадны і радасны. І скора і лёгка ўбіўся ў ласку да архімандрыта, даручаў той яму стаць дамашчэй, калі знаймуюцца багамолы, і пільнаваць, каб клалі грошай, каб не было абы-якога непарадку. А манастыр быў знамяніты. Многа вялікіх паноў прыязджала сюды, асабліва з таго часу, калі забілі недалёчка ад манастыра важную асобу царскага роду. Прыязджалі князі і графы, княгіні і графіні закупляць панихвіды. І прыязджалі дзве князёўны. Любілі яны дамашчэй прыкладацца, а станавіліся недалёчка да прыгожанькага послушніка. І неўпрыцям для самога сябе паслізнуўся ён і дайшоў да астатняй брыды. Грошы краў, цела брудзіў, а сумлення гарэлкаю заліваў. Прапаў Іван Гаршчок. Трапіў у самае басяцкае прадонне. Прачнуўся аднойчы на голых, запэцканых гразёю, шалупашкамі, слізкімі гурковымі ковуновымі недагрызкамі, замасленых басяцкім шкумаццём палацях у начулішчы. Ляжаў паміж кудлатага, чорнага басячугі і абшарпанай п'янай бабы. І нічога не памятаў. У расхрыстанай з калматымі косамі абшарпанкі цякла са шчэрбы на збітую шчаку слюня. Адной рукой баба сцяла Гаршчка за палу, а другую адкінула голую, без ададранага рукава капоты. Жылаватыя брудныя ногі тырчэлі з-пад абмызганай спадніцы, звісаючы з палацяў. Гаршчок намагнуўся ўцяміць усё і абмеркаваць, але нудна было пад ложачкай, балела галава, гідзіла яго ад аблічча абшарпанкі. Дужа карцела курыць, ды не было чаго. Ён вызваліў палу пінжака, і баба заварушылася і засмактала, а кудлаты басяк скрыгаў скрозь соння зубамі. Пацягнула знізу ў разбітую шыбу з мутнога надвор'я свежым ветрыкам і прыемна асвяжыла галаву. Нылі ўсе косці, калі скрануўся Гаршчок і палез далоў. Ён агледзеўся, начлежны дом быў повен. Была самая пара сну. Стаяла густое, цёплае, смуроднае паветра, нёсся храп, свістанне і варушэнне. У адным вугле ўзняўся глухі гоман, нейкая ваганіна, хрыпаты смех і лайба, усё паніжонымі начавымі галасамі. Пайшоў туды, каб дастаць табакі. Это прыйшлі з начной працы гаспадары начулішча, яе паважаныя паўсёдныя жыхары. Месца кожнага, зазначанае каменем або цэглінай, замест падушкі пуставала, бо ўсе ведалі, што тут заняты, што гаспадар прыйдзе і мае права стурыць. Але на адным месцы скорчыўся блізка, што голы, аброслы чорнымі валасамі дробненькі чалавечак, не то цыган, не то армянін ці жыд, і гаспадар каменя загневаўся на гэткае зняважанне сваіх правоў. Ён злосна плюнуў, без усякай жаласці схапіў навічка, незнаёмага яшчэ з тутэйшымі парадкамі за ногі, звалок яго з палацяў, кінуў на памост, як нейкі мяшок, набіты мякінаю. Ніхто і ўвагі не звярнуў, а пабіты чорны перацягнуўся, як ніцы сабака, і заснуў проста на падлозе слізкай і бруднай. Гаршчок папрасіў табакі ў таго, хто кідаў.
Той злаяўся, падумаў, патрос у кішані і дастаў шчэпаць махоркі. Потым з маскоўскага суконнага картуза, масленага ўжо як бот, выдраў кавалачак газетнай паперы і даў Гаршчку. Падзякаваў спіну басяку, пайшоў на двор і сеў на тумбе, рупліва звярнуў цыгарку і зацягнуўся прыемна і соладка. Палягчэла галава. Не так нылі косці, і ён мог абдумаць сваё палажэнне. Апошнія капейкі былі прапіты. У кішаня нічога, на сабе чорны пінжак, там-сям пазашываны белымі ніткамі, надзеты проста на голае цела, абшарпаныя дзіравыя штаны і стаптаныя, збітыя на нет бацінкі. Срэбраны крыжык, на который неяк і ў п'янага, і ўжо бязбожнага Івана не паднімалася рука, бо то была памяць дзіцячых гадоў бацькаўскай хаты, праўдзівага яшчэ да вучыцельскага і да манастырскага жыцця, гэты крыжык згубіўся ці адарваўся, ці яго хто адрэзаў у п'янага і прапіў. Першы раз за ўсю гульбу паўстала пытанне, што рабіць. На работу нідзе не возьмуць басяка, ды кепскі з яго работнік. Прасіць? Страшная мільганула думка. Красці? Бліснула яшчэ страшнейшая і горкая. Абчысціўшыся троху і падцягнуўшы штаны, паплёўся он па сонных, яшчэ пустых завулках на ўзбярэжную. Там ужо мялі белыя дворнікі, махаючы аграмаднымі мётламі, беглі на рынак бабы з кошыкамі і цягнуліся на начлег самыя розныя гулякі. Недзе далёка за заставаю ударыў і загудзеў звон, будзячы на душы нешта колкае і балючае. Брызнула восеннае сонца на закапцелых вярхушках фабрычных каміноў, заскакала па дахах і главах і пабегла бліскучая па рэйках. З-пад трамвайнага парка заліўся дробна і звонка задрэнчаў званок, і цераз раку па каменнаму мосту пабег з грукатам і гулам першы з адным-двума работнікамі вагон трама. Ціха калыхаліся сонныя лайбы на пляскучых водах ракі, а над імі трапыхаліся флажкі. І зноў загудзеў далёкі звон. Так пачыналася раніца горада. Гаршчок асцярожны, быццам сонны, злез па прыступачках даўгой лесвіцы да ракі, з нейкай дзіцячай радасцю заскрыпеў бацінкамі па берагавому жвіру, адчуваючы блізкасць да прыроды, уліваючай у людзей спакой і сілу і спадзявання. Свежы ветрык абдуваў гарачы твар халадком. Гаршчок скінуў кепку, прыгоршчамі набраў вады і, смакуючы, мыўся. Вецер уздымаў кучаравыя, даўно нячэсаныя валасы. Павесялела яму, ёлкасць чуцця пачала знікаць. А горад вясёла, як звычайна, прачнаваўся і ўсё гулчэй і званчэй гаманіў, гудзеў і званіў. Чырвонае сонца ўсё болей залацеючы узнімалася на празрыстым сінім небасхіле і залівала святлом шкло ў вокнах вышэйшых паверхаў, дахі, вывескі, дрот, вітрыны. Зазванілі недзе яшчэ, запляскалі па бруку капытамі коні звозчыкаў, з громам і гулам цягнуліся ламавікі з даўгімі смоленымі бочкамі. Сярод гулу Гаршчок ціха ішоў бачком, каб не біць у вочы дрэнным адзеннем, і думаў, што цяпер рабіць. Паехаць дамоў к брату і сабрацца сіламі? Не выпадае. На зіму на гатовы хлеб прыйшоў валацуга, скажуць людзі. Чаму не прыходзіў раней, як меў грошы? Тады пазабыўся, што і браценнік ёсць, так скажуць яму ў вочы і за вочы. А брат жа карыстаецца з майго паўнадзела, упіраўся другі свой голас. Аднак сам-то ты не хочаш карыстаць з яго, скажуць горкую праўду. Прыйдзеш дамоў і пачнеш хадзіць па лесе ды па дуброве за красою, а бульбу капаць ці каноплі браць. Памажы вам, Божа, а я не хачу. Ніяк не можна ехаць дамоў, ды і на што білет купіць? Аставалася адно пайсці да архімандрыта і спытаць, колькі рублёў, што некалі разам у манастыры зараблялі. Доўга так ішоў ён, куды ішлі ногі, а ногі давялі да сцен манастыра. 4 гады назад ішоў ён сюды адухоўлены, поўны веры і сілы духу, ішоў, каб быць бліжэй да Бога. Цяпер он ішоў злы, бязбожны, з непрыхільнасцю і дайжа пагардай да гэтых муроў.
Будь што будзе, уголас прагаварыў ён сабе і сігнуў за чыгунную кратчатую калітку. У прыдзеле адпраўлялі раннюю абедню. Зара павінен быў выходзіць з царквы архімандрыт. Як усё да апошняй драбніцы знаёма тут было Гаршку. Не можна было ўгамаваць тую больку, той разлад прыкры, што сушыў яму сэрца, тую думку, што вось страціла ўсю тут для яго святасць, усякую духоўнасць. Яго ўжо прыкмецілі. Таўсты Паісій, з чорнай, як лапата, барадой і бліскучай чырвонай лысінай, хітра ўхмыліўся пад густыя вусы, павёўшы вокам у бок Гаршчка, дзеля чагосьці засунуў рукі за чорны кушак, выняў і зноў зірнуў з-пад кліраса на Гаршчка і гудзеў басам на ўсю царкву. Худы, як шчэпка Нікадзім, палючымі глыбокімі вачамі часта калоў Гаршчка з несхаванай злосцю. Прапелі ўсё, як мае быць. Пацягнуліся чорныя бабулькі цалаваць абразы, ксціліся і пільнавалі, калі пройдзе архімандрыт. Гаршчок убачыў яго, як ён, надаўшы паважнасці і святасці, нягледзячы на баб, ксціў іх і падстаўляў цалаваць свае рыжыя валасатыя рукі. Гаршчок патроху адхадзіў з чарадою да дзвярэй, где лаўчыўся падайсці, як народ высыплець на цвінтар. Хлопчык-послушнік, знаёмы Гаршчку вінавата, скаўзануў міма, патрос чорнымі кудзеркамі і пачаў гасіць свечы. Здаецца, ён непрыкметна кіўнуў Гаршчку, як бы кажучы, і такога люблю цябе. Не чакаючы і не просячы блаславення, падышоў да архімандрыта Гаршчок і загаварыў да яго, загарадзіўшы яму дарогу. Шыя ў архімандрыта пачырванела. Ён сцяміў, чаго той хочаць ад яго. Арыштант, сацыяліст, ідзі туды, адкуль прыйшоў, раптам прасіпеў ён. Гаршчок згубіў панаванне над сваёю волею. Я пайду, закіпеў і ён, махаючы рукамі ад вялікага абурэння. Я пайду, але ты няўзнанку з'ехаў з вы на ты. Калі ты аддасі мне маіх 300 рублёў, што я зарабіў, піючы з табою пры адправах, то ты пойдзеш яшчэ далей за мяне. Памятай, Панагію. І для нячулага старога архімандрыта гэтыя словы былі незвычайнаю крыўдаю. О, колькі клопату і страху дадала яму гэтая ўцішку прададзеная Панагія. Гукнуць паліцыю ківернуўся да послушнікаў архімандрыт, аж шугаў ад гнеўнасці. Гукай, непрытомна галасіў Гаршчок, я пра Панагію на ўсю Расею крыкну. Няхай ведаюць, як рызнічныя перахоўваюць манастырскае старавечнае дабро. Не аддасцё мне маіх грошай, дык зраблю іначай з вамі, неасцярожна дадаў ён якраз словы з пісьма, што пісаў архімандрыту троху раней. Надта дзікаю выглядала такая праява ў царкве. Послушнікі выпіхнулі Гаршчка на цвінтар, дзе ўжо беглі 2 гарадавых. У паліцыю хулігана, быццам гусак, сіпеў і гагатаў айцец архімандрыт. Вусатыя чырвоныя гарадавікі баяліся гэтага кандыдата на епіскапы, добра ведаючы яго вагу сярод паноў. Не спрачаліся і не распытваліся, схапілі Гаршчка за рукі, дырганулі і павалаклі за чыгунныя кратчатыя варотцы на гаманлівую, бліскучую, звонкую вуліцу. Я пайду, я ж сам іду, увесь белы ад крыўды і сораму, што ўчынілі над ім гвалт, кундыячыў Гаршчок гарадавым. Тыя маўчалі і цягнулі за рог вуліцы. Там агоўталіся. Ахвота чапацца з імі, сказаў старэйшы. Ну ты, Баброў, ідзі на пост, я адзін з ім саўладаю. Баброў усміхнуўся, зірнуўшы на мізэрную фігурку шабадранага басячугі, пайшоў. Старэйшы Сімановіч знаў Гаршчка яшчэ тады, калі ён быў у ласцы ў архімандрыта, раней у тую пару казначэя і потым рызнічнага. Цяпер шкадаваў яго. Эх, Іване, сказаў ён, добра я цябе знаю, быў ты сыты і абуты, у гонару і з грашмі, чаго табе было з імі сварыцца? У Гаршчка кожная жылка дрыжэла.
А цяпер, Іваня, пакінь ты іх і займіся чым-колечы другім, што табе падходзіць, умаўляў гарадавы. Во да чаго дайшло, агледзеў ён Гаршчка з гары да зямлі. Я папрасіў у яго на дарогу. Як у чалавека папрасіў, сказаў Гаршчок. Ну, во што, падумаў Сімановіч, у паліцыю мы не пойдзем і пратакол пісаць не будзем, бо дзеля гэтага і ён павінен быў явіцца. А ну, на ўсё можа забудзецца. Але каб мне не дасталося, калі хопяцца часам, то заўтра ў гэтую пару ты прыйдзеш да мяне. Спадзяюся, што не спытаюць аб табе, але на ўсякую прыгоду, сам ведаеш, служба, дзеці. Ну, раздабывай грошы, купляй білет і едзь сабе з Богам у сваю вёску. Гаршчок утупіў вочы. Журавы там цяпер лятуць, бабы лён сцелюць, каноплі выбіраюць, пеўні на дабіркі зарэжуць, гаманіў з летуценнем у шэрых вачах Сімановіч. Ён дастаў партманет і штосьці поркаўся ў ім. Дык дэкляруешся? Ага, дзякую вам. Ну, дык во, замітусіўся гарадавы, мая рука лёгкая, будзеш мець на дарогу. І сунуў Гаршку беленькі паўрубель. Ідзі сабе. Пайшоў на пост і яшчэ па дарозе крыкнуў: глядзіш, прыйдзі на ўсякую прыгоду. Астаўся быццам выніцаваны Гаршчок, варочаў у порных пальцах манету і чуў нямую прыкрасць. Кру, кру, крукало ў вушах. Як слова высока-высока ў небе лятуць журавы над логам, где бабы сцелюць лён, а каб было чысцей, грабяць баграна-залатое асінавае лісце, што наляцела з лесу так далёка. Сярод гоману і звону паплёўся Гаршчок прапіваць паўрубля і ўсё болей мякчэў ад думкі, што паедзе на жыццё дамоў. А злосць так часам і падпірала яшчэ і была балючай, дужа вострая ад зняможанасці і уніжэння. Арыштант, сацыяліст. Я ж табе пакажу, што я за арыштант. Я цябе дапяку. Калі на другі дзень Гаршчок прыйшоў да Сімановіча на пост, той старанна пераксціўся. Пойдзем у паліцыю, гукаюць. Што рабіць? Потым яго вывелі на двор, где стаяла цёмная карета, адчынілі дзверцы, упіхнулі яго туды, пасадзілі да яго жандара, замкнулі ў цямноце і некуды павязлі. Мякка каціліся аббітыя разінаю каточкі па роўных брукаваных вуліцах, толькі пляцкалі конскія падковы, а думкі ў Гаршчка заскакалі. Што хочуць зрабіць, за якія ўчынкі? Прывялі яго ў ахранку, увялі ў раскошны пакой і пасадзілі між двух жандараў. Зараз выйшлі з другіх пакояў жандарскія афіцэры, адзін меў у руках Гаршкова пісьмо да архімандрыта, у которым якраз і было тое: калі не аддасцё маіх грошай, зраблю іначай з вамі. І зноў пачаліся распытванні, хто, адкуль, чым займаўся, завошта меўся забіць архімандрыта, ці меў памагачых у нападзе. У турме сядзеў? Ні разу, пане палкоўнік. Афіцэру не падабалася паня. Гаршчок чутка заўважыў: брэшаш, латруга. Ніяк не брашу, ваш скародзіе. Ага, ну мы праверым. Прывалаклі аграмадны альбом з фатаграфіямі розных злачынцаў і зачалі лістаць і шукаць. Доўга цягнулася гэтая работа. Было горача і прыкра. Так, першы раз у нас. І ведамасцяў з другіх гарадоў аб табе няма, сказаў палкоўнік. Анархіст, рэвалюцыянер, бальшавік? Папытаў у яго далей палкоўнік. Гаршчок вытарашчыў вочы, капітан усміхнуўся. Мяркуючы па яго пісьму і правапісу, пане палкоўнік, стрыкнуў ён па пісьму. Абодва засмяяліся, Гаршчок пачырванеў, што смяюцца з яго цемнаты. Ну, ты добра спісаў тут манастырскія парадкі. Толькі як паважыўся пагражаць? Што значыць словы «зраблю з вамі іначай»? Тое, што буду судзіцца за свае грошы, адказаў Гаршчок. Ага, так. Ну, добра. Яны пайшлі ў другі пакой і доўга рагаталі там, яшчэ раз перачытваючы Гаршкова пісьмо, перасланае ў ахранку архімандрытам. Адылі выйшлі. Ну што ж, хочаш, каб мы цябе адправілі на родзіну? Хачу, ваш скародзія. Узрадаваўся Гаршчок, думаючы, што яму дадуць бясплатны праезд, як нічога не маючаму і не вінаватаму ні ў чым.
Добра, пішы, сказалі пісару і пайшлі сабе. Пісар напісаў паперу, падаў яе салдату і сказаў: «Уэмную перасыльную». «Як? У турму па этапу?» – скалануўся Гаршчок. «А то як жа, сам прасіў». «Я не тое, я не хачу», – узняў голас Гаршчок. «Ну, ўжо канец зроблена. Вядзі яго». Даўгім і стыдным быў час да турмы сярод двух салдатаў са штыхамі па самай сярэдзіне вуліцы, па каменю. Па этапу, з салдатамі дамоў, о, сорам, сорам, мысліў Гаршчок у адчаю. Яшчэ доўга мучылі яго, пакуль прыймалі ў турме, і зноў пісалі, і зноў пыталі. Цэлы дзень мінуўся, макавай расінкі ў роце не было. Потым упіхнулі ў смуродную, брудную, поўную арыштантаў камеру з палацямі. «Яшчэ раз я прапаў», – разважаў Гаршчок. Толькі цераз 3 месяцы, пацягаўшы па ўсіх пунктах і турмах, даставілі яго ў родны губернскі горад. І за гэты час Гаршчок шмат чаго новага для сябе пабачыў і пачуў. Не забавіўся цяпер у брата нават месяца і зноў паехаў у свет. Вывучыўся рабіць па металу і чытаў безразборна ўсякую нелегальшчыну з гэткай жа стараннасцю, як некалі душеспасительны лісток. Здабыў пашану за розум свой ад таварышаў, работнікаў і стаўся Карпавічам. Але правадыры-інтэлігенты з іх характэрнай інстынктыўнай цямнасцю не мелі для яго асаблівай прыхільнасці. Чулі ў Карпавічу той гатунак людзей-самавукаў, которые хоць і вялікай высакосці даходзяць у мастацтве, палітыцы ці абы якой навуцы, але назаўсёды застаюцца з нейкай хібаю ў самым грунтоўным, а дзеля таго неспадзеўкі і страшна лёгка звальваюцца часам на самы дол чалавечай думкі. Яны гэтакія нейкім дзівам сумяшчаюць у душы сваёй найлепшы, здаецца, гуманізм і найгоршае, кажацца, чалавеканялюбства, хімію і алхімію, марксізм і хірамантыю і з аднолькавай шчырасцю веруюць у тое і другое. Багі іхнія любяць завадзіць сварку, скідаюць адзін аднаго з пасаду і робяць у галаве свайго паклонніка незвычайны сумбур. Багоў гэных зазвычай надта многа, але бываюць часіны, што і няма нічога, вось тагды людзі такога гатунку і вырабляюць розныя неспадзеўныя штучкі. Нікоменьку не прызнаюся, сам сабе думаў інагды Карпавіч, але чую, што ў абы якой партыі мог бы знаходзіцца з поўнай шчырасцю. І праўда. У пачатку вайны ён троху чаго не зрабіўся самым яркім, ісцінна рускім патрыётам, потым пад уплывам сваіх знаёмых студэнтаў, свядомых беларусаў, дужа скора асцюдзянеў. І нічога дзіўнага, што за нядоўгі час перамахнуў ён аж да бальшавіцкага лагера. У бальшавізме Карпавіч пачуў нешта блізкае, роднае і любае. Доўга шукаў, дзякаваць Богу, знайшоў ткі, уцяшаўся дзядок і, пачуваючы дужасць і адвагу, зрабіўся нейкім пэўным, ва ўсім чыста, гаварыў з людзьмі вольна і плаўна і быццам рос нізенькі з-пад сівых кучаравых валасоў. «Сячы трэба да карэння», любіў казаць і часта казаў цяпер Карпавіч, хоць і не траціў свайго паўсёднага гумару. Частка 11. Алечка ведала, што ў яе жыцці ідуць чарадою то добрыя, то нядобрыя дні. Яна нават заўважыла, што дрэнны настрой, гэная адзнака злыдняў, пачынаецца заўсёды з вечара ў панядзелак. І не так было Алечцы прыкра тое, што Ігналік паехаў не развітаўшыся, як тое, што ад'язджанне яго трапіла на пачатак нядобрай паласы жыцця. Яшчэ падумаюць, што я аб тым шкадую, разважала дзяўчына і наўмысля хавала ад усіх свой брыдкі настрой. Зусім не можна было спадзявацца, каб прапаршчык Абдзіраловіч быў гэткі неўзгадаваны, выехаў нічога нікому не сказаўшы, быццам уцёк.
Так жартам казала яна і так наўмысле смяялася, а хоць і ўночы выязджаў, каб, ведама, схадзіла б на вакзал. Так яшчэ дадавала яна, каб кожны зразумеў, што ёй ані каліўца не карціць ні яго ўзгадавання, ні яго ад'язджання. Яна гаворыць, каб пасмяяцца. Князь, аднак, разумеў яе зусім іначай і без праўдзівага смеху паднімаў голеную пульхлую губу з чорнаю мецінкаю, паказваючы белыя быццам пена зубы. Заўважыў тое, што яна хавала ад усіх і перш з прыкраю цярплівасцю, а далей з цярплівай злосцю скаліў ёй свае зубы і не хацеў, ці, можа, і не мог мець замкнуты твар перад раптам знелюбелаю дзяўчынаю. А за гэта і сам знелюбеў ёй. «Князь, падумаеш, наўда вялікая», казала яна ў той дзень сваёй малодшай сястрыцы, клаўшыся спаць. «Усе за яго ніжэйшыя, усе неўзгадаваныя, толькі ён адзін харошы. Падумаеш?» «Мне ён ні разу не падабаўся», адмовіла маўклівая Лёля. «А мне, думаеш, падабаўся?» спытала Алечка і не ведала, што яшчэ казаць, трошку памаўчала. «Хто цябе ведаець?» Неяк здалёку і быццам з неахвотай казала сястра, закідаючы рукі за голову на падушкі. Пэўне, падабаўся, калі прапаршчыка Абдзіраловіча памяняла на яго, а той быў такі добры і слаўны. Ад гэтых слоў Аля яшчэ болей усердзілася. «Ат, нічога ты, Лёлька, не разумееш», скоранька адказала яна. «Не магла ж я сама бегаць за гэтым святым Абдзіраловічам, калі ён не хацеў гуляць з намі». «Што там табе казаць?» звярнула Лёля размову на шчырасць. «Пан Ігнат быў табе зусім не гэты, і дарма ты завеш яго святым. Каб ты не слухала князя, хто якога роду, дык бы лепей было». «Ну што б было?» «А тое, што князю не выпадае казаць у нас аб тым, хто якога роду, калі мы самі з мужикоў». Аля пачырванела. «Ты, Лёлька, малая, а лезеш у вялікае і нічога не разумееш. Нічогенька, а нічым чагенька. І таксама было б лепей, каб ты ніколі не гаварыла аб нашым родзе. Мамачка, ведай, гэтага не любіць. Наша мамачка ўнучка генерала, а татульчын толькі дзед быў з простых. Гэта ўжо даўно. А ты не разумееш. Нехай сабе я не разумею, а ты, Аля, разумееш. А пана Ігната пакрыўдзіла. А цяпер шкадуеш. Лёлька, маўчы. Пакахаеш сама, тады будзеш ведаць, як казаць. Спі адна, калі ты гэткая». Скрозь слёзы скончыла гутарку Аля і пайшла спаць у пакой да няні. У гэты час у сенцах зазвенеў званок. Няня адчыніла і шыбка прыбегла назад сказаць, што прыехаў сам Мікола Мартынавіч. Алечка была ў бацькі аблюбёнаю дачушкаю, аблюбёным дзіцёнкам і з прыемнасцю чула аб сабе бацькаву любоў. Алечка заўсёды бывала дужа рада, калі ён прыязджаў і не ведала, што рабіць з тае радасці. Чапалася яму на шыю, абляпляла яго бусямі, гладзіла яго сівую бараду і парослыя валаскамі рукі, тулілася да яго, чуючы, што ва ўсім свеце толькі ён адзін разумеець яе, даруець ёй памылкі і абмашкі і любіць яе так, што дзеля гэтага толькі жывець. Яна была зачараваная бацькавым розумам, яго цвёрдасцю ў адносінах да людзей, яго багаццем. З маткаю ж не мела тых прыязна любых звязкаў і любіла матку менш, чымся яго. А з гэтых прычын чакаць татульку было для яе быццам нейкай дадатковай і паўсёднай у запасе прыемнасцю, которая ратавала ад вялікага смутку у чарот нядобрых дзён і надавала асаблівай прынаднасці салодкага прыгаства яе шчасным дням. Цяпер жа, калі няня прыбегла і сказала, што прыехаў сам Мікола Мартынавіч, Алечка замест радасці пачула нешта новае, дзіўное, зусім недобрае. Было ёй ці то прыкра, ці то боязна, чула, што будзе нешта дрэннае, благое, быццам апала яе сэрца. Яна стаяла ў дзвярах пакоя, дзе жыла няня, глядзела ўздоўж па калідоры, дзе з канца з цямноты выходзіла вялікая фігура бацькі, аб нечым разважала і ведала толькі адно,
што ёй боязна перад новым невядомым. «Што, Алюся, не пазнала таты?» З пяшчотаю негасцю і наплываннем асаблівай вялікай любасці ў сэрцы пасля доўгага разлучэння сказаў Мікола Мартынавіч і далікатненька абшчапіў яе і пацалаваў яе. «Татусю, пазнала», – адказала яна і прытулілася да бацькі, але тое новае не пакінула яе. «Сцюдзёна табе, Алюся?» – спытаўся стары, заўважыў, што яна не такая, як заўсёды, быццам мімаволі куксіцца. І калі выйшла жонка, ён, павітаўшыся перш-наперш, спытаўся, што гэта за Люсій, ці здарова яна. «Чаго ж ёй хварэць?» – спакойна і нават трошку іранічна адмовіла матка. «Здарова, толькі непаседліва, нападалася за дзень, бо ў хаце не стыкаецца». Аля чула, што сказала матка, і падумала, як яна нялюба кажаць, і з прыкрасцю чакала, што зараз яна пачне яшчэ хваліцца князем, што ёй, напэўна, прыйдзе ў сваты. І нялюбасць да ўсяго чыста спавіла дзяўчыну і піхала на самыя неспадзяваныя ўчынкі. Толькі Аля ведала, што гэта пройдзе, што гэта благая чарада жыцця, і дзеля таго толькі аддзержвала сябе. Цяжкі настрой не пакінуў Алю і ўранні на другі дзень. Яна сніла Ігналіка, быццам яна з ім і з нейкімі людзьмі плавала ў чаўне па мору. Човен абярнуўся, і яна з Ігналікам абшчапілася, і абодва заліваліся ў сцюдзёнай, сольнай і мутна-сіняй вадзе. З беленькага катара знеткуль кінулі ім вяроўкі з гумавымі паясамі, яна схапілася, а Ігналік з маўклівай, пакутнай і даруючай за крыўды усмешкаю адпіхнуўся і пачаў залівацца адзін. Яна ўстала, як звычайна, і снедала разам з усімі, хоць і не мела апетыту, але ў парк гуляць не пайшла і лягла з кніжкаю на качалку. І не магла чытаць. Перш чула нейкую мляўкасць ува ўсім целе і як слова хмель у галаве. А потым зразумела, што пачынае гарэць. Калі прыйшоў князь, каб паказацца Міколу Мартынавічу і адным заходам пашчупаць грунт у справе сватання, бо маруда была яму не з рукі і надакучыла яму, Аля ўжо ляжала завінутая коўдраю на пасцелі, ля яе сядзеў старэнькі, вясёленькі дзядок, курортны доктар і воддаль Мікола Мартынавіч. Князя ўвяла і сказала аб ім сама гаспадыня якраз у той час, калі доктар гладзіў Алю па ручцы і ласкава супакойваў яе, кажучы ёй і каб чуў бацька. «Нічога, нічога, маё дзетка, маленькая нервовая хваробка. Трэба супакоіцца, выпіць мае мікстуркі, хоць ад іх і невялікая польза, і як рукою здыме. Найлепшае ж рада і лякарства – спакой». Мікола Мартынавіч быццам і цікавасці не меў прыгледзецца да князя і безуважна кіўнуў рукою на крэсла, каб той садзіўся. Такое прыйманне было нялюба князю, і ён адразу пачуў нейкую непрыхільнасць да мільёншчыка. Але яшчэ пабольшала яе тым, што адвярнулася да сцяны, калі князь прыйшоў. І пасля візіту князь зразумеў, што абставіны спляліся так, што сватацца няма чаго патыкацца. Мець абы якія справы з лапацонам, як ён у думках аблаяў мільёншчыка, было нялёгка. Хвароба ж дрыжонай дачушкі, відаць, зусім у благі бок скіравала настрой і думкі Міколы Мартынавіча. Дарма зрабіў князь спробу завесці з ім размову аб ратаванні маёмасці ад розных у часе рэвалюцыі магчымасцей, дарма казаў яму пасля абеду ў кабінеце аб лісце ад пэўнага чалавека з Масквы, што трэба, як ратаваць домы і капіталы і сваё ўласнае жыццё. Дарма падбіваў старога прадаваць усё і выязджаць за граніцу, той слухаў няўважліва і маўчаў, бо нават гаварыць аб тым не хацеў. Мусіць, не ён вясковы выхаджэнец веры, каб хам мог яго зжэрці. І князь пастанавіў выехаць у сталіцу. Той ліст аб чаканых грозных падзеях напалохаў яго і прымусіў парупіцца. Прыкра было яму, і ён удаўся ў маркоту.
Увечары таго ж дня гасцяваў у яго вясёленькі старэнькі курортны доктар, который памагаў яму развеяць гора і салодка патужыць. Выпілі яны кахетынскага, добра пад'елі, пачырванелі, пасядалі ў мяккія крэслы і курылі, сумна думаючы. Потым князь узяў у рукі гітару і навёў струны на мінорны лад. Гукі гітары, гукі тужлівыя плылі ў дымна-сінім змроку цёплага пакоя да расчыненага балкона і таялі ў смутным паветры шумячай жоўтым лісцём восені. Замігцелі на цямнеючым небе зорачкі, адна, другая і трэцяя за чорную каўказскаю гарою. Гітара дрыжача варкатала, і князь маўчаў і думаў аб тым, што было і што мінулася. «Эх, мінулася, мінулася», – казаў доктар і качаў галавою. «Да вайны было, а цяпер мінулася, мінулася ўсё, эх-ха-ха». І ўздыхаў, ківаў галавою. Частка 12. 5 дзён не сціхала кананада. Без перастанку трашчэлі і трэскалі кулямёты і стрэльбы, то быццам заціхалі, то зноў набіраліся заядласці. Памаўчаўшы, бухалі пушкі, і чарада глухога, дужага гулу хавала ў сябе тое трэсканне. Быў 5-й вечар. Хмурая восенная мга паўзла з сівага неба на цяжка хворы горад, на кананаду. Карпавіча і Васіля адпусцілі дамоў, каб яны выспаліся і зноў прыйшлі змагаць буржуяў. Апэцканыя, абшарпаныя, з кулямётнымі патранташамі цераз плечы і ў кол пояса, з набітымі стрэльбамі ў руках, перабягалі яны пад сценкамі, прабіраліся да свайго квартала. Зрэдку там а там пёк з вакон і з люхтаў захованы вораг. «Не здаюцца, каб іх удушыла», – мармытаў Карпавіч аб белагвардзейцах. «Кажуць, нам ужо помач ідзець з Петраграда», – весяліў надзеяй сябе і старога Васіль. «Ах, каб жа Бог даў», – уздыхнуў змучаны Карпавіч і без асаблівай цікавасці і ўважнасці засудзіў сябе, што бальшавік, а гаворыць Бог даў. «Каб жа Бог даў», як той казаў, падумаўшы і пераскачыўшы небяспечнае месца, дадаў Карпавіч. «А як мы іх турылі па газетнаму завулку», весяліў успамінамі сябе і старога Васіль. «Шкода, што не злавілі начальніка партыі, гэтага нягоднага князя. Гальшанскага? Шкода, праўда, што. Партыйка то яго так сабе, блазні, кадеты, юнкяры. Во сам б'ецца, як нячысцік. Усюды х паспее», гаварыў стары. «У страўню вегетарыянскую, ці там недзе шмыкнуў і схаваўся. 5 кулек пусціў яму ў сугон, ды абмахнуўся, пашчасціла князю ўцячы». Раптам загудзела міма граната і з вялікім грукатам бахнулася высока аб мур. Сыпанулася вапна, цэгла і закурыўся пыл. Яны шпарка ўбеглі ў вароты. «Пачакаем, трэба». «А, не ведаю, як маецца матка», – сказаў Васіль. «Але здалася старка. Каб ногды зусім не развіталася з намі. І што ёй? І здаецца ж век, як не Бог ведаеце які. Каб толькі, кажа, яшчэ хоць на паніча ігналіка зірнуць. З галавы ёй нешта не выходзіць гэны паніч. Ну як жа, узгадавала яго, сіротку. А цікаўна, як ён цяпер? З чыйго боку, пытаючы, казаў Карпавіч. І раптам неўспадзеўкі наперадзе нехта дужа свіснуў. «Стой!» – сунуўся груд людзей. Група ўсякіх мясцовых паноў, з'ёжаных і падняўшых каўняры, нейкіх яшчэ шабадраных жулікаў і 2-3 чалавек у шынелях, абкружаныя ўзброенымі чырвонагвардзейцамі, рушыла ў гору па вуліцы. «Свае, свае!» Яны прад'явілі паролі і сказаліся. «А, таварыш Гаршчок, з газетнага завулка? Вы, як, мабыць, усыпалі ім, калі яны ўцякалі?» «Нічога, як трапілася», – адказаў Карпавіч. «Васілёк!» – зняцеўку пачуўся з групай арыштаваных абніжоны голас Абдзіраловіча.
Ігнат Восіпавіч? Як гэта вы папаліся, пазнаў яго ў шынелі з адрэзанымі наплечнікамі і адгукнуўся Васіль. Таварыш начальнік, папрасіўся ён у галоўнага канваіра, дазвольце паздароўкацца. Я ехаў на доктарскую камісію, я не ведаў, што дзеецца ў месце, і на вакзале мяне ніхто не задзержаў. Во, запіска, што ў мяне адабрана аружжа. Ішоў я, Васілёк, да вас, тут мяне арыштавалі. А я чалавек хворы і не магу змагацца з ніводнага боку. І я, таварышы, ледзь на нагах стаю, сказаў Абдзіраловіч. Вы яго знаеце? Спытаў начальнік канвоя ў Васіля. Добра знаю. І я таксама, адгукнуўся Карпавіч. Ну дык можаце ўзяць яго да сябе. Абдзіраловіч радасна выйшаў з прыкрага кола. Яны пайшлі. А мама дужа хварэць, зазначыў Васілёк. Ну што ты, занепакоіўся Абдзіраловіч. А так, дужа хварэць. Будзе рада, што вы прыйдзеце. Ды толькі яны ступілі некалькі сігоў, як блізнюхтанька з варот пасыпаліся рэвальверныя стрэлы. Яны махам крутнуліся ў бок. Але Карпавіч, відаць, зачапіўся за нешта, спатыкнуўся і заваліўся. «Таварышы!» – нейкім песклявым галаском завапіў ён. «Таварышы, ратуйце!» З варот выбегла некалькі чалавек белай гвардыі са знаёмым Абдзіраловічу па лазарэце капітанам Гарэшкам задаводцу. Яны ў момент абкружылі Абдзіраловіча. Васіль некуды кінуўся на ўцёкі і як наскрозь доння праваліўся. Высокі Гарэшка злажыўся рэвальверам на ляжачага дробненькага Карпавіча. «Капітан, стойце, здурнелі!» – праразліва загаласіў Абдзіраловіч і выставіў рукі перад Гарэшкам. Той не мог ужо здзержацца і стрэліў, але сківірнуўся перад рукамі, і куля папала толькі ў нагу Гаршку. «Ай-яй-яй-яй!» – заікатаў, як сабака, дзядок, схапіўшыся за нагу. «Няма чаго шкадаваць такую дрэнь!» – зласліва адказаў капітан. «Ператрэсці яго!» – даў ён злёгку выспецкаму бок Карпавічу. «Ну, а вы, прапаршчык, якім чынам укруціліся ў добрую кампанію? Яны вас вялі пад канвоем?» «Так, пане капітане, яны не далі веры маім паперам і вялі мяне ў свой камітэт. Хваліце ж Бога за іхную дурнату. Даўно маглі б яны адправіць вас на лона святых радзіцелькаў. Што ж, вааружаецеся? Спадзяюся, вы зробіце, як вам падкажа ваша сумленне і службовая павіннасць». На вуліцы было зусім цёмна. Гуд бою сцішыўся на ноч. З Карпавіча паздзіралі патранташы і чырвоныя перавязкі, паклалі на насілкі, панеслі ў бальніцу. Яны, як афіцэры, вялі перад і ішлі побач. Калі Абдзіраловіч зірнуў збоку на капітана, ён адразу выявіў тыя, быццам надта даўно былыя часы, калі чарот ехаць на Каўказ не прыхадзіў яму, і тонкая, нібы джала вужакі, і нуда незлавімым моментам датыкалася болем да сэрца і на той момент пужала яго. Фізічна чуў сябе тады ўжо досыць добра і нават іншы раз увечары ішоў слухаць музыку ці сядзеў у скверу, хадзіў сярод людзей, каб толькі даць абы-якую разрыўку думкам сваім. Бурлячая рэвалюцыя коціцца вось міма, думаў ён тады, але не адно гэта смуціла яго. Ён баяўся, што пакуль выправіць паперы ў канцылярыях, сярод немагчымай маруды і куламесы рэвалюцыйнай пары, што ізноў пачнуць круціцца нервы, а пасля гэтага з'явіцца, можа, і тое ненавіднае ў вобразе спакусніцы. А другі голас спрабаваў шаптаць тады яму, што не ўсё ж і адзінота, самота, кнігі і думкі, што трэба нейкага іншага, агульнага з людзьмі і весялейшага бавення. І 3 дні бадзяўся прапаршчык па камітэтах, саюзах і пунктах, пакуль дастаў усе патрэбныя дакументы і тым клопатам здушыў крыху вужачая джгала. І ў астатні вечар, ідучы на бульвар па люднаму тратуару з гэтым Гарэшкам, старым дзявочнікам і цынікам, афіцэрам яшчэ мірнага часу, чуў ад яго:
Вы простое гэткі ціхоня святы, што не ачунялі, як мае быць пасля хваробы. Так казаў Гарэшка па-конску, рагочучы, і дадаваў: «А, пане браце, люблю зірнуць у прыгожыя вочкі». «Мне таксама люба бачыць прыгаство», – адказаў Абдзіраловіч. «Калі нам хочацца смакаваць хараство абробленым па-мастацку каменю ці на палатне, дык чаму ж не палюбавацца на жывое, Богам створанае хараство?» «Дзіўны чалавек, дальбо дзіўны вы чалавек», – зарагатаў капітан, хоць і няўважна зусім слухаў, а можа і не чуў, што сказаў прапаршчык. «Дзіўны вы чалавек, ведаеце, сучасны манах ці хітры мудрагель, прытварка, который мае любасць у самаашуканстве. Разумееце вы, пане мой? А я, стары грахавод, люблю зірнуць у прыгожыя вочкі. Разумееце вы, прапар?» Яшчэ раз паглядзеў Абдзіраловіч збоку на сівеючыя каля вуха на чырвонай спечанай скурыцы валасы капітана і здзівіўся ад успамінаў сваіх і падзівіў спакою свайму. Падзівіў сябе, што не чуў сораму, што не развітаўся з Карпавічам, нават не паглядзеў, калі яго панеслі ў бок ад іхняй дарогі. Нерваў быццам не было. А капітан распытываўся ў яго, як жылося на Каўказе і як прапаршчык апынуўся тут. «Наш начальнік атрада, казаў ён, таксама толькі што з Каўказа і трапіў проста ў гэтую кашу. Ён гвардзеец, князь, гальшанскі, можа, чулі калі? Баявы, ведаеце, працуе. У палон чырвоных не бярэце, а хто і перадасца яму, не ўцешыцца да сценкі». Я, здаецца, сустракаўся з ім у вайсковага начальства ў Пяцігорску, але ён не рыхтаваўся выязджаць так скора. Ён, кажа, баяўся, што дарогі стануць, што ў яго тут справы ў штабу. Абдзіраловіч размаўляў ціхім, аслаблым голасам. Ён не мог супакойна ўцяміць частых перамен свайго палажэння. Прыгода з дзядком-бальшавіком, яго айкання стаяла яму ўваччу. «Пане капітане, я павінен вас пакінуць на нейкі час і залучыць тут у адну знаёмую сям'ю. Заўтра ўранні яўлюся», – папрасіў ён. Гарэшка задумаўся і падцёр сваю рэдзенькую сівізну ля вуха. «Ано можаце пайсці, ды пільнуйце, галубок, сценкі і плота. Смеху будзе варта, калі згінеце за неасцярожнасць». «Зі-зі», – зняцейку зазвенела міма вуха. Людзі шурхнулі ва ўсе бакі і прыгнуліся. «Во, бачыце?» – крыкнуў яму капітан удагон. «І чорт яго ведае адкуль і хто, свой ці чужы?» Абдзіраловіч аддаў чэсць і трушком пабег за рог дома, спадзяваўся знайсці Васіля ці пабрацца на вакзал. «Так, свой ці чужы», – падумаў ён з нейкім сорамам ці каяннем. «Я не ведаю, хто мне свой і хто чужы. Я дзяржуся дзікага нейтралітэту і ашуківаю тых і гэтых і самога сябе. Няўжо панская кроў, которая цячэць у маіх жылах, маюць тут нейкае значэнне? А што за дурныя думкі? Гэтага не можа быць». І адна палова, которая разумела белых, маўчала, знямела, і другая палова яго, которая разумела чырвоных, вымагала, каб ён знайшоў князя і забіў яго, і каб ён дагнаў Гарэшку і даў яму выспетка пад грудзі, як той даў ляжачаму гаршку. Інстынктыўна за гідаю матнуў ён рукою, которую пажмаў Гарэшка. Частка 13. Яна ведала, што смертухна стаіць блізка, у галавах у яе. «Васілёк, голубец, любенькі», – шаптала яна, трудна вымаўляючы словы. «Што, не заб'юць яны паніча? Ай, Карпавіч, дастаў, бедны Больку. За што ж яны баяны забівалі афіцэра? А ён, за каго ж ён руку дзяржыць? Ды так ён неяк, што не магу яго ўцяміць, як быццам за нас, як быццам не. Бадай, што ні за нас, ні за паноў.
Не можа быць, каб Ігналік проці народа пайшоў. Не такоўскі Ігналік, не павінен. А засмуцителя нашага, кажаш, падстралілі. Авохці, Карпавіч, даскакаўся стары авохці. Хворая ледзь шавяліла перасохлымі вуснамі, пазірала з глыбокіх вачавых ямін тужлівым і трудлівым зрокам і перабірала збялелымі, як белы воск, пальцамі па краюшку коўдры. Лямпачка тускла мігцела, і ў падвале было нудна. Вася грукаў і барабаніў самаварам для печы ў парозе, зрэдку далятаў сюды глухі гул артылерыі і ціхае трашчанне кулямёта. Як словам, вартаўнік круціў кляшчотку. У вакне адбіваўся чырвоны бліск пажарышча. А, Боже мой, затужыла ізноў хворая. Памру, вой не пабачу яго, і ты, галубок, ці жыў застанешся, хто ведае, калі тая завіруха скончыцца. Карпавіч скакаў і дастаў сабе больку. Заўтра ўранні скончыцца, спакойна адказаў Васіль. Заўтра ўранні штурм. Што ж гэта за штурм? Кінемся ўсе раптам на белых і саб'ём іх. А, Божа ж мой, Божа, колька людзей паб'юць яшчэ. Дай вады, авохці, сканаець, твая матка, Васілёк, скора сканаець. Карпавіч наш, можа, там ужо пабачымся. Васіль маўчаў і быў невясёлы. Стук пачулася, як нехта стукнуў пад дзвярамі. Работнік схапіўся за стрэльбу і падбег. Хто? — крыкнуў ён. Я, Ігнат Восіпавіч, адчыніце мне, Васілька. Хворая, забыўшыся на боль, узнялася на локцях і ўстроміла вочы ў дзверы. Ён, шаптала яна. Абдзіраловіч увайшоў. Жыў, цэл, мой любенькі, мой залаценькі, працягнула да яго рукі хворая у незвычайнай радасці, і калі ён схіліўся да яе, цалавала яго дрыжачая, абнімаючы за галаву. І калі ён апавядаў, як выбавіўся і прыйшоў да іх, і калі ўспамянулі беднага Карпавіча, яе апанавалі прыкметна неспакой і нецярплівасць. Васілька, з пакорнасцю і ласкаю звярнулася яна, схадзіў бы, даведаўся, ці пайшлі шукаць Карпавіча. Сканаіць гаротнік сярод чужых, ай, матачка наша найвышняя. Васіль пайшоў. Хворая ўся раптам затрапяталася і падгукнула прапаршчыка. Той недаўменнай з чуццём жалю схіліўся над ёю. Зірнуўшы на дзверы, яна ўся дрыжачая абхапіла яго шыю рукамі і, прыжмаўшы яго вуха да мокрага ад слёз зморшчанага твару, як у трасцы зашаптала: «Мой ты, мой родны сынок, а Васілёк панскі. Перамяніла я вас маленькіх, пераклала, меркувала, шчаслівейшы ты будзеш, мой ты Ігналік. Не, ты Васілька, а ён Ігналік мой». І ўсё дужэй і сударажней прыціскала яго канаючая маці да худых грудзей сваіх. Частка 14. І воз тае пары, як яна памёрла, мінула колькі месяцаў. Абдзіраловіч меў такі характар, што што-небудзь незвычайнае ў жыцці не ўражала адразу душы яго болем і радасцю. У маленстве ён бачыў вялікі пажар перад самымі пакровамі ў вялікім сяле недалёчка ад Крупак. Шалёны агонь, як мятлою, змёў, злізаў і двары, і хаты, гумны і сянніцы. Пагарэлі дзеці і бабы, згарэў увесь скот і сабраны за цэлае лета хлеб. Заможныя гаспадары парабіліся старцамі. Людзі з горай рвалі на сабе валасы, ламалі рукі, горка плакалі, вылі і стагналі. І нават у старога пана Абдзіраловіча кранулася сэрца, і ён, прыляцеўшы на злую прыгоду з сваімі батракамі, кідаўся ў вагонь
і ратаваў падурнеўшых ад страху людзей. Ігналік тым часам хадзіў толькі асцярожна сярод абгарэлага бярвення і мужыцкай худобы і смяцця, хадзіў як старонняя асоба і не мог адчуць глыбокасці людскога гора. Таксама, калі быў на фронце, бачыў спачатку вайны шмат трупаў, ды яшчэ ў адным груду. Іншыя таварышы яго ад гэтага бачання трацілі спакой, сон і апетыт, а ён доўгі час і ў гэтым разе быў толькі пабочным глядзельнікам і ціхім думаннікам. Меў такі характар, што нічога не адчуваў глыбока адразу. Затое ж, калі міналіся дні, тыдні і месяцы, і калі ў іншых людзей слёзы высыхалі, ён патроху ды болей а болей пераймаўся тым, што некалі фатаграфічна адбілася ў яго памяці. Глыбей, а глыбей адчуваў тое, што другіх збівала з ног адразу, а потым пераходзіла ў іх і забывалася імі. А пасля таго пажару прабегла болей 10 гадоў, як давялося быць яму ў Магілёве ў справе паступлення ў войска. Любіў ён гэта ціхамірнае тыповае беларускае места. Любіў яго ціхія завулкі сярод сонных садоў і маленькіх домікаў аб 11 гадзіне ціхога вечара ўлетку. Любіў магілёўскага чыноўніка ў жаўтаватым белым з непрыкметнымі плямкамі на грудзях кіцелю, ведаў, што ў таго ёсць ахвота загаварыць з прыезджым добра апранутым чалавекам і для таго ахвотна зюкаў з ім аб жыцці добрай магілёўскай шляхты ў знаёмых абодвум ваколіцах і засценках, адкуль новы прыяцель чыноўнік і сам родам, і разам з ім ганіў і хваліў магілёўскіх жыдоў. Любіў пасядзець у магілёўскай піўной з напета па-летняму расчыненымі дзвярмі пад зялёнаю вывескую беларуска-амерыканскі бар. У піўной шыравокая, круглавідая, з белаю шыяю і беленькімі мяккімі ручкамі мяшчанка у шырокім зрабенька паркалю капоце частуе гасцей не дужа цёплым півам і ласкавай размоваю, жаліцца на духату і тамуючы, махаюць хвустачкаю перад ружова-потным сытным тварам і пытаецца: «Хлопец вы, айне, а калі не, дык чаму не носіце на правай руццы заручальнага пярсцёнка?» Любіў часам падзівіцца на клум жыдоўскай вуліцы, дзе вас палічаць за важнага купца і па заслузе ацэняць вашу адукацыю, уборы і веданне еўрапейскай палітыкі, а ў аптэцы на рагу замятныя ляпёшкі пагамоняць з вамі прыкладам гэтак: «Вы хочаце пайсці ў гарадской сад? Пожалуйста, лучше за ўсего просто по нашей улице до конца и направо». І любіў сядзець у садзе на лавачцы сярод кустоў акацыі, высока на кручы і адтуль любавацца на Дняпро, лупалаўскія хаткі і садочкі і залацеючыя далі на заходзе сонца. Цямнець, халадзець. Загаманілі па дарожках гуляннікі, завухала аркестровая музыка. За плотам на адхоне дарогі каля тумбаў збіраліся хлопцы-галузы, крычалі па-жыдоўску і па-беларуску, і сярод іхнай кашы нейкі мужык спакойна стаяў, слухаў музыку і ўвесь гам і маўкліва дзіваваўся на ўсё і на гуляючых паноў, адзінокі тут у сваёй белай кароткай світцы з даматканым паясом і ў белай маргелцы. Ну і што ж за дзіва, невялікая ў тыя часы пракуда. Мясцовая публіка гуляла ў садзе, а мужык стаяў за плотам і дзіваваўся на паноў. Але нейкае засмучэнне гарнула душу Абдзіраловіча, быццам сорамна зрабілася яму. Слёзы навярнуліся на вачох, і ён глыбака адчуў усё вялікае гора тых даўніх, мінулых няшчасных пагарэлых, і разам усё вялікае спрадвечнае гора мужыцкай Беларусі. Так бывае з іншымі людзьмі, што не могуць яны памятаваць абы-якога матыву, абы-якога голасу ад першага разу. Затое ж, калі мінуцца дні, тыдні і месяцы, або і цэлыя годы, неўспадзеўкі нечакана з найменшай прыгоды, маючай нейкае адношанне да мінулай пары, у вушах раптам ясна, выразна і з дэталічнасцю падобна загучыць той матыў, і запяець той голас,
і збудзіць у душы абраз даўна пражытога часу і выгукнець асабліва тонкія пачуванні. Старую хаваў ён з Васільком, калі цела ўжо смярдзела, бо нябожчыца пралежала на стале колькі дзён, пакуль вуліцы сцішылись, а после калатніны, і можна было завесці яе на могільнік, скончыць нікому не патрэбную даўготу прыкрых і тупых мясцовых хаўтур. Ні Васіль, ні ён за ўсі гэтыя дні і нават у дзень пахавання маткі не плакалі па ёй і ў душах не шкадавалі, што памёрла, толькі як бы саромелись, што яны так думаюць і чуюцца, працівілі з'ясненню той думкі і таго чуцця і выглядам чэсна маўчалі. Спачатку ім замінаў заняты стол, а после нічога. Толькі ўвечары, як пахавалі яны без поўнай шчырасці, пагаманілі троху аб той, што ўжо не было ля іх і ні разу не будзе ля іх, а між іншым прыемна зліліся абодва думкамі на ўспаміне, як яна заўсёды ірвалася з мураванага падзямелля к жыццю пад саламянай стрэшкай сярод вольных палёў і лясоў роднай старонкі. «Надарма ірвалася», — сказаў Васіль, барабанячы ў парозе бляшаную самаварную трубою і не зірнуўшы к Абдзіраловічу. «Отож надарма», — дадаў ад столу той, лістаючы капітал, і падумаў, што будуць гніць яе старыя косці сярод мураваных падзямелляў чужое Масквы. Пайшлі дні за днямі. Васіль хадзіў на работу, бегаў на сходы, працаваў у камітэце, і Абдзіраловіч рэдка заходзіў да яго, нудзіўся ад дзяньгубства і разважаў, што рабіць. Так было, пакуль не прыкульгаў з бальніцы Карпавіч. Рана яго была зусім не цяжкая і лёгка загаілася, але кулька зачапіла нешта такое, што Карпавіч так і застаўся кульгавым. Ён надта бедаваў, што схаўтурылі бабу без яго, але незабавам уцешыўся з важнай для яго прычыны. Цэнтральны камітэт партыі запрапанаваў яму паехаць у Н у сваю старану і памагчы там таварышам наснудзіць бальшавіцкі лад жыцця. Першы раз давалі такую веру Гаршчку, і дзядок так дужа здаволіўся, што доўга ніяк не ўмеў схаваць свае гордыя радосці. Падбіў ехаць Васіля і не быў працівен, што хлапец намовіў ехаць з імі ў Н прапаршчыка. За прыгожыя відалі упадабаў Абдзіраловіч новае месца. І гулянне па мясцовых ваколіцах было салодкім для яго супакоем ад бальшавіцкай і сабатажнай бесталкоўшчыны на цывільнай службе, дзе пачаў працаваць, калі энная вайсковая камісія звольніла яго па беламу білету. Меў даволі часу, жыў адзінотна ў невялікай і ціхай жыдоўскай сям'і. Упадабаў гуляць і любавацца на прыгожыя відалі наўкол Н і разважаць аб жыцці. Перабіраў у памяці розныя часіны жыцця свайго, асабліва дзяціных гадоў, як знаходзіўся ў крупках, і пэўніўся цяпер, што ніколі не меў ён такога сынняга чуцця да старога пана Абдзіраловіча і да памяці забітай сялянамі пані, якое зазвычайна бываюць у дзяцей да сваіх бацькоў. Яму здавалася, што прынамсі да нябожчыцы маткі ён заўсёды болей чымся да іх меў прыязнасці і як бы кроўнай блізкасці, хоць і не ведаў, што яна не толькі любая для яго нянька-маланка, а яго родная матка. І цяпер разважаў так: «Ну, ведаю аб матчынай тайне, а што ж змянілася ў думках маіх ці ў чуццях маіх? Нічога». Але бесстаронні чалавек, паглядзеўшы на яго збоку і абмеркаваўшы кожны рух яго нутранога жыцця, сказаў бы, што калі прызнанне канаючай маткі нічога не адмяніла ў яго адносінах, хоць бы ў думках да блізкіх так ці іначай яму людзей, маткі, старога Абдзіраловіча, забітай пані, Васіля, дык неўпрыцям для яго самога гэтае прызнанне ўжо адмяніла яго адносіны, ці лепей сказаць, пагляды на яго адношанне да сацыяльнай рэвалюцыі і на ўчасце ў наладжванні новага жыцця. Раней быў ён быццам звонку ад народа, ад сялянскай работніцкай грамады, пазіраў на рэвалюцыйную завіруху так, як некалі на вялікі пажар у сяле.
Гэта значыць так, як можа пазіраць толькі старонняя асоба. Калі раней бачыў, як на кожным вакзале, на кожнай вярсце і чым бліжэй да фронту, дык тым болей катастрафічна гінула жыццё вялікай імперыі, створанае крывавымі мазалямі і потам гэнай грамады, калі бачыў, як разам з тым гінула наўкола астатняя сумленнасць і гінула астатняе спадзяванне, што ком яшчэ зачэпіцца на нейкім сучочку і не разаб'ецца ў дробныя брызачкі пад гарою, калі разважаў раней аб усім чыста, што дзеялася каля яго, дык ізноў-ткі ставіў сябе збоку, воддаль ад народнага няшчасця па-за праклятаю чыртою. Толькі часам плёскаў ён рукамі, як нехта добры над чужою бядою. Цяпер жа адмена яго была ў тым, што, пачуўшы прызнанне маткі, ён быццам пачуў і сябе тою грамадою, ад якой стаяў раней збоку. Калі раней на ўчынкі розных непачэсных ахвотнікаў кіраваць няшчасную людскою чарадою глядзеў, як на ўчынкі адурэлых, которые пакуль што сваволяць бескарана, дык цяпер пільнаваў з асаблівай балючасцю кожную з боку іх няпраўду, хоць і заставаўся яшчэ ў угоду свайму характару толькі пабочным глядзельнікам і ціхім думаннікам. Разам з тым усё болей не любіў тых афіцэраў, што ўсё выязджалі і выязджалі па-за чарту бальшавіцкага панавання, і ўсё болей набіраўся прыкрасці да сабатажнікаў у гэнай чырце. Разам з тым, аднак, усё болей цешыўся, што сам звольнены з войска па беламу білету. Тлумачэнне. Кавалак рукапісу дзвюх душ, пачынаючы ад гэтага радка, узялі не аддалі назад прадстаўнікі акупацыйнай улады, што рабілі рэвізію ў ліпені 1919 года ў рэдакцыі «Беларуская думка», у якой аповесць друкавалася. Частка 15. Вечар. Сонейка схавалася, і толькі на заходзе, над прыціхшым гайком, чырванеецца паласа небасхіла. І сціхамірнае поле, і супакоеныя хаты, і шанатун сад, і бяроза ля пуні, усё зрыхтавалася, каб спаць. І рэдка-рэдка варушыцца на грушцы той ці той галузалісцік. Хочуць пабавіцца з невялічкім ветрыкам, але пакінуты ім, і ён рупіцца памаліцца на ноч і змоўкнуць. Немаведама, дзе дзяваўся той ветрык, бо млоснаю нямотаю падыхала летняе неба, цёмнае і душнае. Скончыўся святочны дзень. Заціхла і Высялкоўская вуліца. Груд мужчын і баб, што сядзелі і гаманілі на бярвенні і шулах, звезеных летам увосень з панскага лесу, патроху рассыпаўся ва ўсе бакі, і ўсё было пад уладай панаваннем жніўныя ночы, што распаўсюдзіла свае хмельныя, цяжкія чары і залезла быццам нехоця ў астатнія куточкі. Заснула зямля. А Міколу Канцавому не спалася. Ён выйшаў з хаты, палашчыў жука, прайшоў скрозь сад і засягаў млеючае ад нямога любоўнага юру поле, па мяжы сярод ужо высокіх і пахнючых канапель. Далёка за лесам на небе пыхалі і тухлі зарніцы. Позны вечар. Прыціхла ў цямноце жыта і пыльны шлях. Позны вечар. На выгане за сялібаю з канца хат, аднак яшчэ даносіцца гоман, порскаюць, тупочуць нагамі нявідныя коні. Начлежнікі выязджаюць. Скрыпнулі вароты, ляснуў завал, а там гаўкнуў сабака, ля калодзежа скрыгнула вага, і адтуль і патроху, адзін за адным, начлежнікі з'ехаліся і пацягнуліся ў цемені па дарозе ў поле. Гей-гей, фью, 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 кось, кось, кось. Ад заднія мальцы, раскапусціўшись на конях, у знізах, таўкаюць іх пад бакі нагамі, а тыя, ані,
патроху дыбаюць, паціху перастаўляюць ногі. І мальцам спачатку не маўчыцца, таўкач свішчыць, блышка на грыбы кадрылі граіць, а Касцючок з другога аддзялення вучань, што па дрэвах, як кот лазіць, то пяець песню. «Моя хвустка на пагодзе дуецца, а мой мілы на вайне ваюецца». Але чары гэтай душнай ночы сцішылі іх, маўчаць. Даволі доўга было ціха, а ціха ўсюды. Пачуўся, здаецца, гоман. Не, гэта крыкнула птушка. Не, не птушка крыкнула, далёка нехта гамоніць ці пяець па дарозе. Вучыцель пайшоў на гукі, а яны дужэлі і чуліся бліжэй. Спелае жыта абступіла энскую дарогу. Сярод жыта за ўзгоркам гаманілі два галасы. Мікола разабраў, што ідуць Іра і Сухавей, той гарэцкі нязграбны вучань. Пэўне да яго. Як добра, як ён рад. Толькі з якімі-то навінамі аб святой справе адраджэння бацькаўшчыны? Трэба паслухаць, аб чым яны гутараць. Мне больш падабаецца, як Упкола скажаць смешнаю паважнасцю Сухавей, бо мне ў яго вершах чуецца тое, што я чую цяпер, тут, пад беларускім небам, сярод беларускага жыта, той шчыра беларускі дух, які ёсць адзнакай іменна беларускай паэзіі, а не якой іншай. А мне Янка Купала, бо ў яго можна знайсці і гэты дух, і апрача таго лепшую, чымсьці ў Коласа, тэхніку верша, адказуюць яму любым голасам Іра. А мне абодва разам радасна выступае да іх збоку з дарогі з цямноты Мікола і вітаецца. І думае толькі і гутаркі аб беларушчыне ўсюдых заўсёды. Яны трошку спужаліся ад неспадзевак, затое з асаблівай радасцю здароўкаюцца з ім. Да вас, Мікола Навумавіч, даруйце, што так спозніліся ў дарозе. Сваім мяккім і крыху дрыжачым густым нутраным голасам кажаць Іра. Да вас і ў важнай справе. Што за важныя справы, нецярпліва думаецца вучыцелю, але церпіць і не пытаецца, пакуль не прыйдуць да хаты. Справы вельмі важныя, але гаварыць аб іх не выпадае на полі, дзялова заўважыў Сухавей. Ну, разумеецца, жартаўліва крычыць Іра, не ў полі гаварыць аб справах, калі наўкола такая паэзія. О, ноч, дзіўная, чароўная ноч, разводзіць яна рукамі ў цямноце, пахнучай араматам спелага жыта. Але, паважаныя сябры, мае бедныя ножачкі прызнаюць усю гэту паэзію, калі мы хоць нейкую часінку, хоць трошачку пасядзім сярод арамату душнай ночы і спелага жыта. О, пасядзім. А ведаеце, тут у бок пад грушкай добрая лугавінка, кажаць Мікола, і вядзе за сабою хлапца і дзяўчыну. Усе садзяцца пад соннай грушкай і маўчаць, і слаба бачаць адзін аднаго. Іра пачынае дэкламаваць, у яе дзіўная добрая памяць. Добрай ночы, зара зараніца, ужо імгла над зямлёю лажыцца, чорнай рызаю ўсё пакрывае, пылам зор небасхіл абсявае, цішыня агартае мяне. Ветерок прыдарожную грушу ледзьве чутна варуша, калыша, міла бомы смяюцца ў цішы, ціха срэбрам грукае крыніца. Добрай ночы, зара зараніца. Ад незвычайнай радаснай прыемнасці быццам саромяцца вучыцелі Сухавей. Хочуць нешта сказаць, каб не маўчаць, і не маюць нічога. Маўчаць яны, маўчыць дзяўчына, маўчыць ноч. А ўгадайце, чыё гэта, пытаецца Іра, каб абудзіць тую цішу. Нябожчыка Максіма Богдановича, у адзін голас адказуюць яны, і ўсім траім робіцца смутна. Маўчаць, баліць, ах, баліць гэтая свежая рана. І ўзноў дэкламуюць Іра. На смерць Максіма Богдановича верш Ясакара, быццам абвяшчаюць яна гэтай ночы, гэтаму жыту, грушцы і ўсяму роднаму полю, і дэкламуючы ўсё болей натхняюць сваім дрыжачым, поўным пачуцця голасам усё жывое і нежывое наўкол сябе.
Вясновая ліра, чароўная ліра, на раніцы грала аб сонцы, і струны спявалі аб зорачнай шыры, і струны спявалі бясконца, і вабілі з гукі зямныя абшары, і песні ліліся ў хвалі, і рэх будзіла таемныя мары, і плакалі людзі ад жалю. Мікола пачуў, як з няцейку капнулі з вачэй слёзы, і маніў сябе ў думках наўрастэнікам, і безвініў, што гэта добра, што плачаць па беспары згасшаму песняру, і рад быў, што яны ў цямноце не бачаць яго слёз. А дзяўчына дэкламавала далей: «Во нельга не плакаць, як блізкі з чужыны а бедных ратаях гавора, бо нельга не плакаць аб роднай краіне, дзе здзекі, пакута і гора. Паэта душа супакою не знала, бо думкі да высі імчаліся. Імчались да пушчы, да рэчнага вала. І граў ён, а струны ўсё рвались, бо спеваў магутныя клікі замоцны былі, завялікі. Са струнамі ліры і струны душы парвались далёка ад роднай мяжы. Пашоў наш паэт той адвечнай дарогай, што ідзець аж да самага Бога, бо полымя з сэрца паліла, не грэла ў тым полымі, сэрца згарэла». І не скончыўшы вершы, звычайна жыццярадасная дзяўчына ўся апусцілася да іх, засмучоных, маўклівых. Маўчаць, падоўга маўчаць. «Адкуль вы, Іраіда Аўгенаўна, дасталі гэты верш?» – пытаецца вучитель. «Нехай скажа сябра Сухавей, бо я змарылася», – адказуець яна. «Я хачу маўчаць і слухаць». «Сказаць вам, дзядзька, адкуль гэты верш, значыцца распачаць гутарку аб усіх справах», – пачаў хлопец. «Але я ўважаю, што нас ніхто тут не падслухае, дык казаць можна смела. Дык вось, бачыце, адзін наш вучань прыйшоў з Менска, з-за дэмаркацыйнай лініі прынёс крыху літаратуры». І хлопец каротка пераказаў усе навіны. «А глаўнае, дык вось што дадаў ён у канцы. На ваше імя вучань наш прынёс пісьмо з Вільні ад нейкага надта багатага пана для перадачы яго сыну, нейкаму быўшаму прапаршчыку Абдзіраловічу. Пісьмо пры мне ў кішэні, аддам, як прыйдзем да вас, бо тут усё роўна цёмна». Калі аб пісьме вучань той казаў у горках на агульным пасяджэнні, робячы даклад аб сучасным беларускім жыцці за дэмаркацыйнай лініяй, там была Іраіда Аўгенаўна. Аб чым піша стары Абдзіраловіч сыну, нам усім вядома. Ён чуець блізкую смерць і хочуць памірыцца з сынам, а разам з тым адказаць яму ўсё сваё багацце. Даведаўшыся аб усім гэтым, Іраіда Аўгенаўна зрабіла заяву, што яна калісьці раней была блізка знаёма з Абдзіраловічамі і што ёй не імецца веры, каб той прапаршчык Абдзіраловіч адгукнуўся на запрашэнне бацькі. Грошы, а гэта грошы як-ніяк беларускія, дабытыя беларускім мазалём і на беларускай зямлі, могуць пагінуць, калі не ўмовіць маладога Абдзіраловіча ўзяць іх, хоць бы цаною прымірэння з нялюбым, ненавідным бацькам. Трэба, каб ён узяў іх. Калі не для сябе, то на справу адраджэння бацькаўшчыны. Разумееце? Ва ўсякім разе грошай гэтай усе ці толькі частка іх павінны цераз рукі прапаршчыка і вашы, дзядзька, трапіць на справу». Вучань не мог выказаць свае думкі так, як бы хацеў. Ён змоўк, спадзяваўся, што дзяўчына паможаць яму расказаць усё вучыцелю, бо яна ж болей за ўсіх у курсе гэтых спраў і сама падала тую думку. Але яна упорчыва маўчала, маўчаў і канцавы, ад неспадзевак і нечаканых і радасных думак, абхапіўшых яго. Вучань мусіў гаварыць далей. «Дык вось, дзядзька, мы прыйшлі да вас ад усіх сяброў, каб яшчэ ляпей абмеркаваць гэтую важную справу, бо вы, мы спадзяваліся, больш за ўсіх нас будзеце цяміць, што і як рабіць.
Мы прасілі Іраіду Аўгенаўну, каб яна разам з вамі паехала да маладога Абдзіраловіча як свайго даўнага знаёмага для перагавораў. Але яна чамусьці надта цвёрда адмаўляецца, згадзілась толькі адправіцца да вас. Для беларускай справы яна ўсё згодна, але прасіла і прашу не намаўляць мяне на перагаворы з Абдзіраловічам, троху нервова сказала дзяўчына. Я ўважаю, што мне ехаць зусім няма чаго. Справіцца і адзін Мікола Навумавіч. А калі ўжо тое, чаму з Міколам Навумавічам не паехаць яшчэ вам, сябра Сухавей? Сухавей не любіў даўгіх гутарак там, дзе яму здавалася ўсё ясным і, канешне, патрэбным для справы. Але тут ён мусіў сабраць усю сваю цярплівасць і далікатнасць. Дык вось бачыце, сяброўка, афіцыяльным голасам на смешна паважанай ноце пачаў ён даводзіць ёй: вам не толькі як старай знаёмай яго, ведаючай усе патрэбныя дэталічнасці абстаноўкі, але проста як дзяўчыне больш выпадае паехаць. Вы ляпей за мяне, ляпей за абы каго з нас, хлопцаў, і, можа, нават ляпей за дзядзькі канцавога здолееце з незалежнай далікатнасцю і асцярожнасцю намовіць Абдзіраловіча. Калі яго злосць на бацьку за тое, што той пан і дрэнны пан дагэтуль не ўціхла і не дазволіць яму ўзяць бацькінага панскага багацця, вы сваёй жаночай далікатнасцю якраз найлепей патрапіце намовіць яго, пэўне, зусім несвядомага беларуса ці рэнегата ўзяць грошы для беларускай справы. Калі ж нічога падобнага ў яго настрою не будзе, і яму, магчыма, здасца дзікім нават нашае ўварванне ў яго асабістыя справы, і ён будзе рад, што дастанець бацькіна багацця, вы ізноў жа найлепей патрапіце ў сваю пару адступіць і толькі папрасіць у яго хоць што-небудзь на нашу, напрыклад, тэатральную секцыю, за нашу помач яму ў зносінах з бацькам і наогул за нашу турбацыю. Я не магу паехаць і не паеду, цвёрда адказала дзяўчына. Канцавы толькі слухаў і нешта думаў. Ноч цямнела і быццам траціла сваю душную мляўкасць. За раніцы пыхалі рэдка, а часцей трапяталіся лісцікі на соннай грузцы. Трэба было ісці ў хату. Частка 16. Добры, слаўны прыяцель Абдзіраловіча, вучыцель Мікола Канцавы, у которага ён гасцяваў, ехаўшы з Каўказа ў Маскву, яшчэ раней часам надта шкадаваў, што гэткі ж здавалася яму здольны і развіты чалавек, які гнась прападаюць для святой справы адраджэння, гінець у рэнегацтве. Але сярод бясконцай рупатнай штодзённасці Мікола забываўся на яго, і толькі тады, як надта ўжо балючай была нястача свядомых работнікаў сярод інтэлігентных беларусаў, ён ізноў уздумываў на прыяцеля і папікаў сябе самога, чаму ў сваю пару не навярнуў яго на беларускую свядомасць. Разам і вінаваціў, і бязвініў сябе за тое упушчэнства, бо ў думках у яго праляцеў той нейкі быццам сорам, які апанаваў яго калісьці, калі пачаў быў агітаваць Ігнася. Мікола не меў даволі часу, каб разабрацца добра ў прычынах сораму, але ўважаў, што тут глаўную ролю згуляла яго вялікая прыязнасць да Ігнася, хварэўшага тады на рэфлексію і індывідуальныя перажыванні, і яго глыбокая пашана да ігнасёвых думак і пераконанняў, як чалавека, которага Мікола змалку ставіў вышэй за сябе па інтэлекту і па агульнаму развіццю. Яму здавалася, ці як бы чулася, што некалі Ігнась сам разгледзіцца і навернецца, і яшчэ павядзець за сабою такіх, як ён, Мікола. Яму здавалася, што наварачваць Ігнася ненатуральны занятак. Дык жа і сорамна было б даводзіць Ігнасю тое, што можна даводзіць хіба цёмнаму, непісьменнаму чалавеку, который нават не ведае, што ён беларус. Апрача таго, Мікола з Ігнасём быў выхаванцам адной школы, у якой абодва былі звычайнымі рускімі,
аб беларускай свядомасці нічога і не чулі, дык і дзеля гэтага было неяк сорамна агітаваць Абдзіраловіча, ці тое быццам даросламу і здольнаму чалавеку выкладаць па-настаўніцку новую азбуку, заместа той фальшывай, якую дала ім маскоўская школа. Ігнась Абдзіраловіч і азбука, хоць бы і новая, гэта ж дапраўды сорам, калі такі чалавек дасюль яшчэ патрабуюць яе. Так разважаў Мікола аб любым сваім таварышу, аднак не ганіў яго, бо ведаў, што і тут ёсць свае важныя прычыны, толькі гэты пункт праз недахват часу быў найболей нез'яснёны для самога вучыцеля. Апрача таго, Міколу Канцавому здавалася, што адраджэнне ў астатні час праз вайну і рэвалюцыю зваявала сабе каласальны паспех, так што няма ўжо патрэбы давадзіць шмат чаго такога, што вымагала даводжання яшчэ ўсяго якіх 5 гадоў таму назад. Яму здавалася, што ўсе рэнегаты беларусы ведаюць аб адраджэнні і аб тым, што павінна адраджацца, і калі не адраджаюцца, дык з прычыны прыкрай людской нядбайнасці і папсаванасці сваёй натуры. Разумеецца, Абдзіраловіч у вачах Міколы залічваўся да катэгорыі нядбайных, а не папсаваных рэнегатаў. Нават для нядбайнасці Абдзіраловіча Мікола прызнаваў важныя безвінячыя прычыны, бо дужа любіў і шанаваў яго. За астатні час Мікола Канцавы часта знаходзіўся ў ажыўленым падвышаным настрою і нават траціў сваю ранейшую нясмеласць, ціхасць і дагодлівасць перад усякім чалавекам. Беларуская праца неспадзявана шырылася вялікім валам у абкружаючым сялянскім моры і быццам шырыла дух ці то нутро вучыцеля. Рух набіраў усё болей сацыяльнага выгляду. Гармонія ранейшых, пераважна ці нават часам выключна нацыянальных асобнасцяў руху з навейшымі цяперашняга часу сацыяльнымі яго асобнасцямі поўніла незвычайнай радасцю сэрца Міколы, бо ён дасканальна пераверыўся, што толькі на шляху нацыянальна-сацыяльным беларускае адраджэнне будзе пэўным і абхопіць шыбка і памысна вялізазныя масы беларускага сялянства. І не толькі сялянства, а дылей беларускага мяшчанства, думаў ён, где яно яшчэ ёсць і маюць у свае ідэалогіі і сваім жыцці шмат беларускасці. Такое мяшчанства Мікола бачыў у некаторых губернскіх і павятовых местах усходняй Беларусі, дзе траплялася бываць яму, і ён ніколі не забываўся ў сваім глухім дзеравенскім куце, што якраз гэтае мяшчанства яшчэ можа згуляць ролю першых байцоў у змаганні з нясходаным, праклятым русіфікацыйным павевам і ўплывам сучасных беларускіх гарадоў, беларускіх у значнай меры толькі па назову. Сацыяльны бок адраджэння захопіць найбольш годныя і надта карысныя, як даволі культурныя часткі непамершанага беларускага мяшчанства. Гарэцкія вучні-беларусы, якія ўносілі ў працу вядомую сістэму і арганізацыю, і з якімі цяпер Мікола і другія вучыцелі мелі добра наснуджаны звязак і бесперастанку зносіны, яны надзеялі яго ў гэтай думцы сваімі паведамленнямі, гутаркамі і дакладамі аб іхняй агітацыйна-асветнай дзеяльнасці на прасторы усяе бацькаўшчыны і глаўным чынам горадскіх ваколіц і наогул усходнія палавінкі Беларусі, где не замінала той дзеяльнасці, як на заходзе, разнавер'е з маскоўцамі, і где сацыяльны грунт быў шмат ляпейшы, болей бо падрыхтаваны. Надзеялі яго і тыя рэзультаты беларускай працы, якія падвышаліся ў сялянстве разам з падвышаннем рэакцыі ў ім проціў бальшавіцкага ладу жыцця. Як прызвычайна шчыраму і мяккаму чалавеку, Мікола сазнаваў, што шчырасць яго гэтай рэакцыі прынцыпіяльна не можа быць абязвінена і пахвальна, бо яна можа паставіць яго побач з ненавіднымі ворагамі народа і справядлівасці, што радавацца асабліва няма чаму, бо ідэя нацыянальнага бальшавізму, гэтае слова мімаволі прыдумалася і склалася ў яго ў галаве,
тая ідэя нікалева не патускнела ў мужыцкай свядомасці і што толькі сучасная форма бальшавіцкай ідэі спрыклілась мужиком дзеля розных прычын звонку, як блакада бальшавіцкай тэрыторыі, і прычын знутры, як камісарскае злачынства і няўмельства. Мікола шчыра зазначаў, што для спакою свае душы, што, мабыць, можа, і зусім не было па яго той радасці, каб гнятучая большасць вядомых яму бальшавікоў не была несвядома для самая сябе маскалячай сілай ці проста варожай для беларускага адраджэння сілай. Міколе, як і ўсім адраджэнцам, было дужа цяжка знасіць тое, што на тэрыторыі Беларусі ў бальшавізму, апрача чужынцоў, ачынуліся і ўзяліся кіраваць беларускім сялянствам якраз найгоршыя, на іх погляд, беларускія людзі, бо абмаскаленыя беларусы, закаранелыя рэнегаты і партыйна тупыя праціўнікі усякага там яшчэ адраджэння, пагарджаўшыя з іх убогай духоўна-фанатычнасцю, беларускаю моваю і ўсім нацыянальна-беларускім. Дык Мікола ведаў прынцыпіяльную цану свае радасці з прычыны сялянскай няласкі да бальшавікоў, аднак радаваўся, бо бачыў у тым настрою сялян карысць для руху. Калі гэткі самы настрой пануе сярод сялян і за дэмаркацыйнай лініяй, думаў вучыцель, дык там правадыры беларускага руху, напэўна, здолеюць к часу адыходу з Беларусі немцаў стварыць беларускае войска і акружнай сілай абараніць бацькаўшчыну. А там, думкі яго ляцелі шпарчэй і губілі парадак і звязак з далёкай ад іх сапраўднасцю. Ажыўлёны, падвышаны настрой ці быццам нейкае нервовае абурэнне, ад якога лёгка хмялілась галава і гарэлі шчокі, было ў Міколы цяпер надта часта. Яно было, аднак, не толькі ад радасцяў, што беларускасць добра пашыраецца, але таксама з тае прычыны, што ён уцягнуўся ў небяспечнае змаганне, якое пагражала страшнай чразвычайкай. Калі прад вачмі плылі абразкі арышту, дапытаў у той чразвычайцы ці трыбунале, хто абстояў бы яго перад бальшавіцкімі дыктатарамі, ён прыемна азяляўся, хмяліўся, расчуляўся. Тут думкі яго ўзбіваліся на Абдзіраловіча. А той пісаў Міколу не якраз, што жывець у Н, што некалі абараніў ад смерці цяперашняга бальшавіцкага энскага завадэвуша кульгавага гаршчка, значыцца блізак да бальшавіцкіх вярхоў і можа вызваліць нават з чразвычайкі. І ён вызваляецца адтуль свайго Міколу. Так летуцеў вучыцель і раптам чырванеў, схапіўшыся, што ў гарачы, грозны час крывавага змагання займаецца такім дзяцінствам. А ўздумаўшы на друга, ізноў шкадаваў, што ў сваю пару не зрабіў з Абдзіраловіча рупнага працаўніка на ніве беларускага адраджэння. Частка 17. На мысль одну аб тым ад болі сэрца млее, Нашто было цябе мне полюбіць? Тваёй быць не магу, на то няма надзеі. А без цябе, о не, я не магу так жыць. Канстанцыя Буйло. Іра Сакавічанка, дачка ляснічага, скончыўшы гімназію УН, поступила на посаду земской настаўніцы у глухой провинции недалечка от Крупак, двора Абдзіраловічу. Яна была на раздарожжы. Хацелася ехаць на вышэйшыя курсы, хацелася памагаць бацькам вучыць малодшых дзяцей, значыцца служыць, зарабляць грошы. Хацелася так неабмеркавана, няясна чаму забіцца ў глухі кут у бедную школку, вучыць дзяцей, чытаць кніжкі і думаць аб нейкіх неспадзяванках у жыцці. З беларускім рухам яна пазнаёмілася яшчэ на школьнай лаўцы. Гімназісты давалі чытаць беларускія кніжкі. Перад службай Ірачка думала так: для адраджэння патрэбны людзі з вышэйшай асветаю, дык яна папрацуюць год-два ў школцы, заробіць грошы, а потым паедзе вучыцца. Ды і ці мала чаго перадумала тады дзяўчына. А выйшла зусім не тое.
Ля крупак яна пранастаўнічала 4 гады, да горак. Ёй шмат хто казаў, што ў гарэцкіх сельскагаспадарскіх школьных інстытуцыях ёсць надта многа свядомых беларусаў паміж вучняў. Яна хацела вырваць з успамінаў тую вясну, назаўсёды зрачыся усякіх любошчаў і ўсёй душою аддацца толькі адной святой працы на ніве беларускага адраджэння. Пераехаўшы ў новую школку, яна незабавам завязала зносіны з горкамі. Там, на першым беларускім спектаклю, яна надта расчулілася ад прыемнасці і разам расчаравалася. Пабачыла, з якімі высілкамі працуе жменька ідэёвай маладзёжы, як мала зроблена, як шмат працы ёсць усюдых. І яна завінулася ля гэтай працы, колькі дазвалялі сілы і час. Сеяла беларускую свядомасць сярод сялян і сялянскай інтэлігенцыі, вучыла не толькі дзяцей, але і дарослых чытаць, пісаць, дэкламаваць і пяяць па-беларуску, а вучыла без беларускіх падручнікаў, бо іх няможна было дастаць з-за дэмаркацыйнай лініі. Гэтая праца захапляла яе ўсю. Доўгі час Іра быццам не мела ані той вясны, ані тога кахання, ані тых успамінаў, быццам забылася на Абдзіраловіча. Але цяпер, дачуўшыся, што ён жывець у Н, што бацька хочаць памірыцца з ім, што, можа быць, шкода для справы ад яго несвядомасці, Іра зноў згубіла спакой, толькі не мела смеласці прызнацца сабе ў гэтым. Ёй здавалася, што зусім не любіла Абдзіраловіча, што ў яе было нешта, што няможна было і любоўю назваць. Але чаму ж, паміма яе волі, думаецца аб ім? Плывуць ужо ўспаміны аб той вясне і хочацца бясконцу ляжаць пад яблынкай у гамаку, зробленым з старога гаспадарскага пехцяра, паціху хутацца заплюшчанымі вачмі і апалымі ад невядомай беспрычыннай зморанасці рукамі. І чаму першы раз вопаўзуць у голову такія нядобрыя думкі? Думкі аб тым, што працуе бясконцу, а дзе ж радасць асабістага жыцця? Было толькі раз, толькі з ім. І тады ж працавала. Чаму ж тады вясна была ўсцяж святам, сонечным, радасным святам? А цяпер? Ці ж так ужо і не будзе асабістага шчасця? А годы лятуць. І яна ўжо не падобна да сябе на картачках, здыманых у энскай фатаграфіі ў тую вясну. Ужо няма таго вясёлага радаснага смеху у дзявоцкіх вачох, няма той маладзенькай дзявочай свежасці. Сэрца сціскаецца ад засмучэння. І самой сабе сорамна за думкі гэтыя. То ж здрада святой справе. Ці можна шкадаваць сіл, прыгажосці, маладосці для адраджэння бацькаўшчыны? Бегла ў хату, ставіла на расчыненае в акно грамафон і завадзіла нешта першае, што траплялась пад руку. І сорам чула, што ў будзённы дзень, калі ўсе людзюхны працуюць у поце чала на жніве і сенакосе, яна парушаюць сельскую цішу нібы светататным грамафонным крыклівым пяяннем. Гарні бульбу з печы, у торбачку ды на плечы. І нервовым, смешным ёй самой рухам рукі адкідала іголку і слухала звінячыя ў вушах раптоўныя моўчкі пустога пакоя. Не хацела абедаць. Бегла пад яблынку і клалася на гамак тварам ніц на падушку, быццам мімаволі патрошку гуталася і прыціхала. Паўднёвая жніўная сонейка пазлачала лісцё ў садзе і прабіралася скрозь яго нават да калыханай дзяўчыны. Гдзесьці гудзела пчала, і далёка на шляху тарарахалі пустыя калёсы. Ківаўся лісцячак на яблынавым сучку, ківаўся ражок хвусцінкі на яе прыніклай да падушкі галоўцы. Спіць яна. Спіць, не спіць, усё чуець, ведаюць, а быццам спіць. Не можа заснуць, думае думай Іранька. То ж не ў гамаку яна гутаецца, а ў люльцы сваёй дзяцінай, як была маленькая. Падпаўзаюць мухі, прыкра неадчэпныя, аж пад
посцілку да дзіцёнка, робяць яму яшчэ душнен, і тады бабулька, нянька, чуючы варушэнне баржджэй, налягаюць на пачопкі і пяець нашу дзіўную музыку дзяціных гадоў. А ідзі, котце, у лясок, прынясі ты ірцы паясок, а ідзі, коце, на рынак, прынясі дзяўчынцы разынак, а ідзі, коце, ва таржок, прынясі паненцы піражок. Цішэй, а цішэй скрыпаець люлечка, ды сонейка прабіваецца скрозь посцілку і варушыць паненачку з пелянатаю, пяець нянька тое, што цяпер іраньцы ўспамінаецца, не то нудная, не то сонная. Сядзела котачка на кухні, у яе вочачкі папухлі. Чаго ж ты, котачка, плачаш? Ці піцькі, ці есці хочаш? Ні піцькі, ні есці хачу, па сваёй жалосці плачу. Пяець бабулька песню, якую пяяла сваім дзяцём і якую соладка сама слухала 80 год назад таму. Думае іранька, чаму з бабамі сяння жаць не пайшла, от бы не нудзілася. Уранні з расіцаю па халадочку люба і лёгка жаць, а за дзень замлеець спіначка, і сорам жа, каб яе постаць ды адзаду цягнулася. Хруп-хруп, шуміць серп, распаўзаюцца жучочкі, казюлечкі і божыя кароўкі. Кінула сівая мышынка з-пад камлышкі да свае норухны. Дарма не пайшла ты сянні з бабамі жаць, іранька. Сніцца табе на сонейку няведама што, і млець тваё сэрданька. Так ташнавала дзяўчына аж да вечара. То ляжала, то бегала, спакою сабе не знаходзіла. А калі ўсё паснула ў ціхім сяле, і маркотны месяц паплыў па сінім небе, а нейкія адзінотныя трывожныя ваблокі абміналі яго і трывожным ветрыкам варушылі спячы сад, Іра выйшла з хаты і глядзела на чорна-крывавы мак на градох, дыхала паветрам ад красуючай табакі і слухала тую цішу. А пастаяўшы, хадзіла па садзе, варочалась у хату, хадзіла па сваім пакоі, ішла ў парожні кляс, хадзіла там, гледзячы праз тускла блізкае шкло на ясны месяц, і зноў ішла ў свой пакой, дзе в акно было адчынена, а праз яго цягнуў свежы халадок. Школа яе дзялілась вузкім калідорчыкам на дзве палавіны. У адной быў кляс, а ў другой жыла настаўніца. Другая палавіна была шмат меншая за першай. Гэта быў адзін вялікі пакой з адгароджаным тонкаю драўлянаю пераборкаю кутом, у якім настаўніца спала. Ля адной сцяны стаяў даўгі вялікі стол, увесь закладзены кніжкамі, нотамі, рознымі паперамі і грамафоннымі кружэлкамі. Паміж столамі в акном стаяла пляцёнае з ракітніку крэсла з высокаю адкінутаю спінкаю, надта добрае для сядзення зморанаму ці летуцённаму чалавеку. Ля другой сцяны шырокая мяккая канапа, а на ёй гітара з чырвонаю стужкаю, а з двух канцоў канапы крэслы ў беларускім стылю з рэзьбаю, вялікія, цвёрдыя і простыя. На сценах без шпалераў вісела невялічкая карта Беларусі, а над ёю, абвіты беларускім паяском, вісеў маленькі партрэт у рамцы Янкі Купалы. На другой сцяне быў Тургенеў, і колькі выразаных з ілюстраваных часопісаў і проста налепленых на паперу фатаграфій беларускіх літаратараў і дзеячоў. Два вакны былі ў сад. Адно ўсё загароджанае хатнімі краскамі, другое ўдзень паказвала праз сябе клумбы з прыгожымі буйнымі краскамі, некалькі градак згароднінаў і далей невялікі садок, некалькі яблынак і слівак, кусты шуры і парэчак. На градох было дужа многа цвітучага добрага маку з густа-чырвонымі вялікімі ляпёсткамі і ўжо некалькімі досыць буйнымі мачынкамі. Тут жа блутаўся вусаты кручаны гарох, звісаў з высокіх уваткнутых сукаватых кійкоў сваімі кволымі кручастымі вусікамі.
пачынаў цвіцець белафіялетавымі дробнымі красачкамі. На клумбах расла табака, ляўкоі, пахнучы гарошак і яшчэ некалькі розных красак, і клумбы і грады разрасліся густа і багата, нават дзіка, не ведалі штодзённага пільнага дагляду і буялі самадумам. І ўзноў маркотны месяц і ціхі сонны сад цягнулі дзяўчыну з яе цеснага пакойчыка туды, где ў цямноце буяў гарох і чарнеўся добры мак. А ці надоўга? Пастаяўшы безнадзейна сярод прыгожых ды невясёлых моўчак ночы, сярод тае пакутнае начы, зараз бегла назад у цясноту свайго пакойчыка. Ідучы па вузкай тропцы, што зарасла нізкай, стаптанаю травіцай, перапечкаю і безыменнаю мураўкаю, Іра сашчыпнула чырвоны, выгнуты з чорным плямам пасярод маковы ляпёстак і неўпрыцям ірвала яго ручкаю, падносячы да вуснаў. Прыйшла, накруціла грамафон, паставіла веснавую казку, а сама села ў пляцёнае крэсла, прыхінулася спінаю і заплюшчыла вочкі. З грамафоннай трубы ляцелі свежыя і звонкія, як вясна, гукі скрыпкі, а дзяўчына наперакор ім дэкламавала з Канстанцыі Буйло: «Я каханне маё пахаваю ў душы, спакой сфінкса на твар налажу, і хоць сэрца ад болю сканае ў грудях, я нічога табе не скажу». Астанаўляла грамафон, ішла да вакна, садзілася і глядзела ў заліты бліскам месяца сад, аблёгшыся падбародкам на пастаўленыя ручкі. Частка 18. Сухавея і Міколу Канцавога арыштавалі і адаслалі ў энскую чрезвычайку. Гэткія навінкі прынёс настаўніцы Хаім-перакупшчык цераз некалькі дзён. Дзяўчына надта ўразілася, але ўцяміла, што марудзіць тут няможна, і паспяшыла ў горкі. Яна была пэўна, што пісьмо таксама папала ў чрезвычайку, і хаця не ведала, што з гэтага можа быць, але баялася, каб за яго не абвінавацілі арыштаваных у шпігоўстве. Гарэцкія хлопцы стараліся супакоіць яе, але і самі зусім страцілі пэўнасць настрою, бо не ведалі, за што схапілі іх сяброў, і баяліся, каб іх без віны не расстрэлілі. Пасля нарады даручылі Іраідзе Аўгенаўне, як дзяўчыне і найменш падазраванай, ехаць у Н даведацца, у чым іх вінавацяць, і прасіць, каб іх аддалі на парукі школьнай рады і вучыцельскага хаўрусу. Ніхто не падняў цяпер старога пытання, каб яна перагаварыла з Абдзіраловічам таксама аб пісьме і аб грашох. Калі Іра раненька прыехала ў Н, ужо і там чулася другая палавіна лета. Іра адвыкла ад места, але чула прыемнасць ад клуму, люднасці і культуры. Пільна ўглядалася яна ў знаёмае, даўна бачанае, але ёй замінала думка, як то пашчасціць вызваліць арыштаваных. Наняўшы номер у гатэлі, скоранька справіўшыся, яна з нейкім тамаваннем у сэрцы выйшла на вуліцу і шыбка пайшла ў чрезвычайку, каб за адзін дзень паспець зрабіць усё, што там трэба. Дом, дзе змяшчалася страшная бальшавіцкая установа, быў добра знаёмы дзяўчыне. Да вайны ў ім была епархіяльная школа. Іра хадзіла туды на вечарынкі, на скокі. Толькі цяпер мала хто хадзіў міма таго дома, і то сярод вуліцы, бо дом з каменнаю сценкаю і тратуарам быў высока абгароджан і абвіт калючым дротам. Калі настаўніца падышла, ля варот стаяла вялізазная фура, поўная салдацкімі булкамі белага хлеба, і салдаты кідалі хлеб з яе на зямлю на падсцеленыя коўдры. Іра не пайшла туды, а на ганак, з бакоў якога стаялі два чырвонагвардзейцы з карабінамі. Яны запыталіся ў яе перапуск, а як паказала свае дакументы, дык старшы салдат сказаў, што гэтыя дакументы для іх пляваць, а трэба перапустку ад мясцовага каменданта. Падзякавала і пабегла шукаць каменданта места.
Шмат каго пыталася, дзе ён жывець, ды ніхто не ведаў, каго яна шукаюць, і казалі, каб ішла ў савет, і салдаты не ведалі. Адылі нейкі хлопчык газетнік, у якога купіла газету, сказаў, што ўпраўленне каменданта за мастом ля вакзалу. Скора падышоў трамвай, яна села і паехала. І там, ля каменданцкага дома, на вуліцы шмат было салдатаў і розных людзей. Упускалі туды толькі тых, хто быў савецкі служачы ці знаёмы салдатам, а іншых не. Іра доўга не магла ўразумець, у чым справа, што яе і яшчэ нейкіх сялян і яшчэ нейкіх людзей з места не пускаюць. І ніхто нічога не ведаў, каго яна толькі не пыталася. Прыдзверныя салдаты крычалі: «Паспейце, паспейце, чаго лезеце», а хвост інтарэсанта ўсё павялічваўся, і ўжо за спінаю ў Іры стала блізка 10 чалавек. Усё тое не вешчавала ёй нічога добрага, але цвёрда хацела быць для справы незвычайна спакойнай і цярплівай. Аж выйшаў, як відаць, пісар і пачаў раздаваць чаканнікам белыя білецікі. Ды не ўсім, бо іншыя панайшлі з бакоў і тыркалі яму прад вочы сінія білецікі, і тым нічога не даваў. Пакуль Іра разгледзела, што на яе белым білеціку стаіць ля пячаткі абы як наскрабаная дата заўтрашняга дня, пісар крыкнуў: «Сінія, прыём, пачынаецца!» і схаваўся. Сінія рынуліся ў дзверы, тузаючысь і нягледзячы на салдатаў стрэльбамі, а белыя, быццам вінныя ў чым, недаўменна адышліся і аглядались. Іра станула ля абгрызенай канём ліпкі, каб абдумацца, што рабіць. І да яе падлез нейкі мясцовы чалавечак з нямытым тварам сярод канцоў пастаўленага каўняра, чорны як жыт, але з добрай вымовай, і сказаў ёй зусім нячутна, што ён можа памяняцца білетамі. Іра была рада, бо ўжо поўдзень мінуўся і мог прапасці адзін дзень зусім, і хацела памяняцца, ды пачула на сабе нечы пільны пагляд, зірнула туды і ўвідзела нейкага тоўстага з зялёным хворым тварам чалавека у шабадраным чыноўніцкім пальце, который паглядам гаманіў з ёй аб тым самым, што і чорны. Іра занепакоілась, каб з гэтай менкі не трапілась абы якой прыкрасці. Няхай лепей прападзе цэлы дзень. Тагды чорны пайшоў да сялян, а шабадраны чыноўнік зблізіўся да яе, заплюскаў губячымі сорам вачмі і сказаў, дастаючы з рукава сіні білецік: «Не карыце згаладнялага і дайце, што ласка ваша». Іра памянялась на білецікі і дала чыноўніку 3 царскія рублі, а каб не видзець, як ён кланяецца, як па зялёным твары паўзець слязіна, шыбчэй пайшла міма людзей і салдатаў у канцылярыю. Сабраўшы ўсе дакументы ў жменю, яна стала ў невялікую чараду перад пісарскім столікам і з жахам убачыла канец другой чарады, што цягнулась у нейкі калідорчык да дзвярэй зачыненага пакоя з дошчачкай над ім «Камендант». Ужо пайшла першая гадзіна папоўдні, і Іра надта каялась, што не зрабіла менкі білетаў трохі раней. Яна паказала свае паперы пісару, той не ўзяў іх і сказаў, каб прыходзіла заўтра, бо сянні камендант усё роўна не паспеець прыняць. Іра, быццам нясмелым, адэлі настойлівым голасам запытала: «А ці не можна дастаць перапуску без каменданта?» І потым цвярдзей дадала: «У мяне ўсе дакументы ў парадку, вот». Яна ўжо адна толькі стаяла перад пісарам, і ён доўга чытаў і разглядаў яе паперы, а тады сказаў ёй: «Дык чаго вы ад нас хочаце, таварыш? Мы перапустак у чаразвычайку не выдаём. Вы даеце савет. Калі вы хочаце купіць бацінкі, то, напэўна, не шукаеце іх у аптэцы. Я вас проста не разумею, чаго вы хочаце. Даруйце, мяне да вас паслалі за перапускам з чаразвычайкі, не сама ж я выдумала. Таварыш, не спірайцеся. Не маглі вас паслаць да нас, бо перапускі ў чаразвычайку мы не выдаем ужо блізка месяца. Я разумею, толькі скажыце, будьце ласкавы, напэўна, хто ж цяпер выдае? Савет, разумеецца. Звярніцесь там да каменданта савецкага будынка, вуліца Карла Маркса, быўшая беларуская гасцініца. Кожны дурань вам пакажа. Дзякую». Іра, спацелая, выбегла на вуліцу і была рада, што развязалася з гэтым пісаром і што на вуліцы ўсё спакойна.
Сядзяць пад плотам безуважна цярплівыя сяляне, а там лузгаюць сланешнікавыя семечкі, седзячы на лавачцы салдаты, і з абгрузненай канём ліпкі валіцца жаўцелы ліст на выбіты цагляны тратуар. Савет быў недалёчка, і Іра спадзявалася яшчэ паспець да 2 гадзіны дастаць перапустку для ўваходу ў чрезвычайку, хоць для заўтрашняга дня. У савеце ёй лёгка далі ля дзвярэй перапуск, і яна шыбка пабегла на гару па лесвіцы да пакоя нумар 3, дзе была агульная канцылярыя, прымаў дзяжурны пісар. Аднак ля гэтага пакоя стаяў вялікі груд чаканнікаў, і Іра, змораная і раздражнёная, прыхінулася да сценкі. Яна згубіла надзею зрабіць сянні хоць што-небудзь і шкадавала дарма патрачанага часу. Разгарнула газету, каб за чытаннем супакоіцца і сабраць патрэбныя думкі, пакуль не выгукнуць яе номер. Вочы няўважна бегалі па газетных радках, а розныя думкі таўпесіліся і не слухалі аднай найлепшай. Чаго ж я так хапаюся? Паспею, болей цярплівасці. Дзень добры, пачула яна ля сябе і шыбка ўскінула вочы. Ах, дзень добры. Я вас не пазнала, звонку зусім спакойная, а ў душы прыкра, згубіўшыся ў парадку, глядзела настаўніца на Абдзіраловіча і скарэй падала руку яму, бо забылася. Ён паціснуў злёгку і прыязна яе ручку, і дзяўчына пачула прыемнасць, даткнуўшись да яго рукі. Ён быў у шынелі без пагоны, у шапцы без какарды, з чарнейшым ад аколушу плямкам ад яе. Значна памужнеў. Пастарэлі яго карыя вочы і былі пад вачмі збоку зморшчынкі, якіх раней яна не бачыла. Вусы не галіў, а толькі падразаў. Каб не той самы мяккі з прыемным тэмбрам голас, яна адразу не пазнала б яго, ці ён здаўся б ёй чужэйшым. Неяк неўпрыцем адсунуліся ад чарады чаканнікаў да вакна. Ён не пытаўся, па якой справе яна тут, але пацікавіўся, які намярок на яе білеціку. Пабачыўшы, што 315, сказаў, што яна дарма будзе чакаць сянні, бо прымуць толькі да 300 номеру. Так сказаў яму знаёмы пісец, якога ён выгукнуў з канцылярыі праз прыдзверніка. На яе твары адбілася такое нездавальненне, такі жаль, што ён падумаў, што яе прывяло сюды нейкае гора, жаданне знайсці ратунак. Хацеў спытацца і зноў змоўчаў. Яны выйшлі з савета і пайшлі па вуліцы к бульвару. Калі вы, Іраіда Аўгенаўна, не маеце ніводнага знаёмага вінціка ў гэтай новай пішучай машыне, дык доўга, бескарысна будзеце стаяць у розных чарадах, сказаў Абдзіраловіч. Не, нікога не маю, а можа і маю каго, ды не ведаю, бо толькі сяння прыехала сюды. Мне патрэбен перапуск у чрезвычайку, каб навесці там спраўкі аб арыштаваных. Аднаго з которых вы добра знаеце. Хто ж гэта? Вучитель, свядомы беларус, Мікола Канцавы. Ён у чрезвычайцы? Ну, ага. Боже мой, Мікола, добры, слаўны Мікола у энскай чрезвычайцы? Гэта ж няшчасце. Ці якая абмылка? Трэба ж яго ратаваць. За што, у чым справа? Іраіда Аўгенаўна, скажыце. Або я сама ведаю, пытаннем адказала яна. Прыйшлі, ператрэслі ўсё чыста, забралі ўсю перапіску, некаторыя беларускія кніжкі, арыштавалі самога, а з ім аднаго вучня з горак, таксама свядомага беларуса, Сухавея. А за што? Ніхто з нас не ведае. Баімся, што за беларускую працу абвінавацяць іх у контррэвалюцыі і расстрэляць. О, барані Бог, гэтага не можа быць. Вы несправядліва дрэнна думаеце аб бальшавіках. Невінаватых не могуць забіць. Дзяўчына нічога не адказала, і яны моўчкі прайшлі палавіну алеі ў гарадскім садзе. Яна засмуцілася, ён гэта заўважыў і надта хацеў, каб даўжэй пабавіць з ёю і супакоіць яе. Ігнат Восіпавіч зірнула на яго Іра сваімі круглымі шэра-галубымі вачмі. Не будзем удавацца ў крытыку бальшавіцкага ладу. Толькі ўсімі сіламі памажыце ратаваць нашых заарыштаваных, бо крый Бог чаго. Гэта будзе такая страта, каб вы толькі маглі ведаць. Яна нервова паправіла жменьку валасоў ля вуха і змоўкла зноў.
Ну так. Ну, разумеется, казаў ён. Толькі ж вы загадзя не прымаеце так да сэрца. Я думаю, што ўсё абойдзецца зусім не так страшна. Хацеў ён супакоіць дзяўчыну і ўздумаў на ладнейшы час, калі вучыўся разам з канцавым. Я ўсімі сіламі буду вызваляць свайго любага Міколу і яго прыяцеля, бо каб і вы толькі маглі ведаць, як цаню я канцавога. Вы яго цэніце як наогул добрага чалавека. Я ж цаню яго яшчэ як працаўніка на ніве адраджэння бацькаўшчыны. І страціць яго было б для мяне таксама больна, як некалі было больна, калі памёрла моя мамуся. Ах так, ваша мамуся памёрла. Памаўчаў і падумаў, потым сказаў: «Праўда, я не магу так адчуць гэтай балючасці ад яго смерці як беларускага працаўніка. Не мог бы. Я нават не ведаў, што ён іграе ў руху такую роль». Абдзіраловіч пачуў, як незлавімая прыкрасць чапнула яго радасны настрой. Прыкрасць з'явілась таго, што яна так уважна гаворыць аб другім, якім не мог быць сам. Але ён не хацеў видець прычыну гэтым і шукаў яе ў сваёй непрыхільнасці да ўсякай заядласці. «А шкода», — сказала яна. «Што шкода? Што я не ведаю ўсіх вартасцей Міколы, ці што не працую так, каб мог адчуць?» «Усё разам», — коротка адказала Іра і падняла з дарожкі жоўты кляновы лісцік. «Вот добра, што вы навучыліся гаварыць па-беларуску», — сказала і прыязна зірнула на яго сваімі круглымі шэрымі вачмі. «Раней, здаецца, надта цяжка гаварылі, слаба ўмелі, ці не хацелі?» «Не думайце, Іраіда Аўгенаўна, што з мяне ўжо такі дрэнны беларус. Хто ведае, каб я быў у свядомай беларускай сферы, можа, і я рабіў бы нейкую карысную для бацькаўшчыны справу». Слова «бацькаўшчыны» сказаў з павольным націсканнем, быццам набіраючыся смеласці ці часткай жартлівасці, абараняючы сваю ранейшую недзеяльнасць. «Я надоечы нават слоўнік маскоўска-беларускі купіў, знайшоў выстаўлены ў вітрыне». «Праўда?» — сказала яна ціха, з працягам, нясмела радасна, з нарастаючым чуццём уцехі, і так паглядзела такім самым паглядам у самую душу яго, што пачуў незвычайную салодкасць. «Ну то вот вам. Дарую гэты кляновы лісцік», — дадала яшчэ. І з нечаканай для яе невыгоднасцю ўтуліла вочы ў дарожку. «Дзякую», — таксама нялоўка і ціхенька прашапацеў ён. «Загаварылі аб бацькох», — вярнулася яна. «Даруйце мне, Ігнат Восіпавіч», — падняла вочы. «Што я не сказала адразу, не ведала, як будзе лепей сказаць ці пачакаць. У Сухавее было пісьмо да вас ад вашага бацькі. Адзін гарэцкі вучань прыйшоў за дэмаркацыйнай лініі і прынёс. Пісьмо таксама невядома, дзе цяпер. Бацька ваш хварэе, кліча вас да сябе». «Боже мой, колькі мне сянне неспадзевак і навін», — сказаў ён і мімаволі закрыў твар далонямі. Яна моўчкі зірнула на яго і радасна, нявідна здрыганулася. Частка 19. Неспадзяваныя навінкі для яго на тым, аднак, не скончылись. Як гэта бывае часам у жыцці, яны пасыпались на яго і ў чародныя дні, быццам такая паласа была ўжо яму наканована. Ён даведаўся ў чрезвычайцы, што канцавога і Сухавея забралі па даказу за контррэвалюцыйную агітацыю і шкодную для бальшавіцкай уласці прапаганду сярод сялян, што на парукі вучыцельскаму хаўрусу або школьнай радзе іх не аддадуць, што патрэбны дзеля іх вызвалення прыгаворы камітэтаў беднаты і што пабачыцца з імі можна будзе толькі ў суботу, і то пры варце. Забегшыся да Іры, ён у мякчэйшых словах пераказаў усё гэта безнадзейнай дзяўчыне і паведаміў яе, чакаючы яе прысуду, што надумаўся сянне ўвечары пайсці да гаршчка прасіць рады дапамогі. Ён спадзяваўся, што да вечара пойдуць у сад, што яна згодзіцца пайсці з ім гуляць, хоць і прыкрыя навіны прынёс ёй, што нават ёй трэба троху расхадзіцца на свежым паветры ад розных прыкрых думак. Ён спадзяваўся, што прыкрасць, накінутая падзеямі на іх гэтае пабачанне,
павінна зараз мінуцца, што між ім і ёю зноў павінна быць тое ж нешта добрае, як тады ў садзе, калі дала кляновы лісцік, што прыкрасць тая нават пойдзе на карысць іх шыбчэйшаму збліжэнню і жаданай любай дружбе. Ды дзяўчына засмуцілася надоўга. У сад з ім не пайшла і ўвесь час думала і казала аб суботе, каб прыходзіла барзджэй, каб пайсці з Абдзіраловічам да арыштаваных. Іра засмуцілася, што вызваліць сяброў не так лёгка, як гэта раней чамусьці здавалася, і што ў яе самой з няцейку так апалі рукі ад безнадзеяння. Было ёй смутна і прыкра так, што аж наракала на сябе і на сваю паўсёдную жыццярадаснасць, которая вот цяпер яе пакінула, і яна чула нейкі непрыемны нялад у адносінах да яго, да Абдзіраловіча. Выйшаўшы з гатэля, Абдзіраловіч не ведаў, куды яму дзецца да вечара, пачуў нуду і пусткі ў настрою. Перайшоў на другі бок вуліцы, задумаўся і мімаволі застанавіўся. Падняў голову і паглядзеў на вокны другога паверха ў гатэлі, дзе быў яе пакой. Калі нешта варухнулася ля вакна, ці яму так толькі здалося, ён засаромеўся і борзда пайшоў па вуліцы пад той канец, дзе жыў Васіль. Васіль быў у даму. Ён толькі што прыехаў з камандзіроўкі, ляжаў на ложку ў ботах і адпачываў. Быў нейкі надта змораны, схудзеў і здаўся Абдзіраловічу жалкім, невясёлым. Даволі маўкліва прыняў ён даўно нябачнага госця і папрасіў выбачэння, што будзе ляжаць. «Можа, чаю хочаце?» – спытаўся ён. «А вы самі?» – адказаў той. «І я сам хачу», – адказаў Васіль, і паціху быццам стары устаў, схадзіў да гаспадыні і троху весялейшы сеў на канапку. «Вось змучыўся ў камандзіроўцы, каб вы ведалі», – сказаў ён, гледзячы некуды міма гасцёвай галавы. «Хлеб у сялян рэквізавалі?» «Рэквізавалі». Яны доўга маўчалі, і кожны думаў сабе сваё. «Раскажыце, Васіль, што-небудзь пра вёску», – папрасіў Абдзіраловіч. «Як мужыкі прымаюць рэквізіцыі?» «Як прымаюць?» – скоса усміхнуўся Васіль. «Вот так сабе, як і где каламі, где чым». І зноў абодва змоўклі надоўга і думалі пра вёску кожны па-свойму. Абдзіраловіч думаў, што вёску трэба прасвяціць, што тады яго ўспамінкі аб тым, як аднойчы ўцёк з дому на сенажаць, абедаў з касцамі пад лазовым кустом і качаўся па араматнай трошкі толькі павялай скошанай траве, што тагды толькі яны нічым не засмуцяцца, ні тым, як маленькі галавасцік таўкач даваў кукішы панскім партрэтам, ні тым, што камбеды могуць не даць патрэбных прыгавораў Міколу і Сухавею, і будзе надта неўспадзеўкі нядобра. Трэба прасвяціць. Васіль думаў аб тым, што калі яго зноў пашлюць, ён папросіць, каб з ім паслалі не толькі смелых чырвонаармейцаў, але і добрых агітатараў. Абодва думалі і доўга не знаходзілі пэўнасці. Вёска. Дзярэўня. Я ж яе люблю. Але дзіўною любоўю, которая найляпей азначаецца вядомай прыказкай: «Нудна ў розні, цесна разам». З балючай чуласцю не знашу, калі цяпер лаюць і ганяць яе за прагавітасць і папікаюць цямнотаю і дурасцю. Але ў глыбокасцях душы свае, калі з безрадаснаю абмежаванасцю плаваюць у васпамінках яе ганебныя малюнкі, сам бязлітасна ганьбую і папікаю, складаючы ўсё ў сваім схварэлым сэрцы. Люблю і ненавіджу разам. Заўсёгды бывае так, што і месяца не мінецца, як для клумнага места пакіну яе знелюбелую, і ўжо хочу шмат чаго дараваць ёй. Ужо мне крыўда, што аб ёй тут, у месце, так мала гавораць і так помала пішуць, як быццам яна далёка-далёка, недзе за морам-акіянам. Калі бачу, як цяпер мясцовы пралетарыят тоўпіць у часе адпачынку кінематографы і тэатры, спяшаецца ў бібліятэкі чытальні, халяруюць на зборках і сходах,
усюды голасна гамоніць аб сваіх правах і цвёрда, няўхільна абараняе свае інтарэсы, я думкаю пералятаю ў мізэрную глухую беларускую весь, і чуццё зайздрасці к месту, і чуццё пагарджання да яе, і боль за яе, і сорам за яе ахопліваюць мяне і гнятуць, ціснуць, давяць. Як забойцу на месцы злачынства нейкая нясходаная сіла цягнець мяне кожнага кірмашовага дня на мясцовы рынак дзівавацца на вёску. Як выглядаеце на цяпер пры бальшавіцкім ладзе нашага няшчаснага жыцця? Збялелыя, схудзелыя дзяцьвішча мясцовай галоты і худыя, вынуроныя жанкі ў зношаных мясцовых уборах туляюцца там кола мужыцкіх вазоў, з просячым забеглівым тонам і з насілу захаванай злосцю заварочаюць цэны. Дзядзечка родненькі, ці не засталося з дарогі трошку хлебца? Нямашака хлебца няўважліва, дайжа не зірнуўшы, адказуюць той: «От каб на табачку», быццам без усякай цікавасці дадаець, аднак ён зараз. І доўга цярпліва чакаець на гразкай плошчы пад макраватым туманным імглівым восенным небам, ці не дзюбніць у яго на табачку. От дажыліся казакі, ні хлеба, ні табакі, разважаюць он у голас. За грошы нічагенька не дастанеш. І даведаўшыся, што газета каштуюць не 5, а калі то а 35 копеек, незацікаўлена адхінаецца ад хлопца-газетніка і ўзноў з нуднай, як тое восеннае неба, цярплівасцю чакаець. І няма яму абсалютна ніякай справы да ўсяго на свеце. Няхай княжыць і валадаець, хто хоча, абы толькі дастаць табачкі, да і так крутка правесць яе да хаты, каб дайжа сусед не даведаўся аб тым і не прыйшоў пазычыць дробачкі. І толькі на каротенькі момент ажыўляецца і цягнецца наперад, пакідаючы воз свой, калі чырвонаармейцы з аўтамабіля раскідаюць галоце дармовыя лістоўкі, прысланыя на рынак агітацыйным аддзелам з экспедыцыі. І ўжо не такая мне крыўда, што і цяпер на страніцах мясцовай бальшавіцкай прэсы няма жывога твару вёскі. Сорамам заірдзелись бы шчокі яе небесстаронніх абароннікаў. Ох, цёмныя убогі нашыя хаты, мізэрны выгляд хат, мізэрна духоўнае жыццё яе насельнікаў. Дай жа ў момент найвялікшых перакрутаў жыцця і найвялізазнейшых зрухаў, нават у гэтым бурлячым віру, у гэтым рагочучым вулкане рэвалюцыйных падзей, калі маюць што з'есці, дык з'ядуць у вёсцы з брудам і пылам, абальюць стол, выпацкаюць грудзі і вымасляць пальцы, быццам квач аб калёсную памазку. З'ядуць дар натуры так, як дастаецца ён проста з уроды, з зямлёю, з шалупою. Калі маюць там з чаго вопратку пашыць, дык пашыюць яе так, што хаця пячурны чалавек апранае яе, не хораша і мулка, то і подаўга, то закаротка, то дужа крыва, то дужа коса, ну якраз так, як шэрыя амсціслаўцы дражняць белых гаршчынцаў на вілачках Божы страх. І мізэрнае жыццё, і нуднае жыццё. Няма тут кніжак, няма тут мастацтва, ёсць тут карты і апешалыя мізэрныя думкі. І няма прыгожых перажыванняў. Няма прынаднай макроты чуцця аб адважных рэвалюцыйных страмленнях. І калі ёсць пачаткі таго ў людской маладосці, дык надта паспешна загняцець іх бруд. Астанецца клядзьба, лаянка і злосць. Дык расказаць вам што-небудзь пра вёску, перахапіўся Васіль. А вот як быў я ў гэтай камандзіроўцы, дык трапіў на зборку ў адной дзярэўні Пятровіцкай воласці з Мсціслаўлем. На зборкі цяпер ходзяць найболей маладыя, которых старыя, каб прымелі, дык бы з'елі. Ну, па важных справах прыходзяць пакрычэць і пабрахацца з маладымі і старыя. Маюць такі гадоў 50 з вялікою барадою, крычыць: «Браткі, якая цяперечка слабода, калі табакі нема!»
Ёсць у мясцечку, то там не прададуць. За 8 хочуць хунт мукі. Я стаў пасылаць сына, а сыну яго гадоў 25. Дык ён быў на фронте, разгультаюўся, не ідзець. А другі бацька пытаецца: на якім фронте? У нейкіх Кірпатых. Во-во-во, і мой жа такей не хочуць, каб бацька табаку куріў. Баіцца, што не хопіць хлеба да нові. А я скажу: якое табе дело? І ну яго лаіць. Схапіў я ножык папужаць яго, ды ён змоўчаў. А пасля каіць: няправда, калі станець Ленін здароў, не будзець вам, старым, такой раскошы. Я яму: не, праклятыя, здохніце з галадухі з сваімі самакратіямі. То ён мне ў адказ: чаму вам, старым, здаровым не быць? Вы да 20 гадоў без парток хадзілі і не стрыгліся, а з 18 лет у падрядчыка Лявонова ў Маскве тачку цягаў. А цяпер цераз Мікалая Крыважэрнага 3 гады ў Кірпатых адсядзеў, у акопах па 3 дзён начэй не еўшы. Я на яго: вэн, уцікай з мае хаты, куды хочаш. Праўда, паслухаў бацькі, узяў шапку, выйшаў. Тут усе старыя аж равуць: ты маладзец, такіх душагубаў на дыбе вучыць. А некаторы бацька яшчэ паддае: Аўрам святэй свайго сына нёс Богу на нож калоць, і то сын Ісак маўчаў. І тады ўсе: праўда, праўда. Аж выступаюць самы ўжо, відаць, пачэсны і разумны бацька і верзіць такую штуку. А мой жа сукін сын нейкіх кніжак палітыцкіх дастаў і чытаюць. Усё народнае, нельга хлеб прадаваць, калі ў каго ёсць лішні. А жонка на мяне гаворыць: на што я 5 хунтаў мукі занёс за 5 8 табакі ў мясцечка Пятровічы. Тады я кажу: а табе якое дело? Я хадзяін, ды яе па карку. А сын падбег, ды каіць: не имеешь права бить. А я на іх: вэн з моей хаты, як то я не имею права бить свае жонкі. От тут старыя то рагочуць: ха-ха-ха. Выходзяць малады і кажуць: товарищи, цішэй, даволі дуреть, ды сыноў глядзець, надобе дело рашаць, як школу адчыніць. Але ніхто не слухаюць, усе галдзяць бесталаччу. Выходзяць другие малады і кажуць: товарищи, школу надобе не беспременно адчыніць. У 3 дзярэўнях нема школы, у 2 шкандзіных і ў Гарэлаўцы. І між нами, товарищи, нема ніводнага светлага чалавека. Усе мы цёмныя. Яму неўзбунт крычыць самы разумны бацька: не слухайце яго, ён толькі навчыўся языком брехаць. Лес-то то дармавэй, а пра налогі, як школу адчынім, ён нічога не сказаў. І тут другі бацька: сажань дроў пастанавілі па 40 рублёў, вот тут і жыві. А там нехта яшчэ дзярэць ва ўсё горла: мне некага ў школу пасылаць. А сына і дачку пытаецца малады: а лапці хто будзе мне плесць, крычыць той. А сам ізноў пытаецца малады: я ўжо за сваіх 40 гадоў наплёўся. І старыя ўжо пастанаўляюць: не надыбе вучылішча, не надыбе. Дзяцей патворіць нечага. Там яшчэ каторы бубніць: вунь Анісавы выўчыліся, цяпер кажуць на бацьку, што каб саветаў слухаў. А якіх жа саветаў? А вот такіх, у кажнай хаце ёсць савет. Савет гэта значыцца ўся сям'я, і даўжон адзін чалавек пакаряцца яму. А хатні савет сельскаму, а сельскі валасному і так далей. Ага, закрычаў Аніс, я сам хадзяін, ды буду пакарацца вам. Вам не спанараўна, што я табаку на хлеб мяняю? Не надыбе мне такія цары. А таму ў адказ другі яшчэ і жарты строіць: нічога, браткі, куріце, а калі не дагледзяць етыя шыбельнікі, дык і самагонку ганіце. А не хапіць хлеба, няхай бальшавікі даюць, а то цераз іх завод зачынілі, спірту не гоняць. Выходзіць член камбеда і кажуць: не, таварышы, хто будзе самагонку гнаць, хлеба няхай не просіць, а будзе расстрелян. Як толькі сказаў, усе старыя аж равуць: ага, дык нас будуць страляць, як хлеба не хопіць.
А вохчі, рятуйця, нам едкага начальства не надыбе, не. Васіль змоўк на нейкі час, бо патроху разгарэўся і хацеў шмат чаго пераказаць. Ён зірнуў на Абдзіраловіча, як той слухаець яго пераказы, і заўважыў, што госць той цікавіцца, ды нешта маець сваё пільнае ў галаве і не мог сцяміць, ці госць углядаецца ў яго, ці заўмысліўся і глядзець на яго, а не видзець. Абдзіраловіч адхіліў вочы, ён пад канец не слухаў, як мае быць, і не чуў, бо ўгледзеўся ў Васіля, шукаючы ў ім падабенства з панам Абдзіраловічам. Падобнасці ў выглядзе знаходзіў болей а болей і аж пужаўся неведама чаго. А Васіль хацеў казаць і казаў яшчэ. Казаў аб тым, як абсуджалі на зборцы пытання, высунутыя маладымі, аб адчыненні кааператыўнай крамы, якая ёсць прыкладам у жыдоў у мястэчку Пятровічах. Прапазіцыю правалілі старыя за тое, што маладыя хацелі пасадзіць у краме сваіх таварышоў, а старыя іх, каб прымелі, дык бы з'елі. Ён казаў, як старыя крычэлі: ага, і грошы на краму надабе, дык згары яна, не надабе крамы, не надабе, не надабе, пойдзем, браточкі, дамоў. Казаў, а госць усё углядаўся ў яго, і потым, каб не збіцца з сваіх думак, каб толькі слухаць і далей думаць, запытаўся: ці ж так адны старыя ва ўсім вінаваты? Я чуў ад многіх, што бываюць наадварот, маладыя на старых уселі і цяпер і ездзяць на іх колькі хочуць. Сказаў і думаў, што нос у Васіля ады стар бацькін, старога пана Абдзіраловіча, і што каб той стары пан падзівіўся цяпер на свайго гэтага сына і паслухаў яго, што было б. Што было б, каб ён даведаўся, што гэты бальшавік, работнік, сын яго родны. Не адны старыя ва ўсім вінаваты, адказаў яму Васіль. Ёсць за што ганіць і маладых, але ў ідэйнасці, бясспрэчна, старыя нічога не варты. Праўда, з боку маладых. Ён памаўчаў, замысліўся, а дылі загаманіў. Можа, і праўда, я здаўся вам, Ігнат Восьпавіч, не бесстароннім, дык я скажу яшчэ колькі слоў, каб паказаць, якая свалата ёсць і сярод маладых. Павадзіў мяне ў дарозе адзін бедны жыд, каваль. Ён ехаў у паэцкі савет па зялеза. Ён прыхільнік камуністычных парадкаў, а наказаў мне пра маладых свайго сяла столькі чаго, што ўсіх іх проста павесіць трэба. Сяло беднае, дык усе маладыя ішлі раней у свет, у гарады, а цяпер паварочылись дамоў гультаямі, бандытамі і пад штандарам бальшавізму здзекуюцца над усімі сялянамі. Жывуць паразітамі, паўлезлі ў камітэт беднаты, і ніхто іх не зачапі. Старшыня камбеда, яшчэ даволі малады блазнюк, быў засуджаны ў Маскве за ўбійства. Сёлета ўлетку так пабіў граблямі сваю братоўку, жонку брата земляроба, што тая памучылася колькі дзён і памёрла. Брата ўсадзіў у чаразвычайку, быццам за контррэвалюцыю, а бацьку штодня лупіць, чым пападзя па галаве, ганяець старога на работу, а сам п'янствуе ды гуляець сваёй бандаю. У некаторых валасцях сяляне паўсталі, сказаў Абдзіраловіч, напалавіну пытаючысь. Ну, паўсталі, разумеецца, у тон яму адказаў Васіль, і засмуціўся складкай абурэння на вуснах, а шчокі яго гарэлі ад гутаркі. А потым сказаў, яшчэ горай тое, што даручаюць давіць паўстання і караць паўстанцаў такім байсцем крывасмокам, як розныя п'янюгі з быўшых афіцэрышак, як гэтыя розныя гарэлікі. Сказаўшы тыя словы з вялікай злосцю, Васіль схапіўся, што і госць яго, быўшы афіцарышка, ён пачуў цёпла на шчоках і скоса зірнуў на Абдзіраловіча. Злосць, аднак, не мінулася. «А што такое? Хто гэты гарэлік?» – спакойна спытаўся госць. «Нейкі п'янюга капітан, а можа, нават быў і жандармам калі-небудзь. Убіўся ў ласку к нашаму Карпавічу, наўчыў яго п'янстваваць, іх паслалі давіць паўстанне і яны. Яны без міласэрдзя парастрэлівалі зусім невінаватых людзей, цёмных сялян». «Што ты кажаш?» – спытаўся Абдзіраловіч парушаным, але такім голасам, у якім сам помала чуў патрэбнага пачуцця
і зганіў сябе за тое. Васіль вельмі расстроіўся, але не хацеў паказаць усяго сябе. У дзвяры забарабаніла гаспадыня, увайшла з самаварам, тоўстая, сівая ў замасленай блюзцы і пантофлях. «А я прыйшоў прасіць, каб вы завялі мяне к Карпавічу», – сказаў Абдзіраловіч Васілю, калі яна ўсё паставіла на стол і выйшла. «Буду прасіць яго, каб памог вызваліць з чаразвычайкі майго арыштаванага таварыша і яшчэ аднаго чалавека». «Добра, пойдзем», – коротка сказаў Васіль, наліваючы гарбаты. «Зараз, як нап'ёмся». Настрой у абоіх зламаўся і змяніўся. Васіль не чуў той зморанасці, апяшаласці, а быццам гарэў у трасцы ад патрэбы нейкага дзеяння, творчасці, змагання. Ён апякаўся гарбатаю, адразу неўпрыцям з'ядаў увесь кавалачак цукру, хоць хапацца ж не было зусім куды. Шчокі яго ўсё гарэлі, а бровы насунуліся на вочы. Абдзіраловіч пачуў тут нейкае палягчэнне ў адносінах да Іры, быццам пераверыўся у нечым радасным і меў права сказаць: каму гэта патрэбна?» «А што ды што патрэбна? Ці беларускае нацыянальнае адраджэнне, ці яго дружба з дзяўчынаю, таго і сам добра не цяміў, ды і не стараўся абдумаць. Быццам гэтыя дзве акалічнасці толькі заміналі таму, каб назаўсёды знішчыць магчымасць расстрэлу невінаватых людзей». Пад прозвішчам Гарэліка працаваў у месце Н сярод бальшавікоў капітан Гарэшка як тайны агент вялікага маскоўскага хаўрусу вызвалення Расіі. Хаўрус меў мэтаю адрадзіць ядзіную і недзялімую расійскую імперыю і рассылаў сваіх людзей скрозь па ўсіх яе быўшых частках. Капітана Гарэшку, як беларуса родам, паслалі працаваць на Беларусь з вялікімі сумамі грошай і важнымі даручэннямі самага сакрэтнага характару. Між іншым, было даручана яму знайсці патрэбных людзей для арганізацыі сялянскага паўстання, самому пралезці ў чырвоную армію, заслужыць ласку ў бальшавіцкіх кіраўнікоў, папасці на ўсмірэнне бунту і задавіць яго з незвычайнай шалёнай жорсткасцю. Між іншым, было даручана яму, каб як толькі мага, а вывесці з Масквы цераз заходні фронт за межы савецкай тэрыторыі аднаго друзлага архірэя, важнага сябра хаўрусу вызвалення, таго, што некалі быў архімандрытам у манастыры, где спасаўся Гаршчок, прадаў драгацэнную панагію важнага гістарычнага значэння, і вывесці яшчэ яго двух глаўных супрацоўнікаў, манахаў Паісія і Нікадзіма. Калі ўвечары Карпавічу прыйшлі Абдзіраловіч і Васіль, там было сярод дыму ад табакі шмат рознага бальшавіцкага камісарства, мусіць быць у гасцёх ці на якой радзе, але скора ўсе разышліся, апрача аднаго, відаць, блізкага прыяцеля Гаршчку. Гэта быў высокі мужчына ў чорным крытым кажушку і вялікіх халявістых ботах, яшчэ не стары, але закладзістаю барадою і сівеючай галавой, быццам усаджанай у вялікія чорныя акуляры. «Таварыш Гарэлік», – сказаў яму Гаршчук, кульгануўшы ля столу, – «напрацаваліся мы з табой сяння добра, аж надта. Я ўважаю, што маем права сянняшні вечар прабандурыць, а?» «Я тоже так думаю, што прабандурыць», – адказаў той вельмі знаёмым Абдзіраловічу голасам і пачаў круціць папіроску, седзячы за сталом блізка лямпы, ды адхіліўшыся ад яе. «Ах, божухна, ці ж гэта капітан Гарэшка?» – памысліў Абдзіраловіч і з неспадзяванай нясмеласцю пільней агледзеў Гарэліка, а той і віду не падаў, што адразу спазнаў быўшага прапаршчыка. «Ну ды ён жа, ён», – думаў Абдзіраловіч і глядзеў на добра віднае ад святла лямпы вуха і шыю Гарэліка. Ён, гэта яго чырвоная, спечаная скурачка п'яніцы і дзявошніка, на якой цяпер так адраслі, засівелі яго мякенькія валасы. Ён! Гэта была для яго першая неспадзеўка.
А гэта, брат, мае даўныя людзі, павёў у іх бок рукою Гаршчок, кажучы Гарэліку сваім грубым, але не праціўным голасам. Адзін таварыш Васіль добры камуніста, а другі не ведаю, але чалавек нічога сабе, толькі дужа доўга самавызначаецца. «Гэй, Ахмед!» – крикнуў ён у прычыненыя дзверы другога чарнейшага пакоя. «Давай скарэй вячэру, што там маеш, каб цябе, каб...» А потым павярнуўся і спытаўся. «Ці ж вы, Ігнат Восіпавіч?» – падказаў яму Васіль. «Чаго казаць, кагды нясу?» – адгукнуўся Ахмед. «Ці ж вы, Ігнат Восіпавіч, яшчэ і цяперака не паспелі сваім самавызначэннем? А я ж вам казаў, бавіцца не выпадае. Каб ногды не спазніцца, забыліся?» – зірнуў ён на Васіля з-пад сваіх сівых кучаравых валаскоў і кульгануў нізенькі ля столу. «Забыліся, ай не?» «Не, забыцца я не забыўся, але бадай, што і вызначыўся». «А, ну, цікава!» – крыкнуў Карпавіч. Падняў голову на яго і Васіль. Толькі Гарэлік не заўважаў і апускаў клубкамі дым. «Я, бачыце, як беларус, патроху знаходжу сябе ў беларускай нацыянальнай і сацыяльнай свядомасці». «Не зусім я нешта цямлю», – сказаў чуць прыкметнай насмешкаю Гаршчок. «Але чаму гэта патроху?» «А што тут цяміць?» – загаманіў Гарэлік. «Таварыш, як відаць, самасційнік яшчэ аднай, здаецца, зусім новай беларускай фармацыі. Украінскіх то я добра знаю, бо расстрэльваў сваімі рукамі, як быў на паўдзённым фронце». Усе троху помаўчалі, бо зрабілася быццам прыкра. Тады Карпавіч неўспадзеўкі сказаў: «Ой, то і я знаю самасцейнікаў, нават беларускіх. Двух гэткіх прывялі ў нашу чрезвычайку за контррэвалюцыйную прапаганду. Але не іму веры, каб таварыш Абдзіраловіч займаўся тым самым, чым яны». Карпавіч кульгануў, сеўшы за стол наўпроці яго, і ўстроміў свае вочы ў яго вочы. Абдзіраловіч не заплюскаў і даволі спакойна сказаў: «А ці не ведаеце, якіх фамілій? Можа быць, якраз у гэтай справе я і прыйшоў да вас прасіць помачы і рады». «А, вунь яно што!» – ухільна адказаў Гаршчок. «Ды, можа, после аб гэтым, а цяпер не пагрэбуйце, што душа мае, тым і прымае», – запрашаў ён госця на вячэру. Як не адпрашваліся Васіль і Абдзіраловіч, адкіселі вячэраць. Ахмед, татарын з Несвежу, быўшы салдат, а цяпер не то дзяншчык, не то кухар, разам са стравай падаў чаркі і бутэльку каньяку. Абдзіраловіч, здаецца, ужо з год, як не меў прыгоды не толькі піць, але і бачыць гарэлкі. Гутарка цяпер спачатку не ляпілася, але Гарэлік і Гаршчок націснулі на чаркі і загаманілі весялей. О, шмат чаго незвычайнага пачуў Абдзіраловіч ад іх, калі паўпіваліся і пачалі буруздзіць абы што. Колькі раз парываўся ўцячы адгэтуль, бо чуў, быццам нешта ліпкае, жудаснае наліпаецца на яго, а ў горле сцісне дыханне, калі яны хваліліся абодва адзін перад адным сваімі паслугамі рэвалюцыі, як забівалі людзей. Ён бачыў, як прыкра было Васілю, як той часам мучыўся, бачыў і сам тож мучыўся, але цікавасць, бо гэта было для яго навіною, змяншала яго мукі. Ён шкадаваў, што трапіў сюды ў гэткі дрэнны час і губіў надзею дайсці парадку з Карпавічам у сваёй справе і выпрасіць помачы для вызвалення Міколы і яго таварыша-вучня. А Карпавіч выслаў Ахмета ў кінематограф, ці куды ён хочаць, пазачыняў дзверы і пазавешваў вокны, прынёс яшчэ каньяку і ў збане цеплаватай летняй вады, ды апанаваў гасцей п'яным гоманам. А памагаў яму, быццам жартуючы, Гарэлік. «Дрэннае, брат, дрэннае тваё самаазначэнне», – казаў Гаршчок Абдзіраловічу, калі язык у яго зусім плетухаўся. «Дрэннае, брат мой», – стукнуў ён яго па плячу кулаком, «бо ўсё гэта панскія штучкі, каб пасварыць нас пролетарыяў.
Я ведаю, ты панскі сын і глядзіш на мяне і смяешся, думаеш, напіўся чалавек як свінтус, а яшчэ бальшавік. А я, брат ты мой, п'ю не з радасці, а з гора. Гора нам вялікае. Колькі пролетарыяў згубілі, кроў разлілі, а рэвалюцыю яшчэ не ўратавалі ад паноў усяго свету. Не, брат ты мой, во што я табе скажу. Налівай мне яшчэ гарэлік, і я хачу выпіць з гэтым беларусам, і няхай жыве рацыянал, інтэрнацыянал. Няхай жыве. Няхай жыве, крычэў п'яны гарэлік. Крычы, а то расстраляю за контррэвалюцыю, ну? Няхай жыве, сказаў Абдзіраловіч, а Васіль церабіў пушанку з канзервамі, каб іх не слухаць, і не слухаў засмучоны. Ну, таварыш, дзёрнем за вашу самасційную мову і за Богам створанае хараство, ці што? Не за хараство нашай мовы, бо яна, таварыш, пакуль што маласкобленая і некультурная, а за жывое, Богам створанае хараство, за девачак ці што? Так буруздзіў гарэлік Абдзіраловічу, нібыто надта ўжо п'яны, што і нічога не разумее. Але націснуўшы на некаторыя словы, быццам будзячы ў свайго субяседніка даўныя і толькі ім вядомыя ўспамінкі, ён так зірнуў у вочы Абдзіраловічу, што той як слова чуў. Я цябе пазнаў, і ты мяне пазнаў. І не дзіва, але дзіва, што дзе гэта мы сустрэліся, і што з таго ўсяго будзе, так? І на гэтым ён не застанавіўся, а пачаў пераказваць Абдзіраловічу, чаго кульгаець Карпавіч, быццам той не ведаў. Ён намаляваў яму абразок, як сам раніў Карпавіча, а Карпавіч заманіў яму п'яным языком. Не пераказуй яму, таварыш гарэлік, не пераказуй, чуеш, ну, лепей, бо за цябе ён ведаеце аб тым, ён жа мой даўні знаёмы, а ты чуў гэта ад мяне толькі чуеш? Ну, ён сам там быў. І на гэтым не застанавіўся капітан, а пачаў пераказваць Абдзіраловічу, як яны з Карпавічам сцішылі мужыцкі бунт. Уводзяць іх да мяне ў штаб. Бунтаваўся? Бунтаваўся, ксценцы раздзяваюць, вядуць у другі пакой, чуем трах, валіцца і галавою стукнецца, і так аднаго і другога, і 20-го, і 30-го. Два родных браты былі, Паповічы, левыя сацыялісты-рэвалюцыянеры. За правадыроў былі. Адзін аж млеюць, белыя крэйда, ногі падламуюцца, зубы калоцяцца, і словам не можа сказаць, заікаецца. А другі, яшчэ падны Карпавіч, што? А другі, брат, малайчына, спакойны, галаву дзярэць, хоць ведае, што зараз і яго раздзенуць. Падводзіць яго, бунтаваўся, змагаўся з гвалтаўнікамі, хочаш, каб цябе расстралялі? Хачу. А, маладзец, ну раздзявайся. Расшпіляйце сарочку. Косцік, будь смялей, кажа брату. Можа, чаго хочаш? Прасі, кажу. Напісаць запіску матцы. Пішы, а малодшага вядзіце. Самлеў той, павалаклі, а гэты крычыць: прашчай, Косцік, я пішу маме. А сам на кавалачку паперы хапаецца, пішаць, і рука, праўда, дрыжыць. Дарагая мамулечка, не плацьце, так трэба, Косціка ўжо павялі. Стрэл заваліўся, гэта ён, зараз я цалую. Не дапісаў. Схапіў я ноган і ўсадзіў яму кулю ў лоб. А? Маладзец? Абдзіраловіч слухаў, як загіпнатызаваны нечым смярдзючым, гідкім, быццам нешта ліпкае, жудаснае наліпаець на яго, а ў горле сцінаюць дыханне.
Гаршчок п'ець, убіўшы в вочы ў дол. «Ну, мне пора да хаты, я болей не магу. Трэба адпачыць», – сказаў Васіль з нясхованай прыкрасцю і ўстаў. «Не прымай да сэрца, Васілёк», – спрабуе жартаваць п'яны Гаршчок. Васіль кінуў на яго пагляд, як расчарованы вучань на вучыцеля, за которага стануў вышэй і злосна сказаў: «Дык няма чым хваліцца, калі забілі больш невінаватым, чымся вінных». Ён і Абдзіраловіч пачалі апранацца. «А ці не будзе па дарожцы і мне з таварышамі?» – звярнуўся больш да Абдзіраловіча Гарэлік і падняўся з застолля на свае дыбатыя ногі. У голасе меў цынічную, Абдзіраловічу зразумелую спакойнасць, выглядаў невінавата спакойны, быццам нічога не разумеў, дзеля таго яму ўсё тое, што хоча Васіль, прыстаець як да сцяны гарох. «Іван Карпавіч, будьце ж ласкавы, памажыце», – з прыкрай прыніжонасцю, але з вялікай стараннасцю прасіў Абдзіраловіч, выхадзіўшы: «Памажыце вызваліць іх з Вастрога, бо хоць прысягну вам, што арыштаваны яны хіба па абмылцы і ні ў чым проці савецкай уласці не вінаваты. Будьце ж ласкавы, не забудьцеся». «Добра, добра. Калі так, дык і я іх зараз выпушчу». «Добра, добра», – марматаў ля дзвярэй Гаршчок, кульгаючы. На вуліцы Гарэлік яшчэ ляганка спытаўся ў Абдзіраловіча, у каторы яму бок. «У гэты? О, то і я з вамі якраз таварыш», – сказаў ён. «Што? А вы туды?» – крыкнуў ён з праступаючай насмешкаю Васілю, который паспеў ужо крыху аддаліцца ад іх. «А мы сюды, бывайце, бывайце», – старанна крыкнуў ён не столькі з-за сябе, колькі за Абдзіраловіча, і як слова не заўважыў, што той не прыстоіў, каб падаць ім руку на развітанне. Калі стукат яго ног па тратуары заціх уводдалі, Гарэшка азірнуўся ў розныя бакі спячай пустой вуліцы пад сонным бліскам месяца ў трэцяй квадры, безмалімонна падхапіў Абдзіраловіча пад пашку і ціха загаманіў у свежым ядраным паветры ранавосеннай пары. «Ну, пане мой, каб ведаў, што увіджусь тут, я з вамі, разумееце, прывёз бы паклоны і прывітанні ад Аляксандры Мікалаеўны і князя». Абдзіраловіч пачуў у гэтых словах цверазеючага капітана, сказаных так зняцейку, спробу пашчупаць грунт, але была ў іх зусім відная насмешка, а таксама паказанне сілы дужэйшага над слабейшым. Ён подаўга думаў, як адказаць, і выйшла так, што зусім змоўчаў. Тады капітан пачаў казаць далей: «Ці ж вас, пане мой, не цікавіць, як маецца ваша даўная знаёмая Алечка?» «Па-даўнейшаму Алечка, а цяпер, то праўда, княгіня Аляксандра Мікалаеўна Гальшанская». «Жывое Богам створанае хараство», – казаў той, – «што?» «А вы адкуль ведаеце?» – спытаўся неўспадзеўкі для сябе Абдзіраловіч, хоць пачынаў надта крыўдзіцца і намерыўся асадзіць нахальнага капітана. «А я, пане мой, не дужа даўно з Каўказа. Ну што ж вам цікаўнага сказаць? Мікола Мартынавіч, хоць я і з ім знаём мала, болей, са слоў князя, выехаў сямейкай у Румынію. Усе выехалі, апрача, праўда, Алечкі, дзеля таго, што князь такі з ёю пабраўся. І гімназіі не скончыла. Ну, разумеецца, гэтакі завірушны час. Вас мы з ёю ўспаміналі. Казала, што вы чалавек добры і ёй чалавек любы, але мяккасць ваша не даспадобы ёй. Князь мяне пазнаёміў з ёю. Цяпер яны абое выехалі адтуль, туды, куды камандзіравалі князя. Ну, а вы квіт за квіт раскажыце, пане мой, аб сваіх прыгодах з той пары». «Я працую на савецкай службе, так, як і вы, таварыш Гарэлік, толькі вы, здаецца, на вайсковай, а я на цывільнай». «Так, разумеецца, так. Што? Вы па гэтай вуліцы?» «Добра, добра. Дык вас, кажаце, не дзівіць, як гэта з кульгавым сябрую?» «Што?» «Я нічога не кажу, але мне, калі не тое, праўда,
што наўздзіў вашы гэны маскарадце, як лепей сказаць, не ведаю. Так, наўздзіў, кажаце? Ну, але ж, пане мой, дасцё чэснае слово, што нікому нічога не раскажаце, так? Абдзіраловіч нічога не адказаў. Яны падышлі пад самы дом, дзе ён жыў. Месяц ліў сваё соннае святло, а недзе на другой вуліцы за рагом вартаўнік затрашчаў кляшчоткаю. Гарэшка ўзяў Абдзіраловіча за борт пальта, схіліўся і з націсканнем слоў прамовіў яму ў самыя вочы. Чэснае слово, пане мой, дасцё вы мне, што свой язык не распусціце, але не такое, калі памятаеце, як далі ў Маскве. Што? Я не лічу патрэбным даваць вам нейкае слово і ніякага слова не дам. І будьце ласкавы троху супакоіцца, сказаў Абдзіраловіч, адхіліўшись ад прыкра тухлага гарэлачнага паху. А, то так. Ну, добра. Гарэшка пастаяў нейкі час моўчкі, задумаўшись. Калі вас можна бачыць на кватэры, спытаўся потым ён. Абы калі, як вярнусь са службы, толькі не ўноччы. Добра, дабранач, бывайце. Яны разышліся, не даўшы рук. Абдзіраловіч пазваніў ля дзверцу, чакаў, пакуль адчыняць, і чуў, як патроху заціхалі гукі ад шыбкай і шырокай хадні гарэшкі. А сонны месячык схіляў свіжэй на свяжэючым небе. Частка 21. На ўсходнім фронте Чырвоная армія дужа пабіла белую армію. З гэтай прычыны ў месце Н бальшавікі назначылі свята на суботу. Бедная Іра Сакавічанка не магла ў гэты дзень пабачыцца ў Вастрозе са сваімі сябрамі, бо ўсё ўсюдных было па-святочнаму зачынена. Трэба было чакаць яшчэ цэлых 7 дзён. Парадзіўшыся з Абдзіраловічам, пастанавіла яна за гэты час з'ездзіць у сяло, дзе быў канцавы вучыцелем, і дастаць паперу ад сельскага камбеда, што арыштаваны не ёсць пэўны шкоднік для бальшавіцкай уласці, што камбед бярэць яго на свой адказ да самага суда. Спадзявалася таксама дастаць нейкую паперу і сухавею ў горках. Вярнуўшись з зарэчча, куды хадзіла дагаварыць сабе падводчыка Балагола, Іра сустрэла на лесвіцы ў гатэлі Абдзіраловіча. На вуліцы ўжо хадзілі з песнямі, з музыкай, насілі штандары, і куламеса з розных адарваных гукаў ляцела аж сюды на лесвіцу, і дзяўчына хацела шыбчэй забегчы ў свой пакой і схавацца ад усяго. Гэтая няўважнасць дзяўчыны пры спатканні чапнула прыкрасцю, і так ужо, як самому здавалася, зчарваваны яго настрой. Ён ішоў за ёю без той радасці, якой жадаў і на якую спадзяваўся. Думаў, што яна маўкліва вінаваціць яго ў тым, што нічога не дапамог ёй у вызваленні арыштаваных, і дзеля таго і з ім такая. І сам пачынаў вінаваціць яе за гэткую дзявочую легкадумнасць, з якой яна дарма так на яго думае і абніжае рознымі справамі прыемную любасць асабістых яго з ёю адносін. О, Божахна, як замарылася за гэтыя дні, як зусім дарма ні для чого. Ох, сказала, прастагнала Іра, кінуўшись на крэсла і абшчапіўшы галаву рукамі. Як дарма, з малай ахвотай перабіў ён, што маглі, зрабілі. Абое подаўга маўчалі. У пакоі даляталі глухаватыя гукі з вуліцы, там іграў аркестр, а шарэнгі людзей прахадзілі і пяялі, даляталі гукі інтэрнацыянала. Абдзіраловіч прыслухаўся і хацеў бы пайсці на вуліцу. Яна ж зморана схілілася і паглядзелася ў люстра. І паціху адсунулась. Схудзела і неяк зблажэла за гэтыя дні беганіны непакою ў незвычайнай сферы. Дзівавала сабе, што згубіла і не мае пэўнай паўсёднай жыццярадаснасці, што выбілася з духу. Хацела б войстра адчуць усё тое, што было ў яе, калі тужыла цэлы дзень у гамаку. Няма таго. Во, сядзіць той перад ёю, а яшчэ далейшы і чужэйшы, чым тады. О, Божухна, гэта ж мінулася жыццё, гэта ж сіл ужо няма.
зморанасць апанавала. Яму падабаўся матыў інтэрнацыянала, падабалася пяянне, пабуджаў той клум, што быў на вуліцы, пабуджаў ім сілы і некуды клікаў, і ён з прыкметнай жывейшасцю сказаў дзяўчыне: «Што б там ні было, а мне надта падабаецца музыка інтэрнацыянала». Пачуў, як паволі наплывае нез'яснёны сорам за словы «што б там ні было» і дадаў: «Прыгожая музыка, праўда?» «Ага, прыгожая». Яна не ведала, напэўна, як разумець словы «што б там ні было», але палічыла іх за яго супярэчнасць з бальшавіцкімі крывавымі учынкамі і наўмысля сказала, падумаўшы: «Прыгожы матыў інтэрнацыянала, але пакуль ён не пабуджае ў маёй душы уяўлення гора або радасці абы якой інтэрнацыянальнай грамады людзей. Пакуль такой грамады сярод нацый на зямным клубку я не видела і не знаю. Патуль больш чаго кажуць матыў нашай мужыцкай беларускай марсельезы, з матывам которой мне ўяўляецца бясконцы, цярнёвы, крывавы шлях к інтэрнацыяналу майго няшчаснага народа». Памаўчаўшы трошку спакайней, але з яшчэ вялікшай тугой у голасе дзяўчына казала далей: «Праўда, мне і з тым матывам аднолькава ўяўляецца тое трагічнае і нялепае для нас, адраджоных беларусаў, што чужыя для нас людзі, не заўважаючы на сабе яшчэ не скінутай імі сваёй нацыянальнай прапітанасці, прыйшлі да нас з інтэрнацыяналам толькі на вуснах, з яго толькі фікцыяй у сваіх мазгох, і з фанатычнай безміласэрнасцю узяліся рабіць з беларускай нацыі толькі гной наградкі для ўзрашчвання сваёй фікцыі інтэрнацыянала. О, будь яны прокляты!» — узварушоным голасам з горам крыкнула яна. «Яны хочуць зрабіць адзнакі сваёй нацыянальнасці інтэрнацыяналам для нас. Дык дзякуй за ласку. Можа, трапім увайсці ў інтэрнацыянал як роўныя з усімі, без гэтай дадатковай формы развіцця?» «Іраіда Аўгенаўна, навошта ж прыймаць усё так блізка к сэрцу? Мне здаецца, што ўсё няшчасце тут ад разладу тэорыі і практыкі. Бо скажыце, калі ласка, тэорыя камунізму дазваляе, каб маскоўскія ці якія іншыя камуністы гвалтам абмаскалівалі беларусаў? Тэорыя інтэрнацыяналу вінавата ў тым, што беларускім народам кіруюць цяпер бальшавіцкія камісары ўсякіх нацый, апрача беларускай? Ці яна вінавата, што ў нашым знамянітым абласном исполнительном камітеце западнай арміі і фронта ёсць армяне, латышы, жыды, палякі, маскоўцы, але няма нас, беларусаў, што правінцыя маюць толькі такіх кульгавых беларусаў, як гэты Гаршчок?» «Можа, пойдзем абедаць?» — паспыталася ў яго Іра. Ён усміхнуўся, змоўк і адказаў, што з прыемнасцю. Калі схадзілі па лесвіцы, Іра прадэкламавала пачатак марсельезы. «Ад веку мы спалі і нас разбудзілі, сказалі, што трэба рабіць, што трэба свабоды, зямлі чалавеку, што трэба зладзеяў пабіць». І сказала патроху, адпускаючысь у злосці: «Я лічу аднакава зладзеямі як тых, што даюць замест хлеба камень, як камень, такіх і тых, што даюць як пад відам хлеба. І аднакава пабіла б іх, ці яны разлад тэорыі і практыкі, ці яны проста сваволя». Прыкрасць зноў яшчэ горшай чапнула настрой яго. «Змоўкла б ты ўжо», — падумаў аб ёй. «Ты не чула таго, што чуў я надоечы ў таго заклятага Гаршчка. Ты не ведаеш, што робіцца ў маёй душы, а ўсё мяне папікаеш неведама за якія ўчынкі». А яна паглядзела на яго збоку, падумала, што ён, аднак, прыгожы, а потым адвярнулася і памысліла: «Ты ловак цяпер разважаць. А где ж ты сам, вайсковы беларус, быў тады, як украінцы арганізавалі свае нацыянальныя вайсковыя часці, выдзяляючыся з маскоўскага войска? Пэўніш, і тады вельмі разумна разважаў».
На вуліцы яна хапалася шыбчэй абмінуць маніфестантаў і забегчы ў страўню, а ён углядаўся і слухаў і думаў: «Я з-за непаразумення трапіў у панскія сыны, я сын гэтай чорнай грамады і хацеў бы павесці яе лепей за ўсіх да шчасця». Паабедаўшы, яны разышліся. Іра не хацела, каб ён увечары прапускаў яе ў ад'езд, толькі цвёрда пільна прасіла, каб усё рабіў, што толькі змога для вызвалення Міколы і Сухавея. Яна чуць не заплакала, казала, што сэрца яе знебеіць, быццам вяшчуючы нешта злашчаснае. Дык каб зараз даваў ёй вестку аб усякай новай змене ў справах. З свайго боку чуць не клялася, што за 7 дзён пастараецца ўсё справіць і адаб'ець яму тэлеграму, як дастанець паперу ад камбеда. Ён сунімаў і супакойваў дзяўчыну, а развітаўшыся, пачуў аж нейкую палёгку, так усім гэтым знерваваўся. Цэлы гэты дзень бальшавіцкага свята бадзяўся па вуліцах і скверы, быў на плошчы і слухаў прамовы аратараў з трыбуны. Асабліва падабаўся слуханнікам кульгавы Гаршчок, хоць ён не столькі выказваў новыя ці паважныя думкі, сколькі лаяў рознае панства і манахаў, которые некалі мучылі яго. Біў кулаком у грудзі і па більцу загародкі і крычэў тонкім звонка-пісклявым голасам. Хоць так, але прамову яго просты народ паймаў найляпей і біў яму ў ладкі з усяе сілы і прыемнасці. Седзячы ў скверы на лаватцы, Абдзіраловіч уздумаў на Іру змешаным чуццём нейкага жалю, крыўды і раздражнёнасці, а потым уздумаў на свае любошчы залечкаю. За якую мяккасць характару неспараўнаўны быў я для яе, думаў ён, што не здолеў вырваць яе дужасцю свайго кахання з прыкрай мне буржуазнай сферы. Не, добра, што ў нас нічога не выйшла і мы разышліся ў розныя бакі. Абое б былі няшчасныя, бо скрозь усё жыццё цягнула б нас нешта ў гэтыя розныя бакі. А так яна, прынамсі, знайшла свой пэўны прытулак жыцця, пабраўшыся з гэтым князем. І тут жа узноў уздумаў на Іру, на яе шэрыя круглыя вочы, такія разумныя, але ўжо без той маладзенькай дзявоцкай свежасці, што ў Алі. Белы тварык з бліскучымі чорнымі вачмі і пасмачкамі бліскучых чорных валасоў стаяў уваччу, і не меў ён на яго ніякага жалю, ніякай крыўды. А голас Іры, мяккі, густы, нутраны, дрыжэў вушу, ды будзіў жаль і раздражнёнасць. Часам мітусіўся той вечар у Гаршчка і забірала злосць на народ і на бальшавіцкіх такіх гаршкоў, а проці Гарэшкі было штосьці тупое, цяжкое, ненавіднае, што не магло яшчэ прарвацца ў звычайнай злосці і быццам чакала асаблівай дарогі да свайго разгону. Частка 22. За 7 дзён Іра не справілась вярнуцца, бо сяляне за пільнай работай не маглі сабрацца на зборку, а за гэты час УН знайшлі контррэвалюцыйны замысел, і ўжо колькі чалавек буржуяў аддалі пад расстрэл. На неабмеркаваны час быў забаронены ўезд УН, ды Іра, пачуўшы ад людзей, што там ідуць расстрэлы, а яна прыехаць туды, каб бараніць сваіх не можа, проста з галавы схадзіла ад чорных думак. Глаўнае, што нічога не ведала, Абдзіраловіч нічога не пісаў. Тым часам Абдзіраловіч пабыў у другую суботу ў Вастрозе і пагаманіў пры вартаўніку з Міколам і Сухавеем. Мікола быў незвычайна рад, што Ігнат даведаўся яго, а Сухавей пазнаў, што Абдзіраловіч той падарожны рэнегат і непрыхільна паставіўся да яго. Мікола дужа схудзеў, збялеў і аброс шчацінаю. Вельмі мучыўся ад боязні, што расстраляюць, і заўсім апаў духам. Сухавей быў спакойны, засмучоны, але цвёрды. «Аб бацьку вашым тут ніхто нічога не ведае», – сказаў ён Абдзіраловічу з падказаным значэннем слоў. «Веданне знішчылась у сяле. Вусны пераказ, як давядзецца после». Абдзіраловіч зразумеў, што пісьмо не папала ў рукі чрезвычайкі і з асаблівай ласкавасцю адказаў яму: «Надта вам дзякую.
Добра, добра. А грошы? Спытаўся вучань. Я яшчэ не ведаю, адказаў Абдзіраловіч. Дык вы яшчэ рэнегат. Я ізноў памыліўся. Злосна буркнуў яму Сухавей, кінуў іх, адышоў ад рашоткі на нары, сеў там і больш не падышоў, як не прасіў яго Мікола быць чалавекам. Вартаўнік чырвонаармеец з увагай слухаў іхнюю гаворку, а потым прыхільна ухмыльнуўся і сказаў: «Па-мужыцку гамоніце, а ідзеце проці народа? А вы самі адкуль?» – спытаўся ў яго канцавы. «А з эскай воласці, калі ведаеце». «О, ведаем, таварыш Сухавей», – гукнуў ён хлопца. «З тваёй, братка, воласці чалавек». Вучань не адгукнуўся. «Ён сярдзіты», – сказаў вартаўнік. «З гарэцкіх студэнтаў я пазнаў па форме». На тым і скончылось пабачанне. Абдзіраловіч намагаўся заспакоіць свайго любага Міколу, ды той мала не ўверыў яго няпэўныя словы. Дальш за гэтыя дні падзеі раскаціліся шырокім клубком. Глаўнай навіной для ўсяго Н была страшная і загадкавая смерць камуніста Гаршка, которого знайшлі на яго кватэры, зарэзанага, з запіскай, пісанай яго рукою, каб нікога не вінавацілі ў яго смерці. У газетах нічога не было друкована, але пераказы штораз болей страшныя і фантастычныя аб смерці кульгавага плылі сярод людзей. На другі дзень пасля тае смерці ўвечары Гарэшка прыйшоў да Абдзіраловіча, сеў проці яго за стол, закурыў цыгару і сказаў: «Гэта я зарэзаў яго». «Дык што вы ад мяне хочаце?» – сказаў Абдзіраловіч, вытарашчыўшы вочы, і пачуў, як пасцюдзянелі яго пальцы. «Хочу, каб вы паслухалі, што я скажу». «Я слухаю». «Я меў загад, якім толькі мага спосабам вывесці з бальшавізіі аднаго друзленькага, старэнькага архіерэя і яго двух манахаў. Я здолеў іх перавесці сюды з Масквы. Патрэбны былі толькі перапусткі да дэмарк-лініі. Нам не пашчасціла. Па нейчаму даказу іх забралі, білі, укінулі ў чрезвычайку. Я быў у ласцы ў нябожчыка Гаршка. Заслужыў гэтую ласку цэлымі цэбрамі густой, запечанай чорнай крыві паўстанцаў. Аднойчы Гаршок запрасіў мяне паглядзець на нешта прыемнае. Ён павёў мяне ў чрезвычайку, где начальнікам яго прыяцель Латыш, сын быўшага прыказчыка князёў гальшанскіх. Нас завялі ў цёмны склеп, где было толькі трое гэтых монахаў, бо звычайна арыштаваных адсылаюць у Вастрог. Гаршчок пераказаў мне, каб чулі і монахі цэлую гісторыю, як яны яго некалі пакрыўдзілі ў манастыры. Потым ён пляваў яму твар, здзекаваўся, а потым мы выйшлі. Уночы учора, ці сёння, як гэта выходзіць, я прыйшоў падзякаваць яму за ласку і прыемнае зрэлішча. Выслаўшы Ахмета, запёршы дзверы, я зламаў яго, забіў рот, звязаў і сцягнуў склеп. Ведаеце, робяць тут такія пад кватэрамі. Прынёс туды паперу, чарніла. Пасля нядоўгага падпалівання яму пятак ён згадзіўся напісаць усё, што я прадыктаваў. Каб далі перапусткі і іншае. Праўда, ён зробіў спробу паўстання, кінуўся на мяне засадкай і зламаў пяру аб лоб. Хацеў выкаліць вока, во. Бачыце знак. Але я лёгка сцішыў паўстанца і ўспамяніў яму, як мы сцішалі мужыцкае паўстанне ў некаторых паветах. Ён прызнаўся, што ён мізэрны паўстанец. Затым я прынёс колькі трэсачак з лучыны, шкумацця паперы, запаліў другую свечку, сеў побач на нейкую калодачку і, гледзячы на звязанага, як цяпер на вас, пераказаў яму цікаўную гісторыю жыцця майго брата, якая трапілася ў слаўным чырвонай славай у Кранштадце.
Гэта было зараз после сацыяльнай рэвалюцыі. Адну таварыш прастытутку, маю знаёмую, чырвоныя матросы запрасілі да сябе на баль. У адным антракце кавалер гэтай дамы запрасіў яе на гарбату і павёў у трум. Там ляжаў на спіне голы, прыбіты к падлозе рукамі і нагамі, зусім маладзенькі, прыгожанькі мічман, а на голых грудзях у яго гарэў грудок трэсак. І стаяў саганок з вадою, каб, зварыўшы, піць гарбату. Пераказуючы гэта, я здзёр вопратку з грудзей гаршка, насыпаў на касматае цела трэсак, кавалкаў паперы і сказаў, што зараз падзівуюсь, ці добра выглядала вогнішча на грудзях у майго брата. Капітан наліўся крывёю, дрыжачай рукой адарваў канец цыгаркі і казаў далей. Тут гаршчок неўспадзеўкі для мяне самлеў, і я замест таго, каб паліць яго, адліў вадою, потым вывалак на гару, пакой, паклаў на пасцелю і брытвай, каб доўга не мучыўся, зарэзаў яго. Ён ляжаў у крыві кароценькі з падагнутаю кульгаваю нагой. І Гарэшка і Абдзіраловіч маўчалі доўга, аж у дзверы стукнулі. Капітан спакойна адчыніў іх і ўпусціў нейкага запыханага чырвонаармейца. Потым узяў шапку і сказаў, махнуўшы на таго, каб сказаў сваё после за яго. Аставайцеся здаровы, таварыш Абдзіраловіч. Можа, яшчэ калі сустрэнемся. Вы пачынаеце беларусіцца, а я, прызнацца, памагаю цяпер Гальшанскаму, а ён якраз працуе сярод беларусаў там. Надта вам дзякую, што уважна слухалі, бо так мне палягчэла, быццам быў запэцканы, ды і вымыўся ў чысценькай вадзіцы. І ён пайшоў. Таварыш, шыбка загаманіў новы госць. Я прыйшоў сказаць, каб ратавалі і свайго, і майго таварыша. Той гарэцкі студэнт заўчора ўцёк з Вастрога, калі вартаваў мой таварыш з Эскай воласці, дык і яго цяпер заарыштавалі. А таго вашага, што застаўся, сяння ўначы павядуць некуды. Ёсць ужо прыказ, ратуйце іх, я нічога не ўмею. Божа мой, што ж я ўмею, мімаволі застагнаў узварушаны Абдзіраловіч і схапіўся за голаў. У гэты самы вечар Іра выпраўляла ў далёкую дарогу за дэмарк-лінію сухавея, который з рызыкай забегся да дзяўчыны. Вучэнне зграбны борз захадзіў бесперастанна ад кута да парога, пакуль яна складала яму нешта ў хатылёк, круціў пачырванелымі запалёнымі вачмі то на партрэт Янкі Купалы, то на вакно, за якім чарнеўся мак і бялелася табака. І гаварыў, хапаўся, як у трасцы, ды збіваўся і чапляўся за стол сваімі запыленымі ботамі. Што? Сяброўка думала, што я пакладуся на помач гэтага рэнегата? Яшчэ невядома, як ён паможа сябру канцавому. Што? Ён казаў вам, што мае 2 душы, і вы яго бароніце? Дарма. Гэта не 2 душы, а гэта хлапец скруціў рукамі, гэта расхрыстанасць, разлезласць, мяккацеласць, нешта для мяне гідкае, слізкае. Гэтыя вырадкі губяць бацькаўшчыну, як і ўсякія ворагі чужынцы. Дрэнь! Што, ужо гатова? Яна маўкліва падала яму хатылёк. Ён уздзеў яго на плечы, схапіў кіёк, памкнуўся некуды ў бок, потым ізноў да яе. Аставайцеся здаровенькі, сяброўка, не закідайце працы. Ён нязручна неяк працягнуў руку, ды яна схапіла яго за плечы, прыцягнула да сябе, пацалавала раз і другі і задушаным ад слёз голасам шаптала: Не, браточку, не закіну. «Не прапускайце, не выходзьце!» — крыкнуў з парога. І яна глядзела ў вакно, як схаваўся за яблынкамі на мяжы сярод канапелек у цямноце вечара зусім блізкай восені.
села ў плеценае крэсла і плакала горка адна. У расчыненае вакно пылало свежае паветра і пахла табака. Частка 23. Той жа начы капітан Гарэшка шчасна пакінуў Н і паехаў таксама ў бок дэмаркацыйнай лініі, згубіўшы пакуль што ўсякую надзею на вызваленне чарняцоў з чарзвычайкі. А к чароднаму дню савет прызначыў урачыстыя хаўтуры няшчаснага рэзаніка. Усялякія заняткі ў установах забараняліся. Савецкія служачыя мелі загад явіцца на хаўтурную працэсію. І дзень задаўся добры, сонечны і цёплы. Абдзіраловіч прачнуўся вельмі позна, а ў радасным настроі. Не піўшы гарбаты, сеў ён, хацеў яшчэ напісаць сакавічанцы пісьмо з добрымі навінамі аб іх справе і таксама бегчы туды. Не загаду баяўся, а самому карцела падзівіцца на гэтыя хаўтуры. Учора не трапілась пагаварыць з Васілём аб смерці Карпавіча, неяк не насмеліўся ён пачаць аб ёй гутарку, а хацелася ведаць, як той думае, дык цягнула да яго. Васіль быў учора смутны, але на гэта ў яго шмат прычын, не дзіва. Абдзіраловіч жа прачнуўся воз спакойны і нават трошку вясёлы, сам сабе здзіваваў, што учора ніяк не мог абдумацца, уцяміць усё чыста асянне, як агледзеўся, дык і думаць няма чаго, ўсё добра. Праўда, яшчэ мітусіўся абраз налітага крывёю Гарэшкі, ды гэта здавалася нейкай няпраўдай, плыло як у васне, як у тумане. Гэта не тое, што важна для яго, а для яго важна, што выпусціць добрага слаўнага Міколу, і ён зараз напішыць аб гэтым сакавічанцы. Як глыбака адчуваецца радасць пасля гора. Як цяпер люба глядзець на сонечнае вяселле ваконных шыбаў і залаты стоўп пылінак, што іграе ад іх на зямлі. А як было прыкра! Гэта ж яшчэ учора сядзеў тут і казаў такое нядобрае капітан, і учора бег ён сам з тым запыханым чырвонаармейцам шукаць ратунку ў Васіля. Знайшлі яго ля кватэры на вуліцы. Стаяў Васіль пад дрэвам, прыхінуўшыся к загарадцы. Схаваўся ў цямноту ад святла лямпы з нічыйнага вакна і ў нейкай задуме, у адзінокай засмучонасці глядзеў на неба, на зоркі. Але маладзец Васіль адразу пакінуў сваю засмучонасць і аж шыбчэй за іх пабег з імі ў вастрог. Нягледзячы на позны час, дабіўся да памочніка начальніка вастрога, таварыша Кірдзюшкі, і даведаўся праўды. Дай Бог здароўя Васілю, ён так насеў на гэтага Кірдзюшку, што той не ведаў, як адчапіцца, і супакоіў іх, што арыштаваны канцавы за чрезвычайную камісію ўжо не лічыцца, а перадалі яго эннаму рэвалюцыйнаму трыбуналу, значыцца, справа яго не страшная, прынамсі, да сценкі не паставіць. Ён сказаў яшчэ, што вось дзеля таго, што гэты арыштант неважны, яго і пераводзяць у быўшы арэсны дом, а стулі зусім пусцяць на волю да суда. Абдзіраловіч дастаў скрыначку з пісьмамі, папераю і канвертамі, где таксама ляжаў яго георгіўскі крыж, фотаграфічныя картачкі знаёмых і яшчэ свежы барвісты кляновы лісцік, той, што яна падаравала. Узяў яго, паглядзеў, падумаў, адылі пацалаваў, потым доўга разважаў з прыкрасцю, што мала як назло часу, як звярнуцца да яе на пісьме. Паважаная? Глыбока паважаная. Ці ўзяць ды і проста чыркнуць, любая Іранька? Не можна пакрыўдзіцца, бо адчуе фальш і палічыць за фамільярнасць. Аж тут пачуўся тупат у перадпакоі і ў дзверы нехта заляпаў. Абдзіраловіч спадзяваўся, што нясуць гарбату, ды і памыліўся, то быў Васіль. Даруйце, што не ў пару. Пішаце нешта. Ага, пісьмо да той дзяўчыны, што казаў вам. Ну, пішыце, я бунтаваць не буду, сказаў ён і сеў ля столу. Быў яшчэ смутнейшы, чымся учора. Не, я после дапішу, а цяпер жа трэба ісці на хаўтуры. А чый у вас хрэсцік? Ваш? Раней ніколі не хвалілись? Ды за што вам далі? Так сабе ні завошта.
Ну, ўсё ж такі, за ўзведкі. Я такі чалавек, пасылаюць пайду, але сам ніколі не наб'юся, каб мяне паслалі. Так няведама, за што і ў героі празвялі. Але гэта, казаў той, не геройства. Як хто ўважае. Чаму так невясёлы Васіль, а? Няма прычыны быць вясёлым, калі ўсюды адна фальш. Ці варта прымаць к сэрцу. Я за вайну так атупеў, што да ўсякай фальшы прызвычаюся. Сказаў Абдзіраловіч і шчупянуўся, што пачуў сябе атупелым, ды і то не надта толькі цяпер, сказаўшы гэтыя няшчырыя словы. Васіль маўкліва падаў яму сягонняшнюю газету, друкованую чырвоным з чорнымі жалобнымі рамкамі. Буквы пазліваліся, дык мітусіліся ўваччу, а чорныя рамкі здаваліся сінімі. Абдзіраловіч праглядзеў колькі радкоў і пачуў сорам і прыкрасць, бо шмат напісалі там красамоўныя лухты і проста маны пра камуністычную дзеяльнасць нябожчыка. Ну, можа, пойдзем на хаўтуры, ціха папытаўся Васіль. Ай вы яшчэ не снедалі, праспалі свой самавар? Дык пойдзем да мяне, я пакіну яшчэ гарачы. Абдзіраловіч за гідаю кінуў чытаць, апрануўся, і яны пайшлі. Радаснае цёплае святло залівала вуліцы, блішчэла на плінтусовых тратуарах, трамвайных рэйках і вокнах дамоў. Крамы і ўсё ўсюды было зачынена, як у свята. З дамоў патроху высыпаў рабочы народ, схадзіўся, гаманіў, строіўся на хаўтуры, быццам салдаты на парад. За рэчы слабады ішлі кучкамі прыбраныя работнікі з чырвонымі стужачкамі на грудзях. Яны прыстойвалі на рагу і з грудам чыталі налеплены на сцены цырымоніал пахавання. Где каму схадзіцца і адкуль, калі выхадзіць. Ішоў чырвоны батальён з аркестрам музыкі, прамчаўся аўтамабіль з дубовым вянком, зараз мелі пачаць вынас. Абдзіраловіч хацеў цяпер жа зайсці паглядзець на нябожчыка, ды Васіль не пайшоў. Я быў, сказаў ён. Ну, што там? Стаіць пачэсная варта і больш нічога. Ахмед плачыць, жаліцца, што века труны ніяк не прыстаець, бо нага сагнутая стаіць высока. Калі яны прыйшлі на Васілёву кватэру і сілі піць гарбату, у гаспадынінай палавіне ўзняўся дзяцінны скогат. «Чэго ж ты хцэш, чэго?» – крычэла на дзіцёнка радня гаспадыні бежанька Полька. «Не кшыч, бо вшыстко równo, ніц не мам cie даць. Ну, мільч!» Васіль пачырванеў, схапіў акраец хлеба, адкроіў скіпку і пабег. Абдзіраловіч чуў, як ён за дзвярамі сустрэўся з гаспадыняй, і яна быццам пярэчыла, быццам паддавала ахвоты. Што пан робіць? Што ж так можна? Заўжды ўвесь паёк аддасцё Юзіку. Далі Бог, нам так сорамна, што не ведаем нават, як і дзякаваць пану. Абдзіраловіч чуў, як яна зашлёпала пантофлямі, а Васіль пабег к дзіцёнку. З вуліцы даляцела музыка, бубен цяжка вухаў, працэсія ўжо кранулася ад кватэры нябожчыка. Абдзіраловіч адчыніў вакно і пачуў засмучона паважныя і прыгожыя гукі хаўтурнага марша. Чорны мурашнік людзей з чырвонымі штандарамі, з грознымі напісамі рынуў па вуліцы. Далёка там плыла адчыненая труна з нябожчыкам на плячох у работнікаў, а следам гутаўся катафалк. Гукі марша ўсё дужэлі і бальней хапалі за душу засмучона паважным, наканованым.